Другая частка. Вялікае скрыжаванне. Расторны шлях, калі ты закрасуеш на зямлі і злучыш нашы ўсе дарогі. Якуб Колас, новая зямля. Вялікі шлях з усходу на захад праходзіць каля мястэчка Сумліч, але не праз іх. Нават і не паўз самае мястэчка, а крыху зводдалеку. Гэты шлях старая маскоўска-варшаўская шаша. На яе Сумліч зроблен выезд. Вузкая, як размінуцца двум вазам дарога, брукаваная буйным каменнем. Брук гэты пакладзен год за 10 да цяперашняй вялікай вайны. Этой брукаванай дарогі хопіць на добрыя 15 хвілін шпаркай язды на найлепшым кані. Тое месца, дзе яна падыходзіць да шашы, не дазваляе ёй адразу ўліцца ў шашу. Гэтае шырокае месца сярод жыта, ярыны і сенажацей, як бы вялікі круглы пляц, плошча, у якую ўліваецца адусюль некалькі вялікіх і малых дарог. Сама вялікая шаша рэжа гэтае месца напалам. Некалькі палявых дарог, крывых і вузкіх, крыжуюцца тут. Тут крыжуецца з шашою вялікі грунтавы шлях з Палесся. На поўдзень ад шашы ён ідзе на Вызну, Морач, Страхінь і Орлік і ўваходзіць у самыя агаркаўскія балоты. На поўнач жа ад шашы, пасля свайго перакрыжавання з ёю, шлях ідзе на Семежава, Лешню, Тімкавічы, Капыль, Старыцу, Перавоз, Самахвалавічы і такім парадкам кіруецца на Менск. Так што гэтая дарога злучае два беларускія абшары сваёй прыродай, характарам і выглядам, далёкія адзін ад аднаго. Крыжуецца тут з шашой яшчэ адна не менш вялікая дарога. Яна ідзе недзе з мясцовасці паміж Бабруйскам і Гомелем. Недзе адтуль, дзе хвоя саступае месца ясеню і дубу, ідзе менш цудоўнай мяккай нахмуранасці і задумённасці ў пейзажы, як у тых укрытых хвояй краявідах, куды яна ідзе цераз шашу. Гэтая дарога няроўная, выкручастая і больш ціхая, чым людная, канчаецца недзе паміж Нясвіжам і Клецкам, праходзіць праз Цапру і Балвань і такім парадкам злучае і дзве разлегласці нашай бацькаўшчыны, кожнай з якіх наша гісторыя запісана па-свойму і своеасабліва. Калі адбылася вялікая рэвалюцыя, калі скончылася польская акупацыя, туды, дзе канчаецца гэтая дарога на захадзе, пабеглі сваіх маёнткаў зямельныя магнаты, а з фальваркаў драбнейшая шляхта. І дзедзічы, і пасэсары там на захадзе зраўняліся, і 20 год жылі аднымі думкамі аб устанаўленні пальшчызны на ўсходзе, дзе яе няма і ў прыродзе. Касцёл для фальваркоўца аставаўся вызначэннем не веравызнання, а нацыянальнасці, а беларускую мову ён ламаў аб польскую. І думаў, што гэтым жаргонам ён далучыўся да культуры, якая укладвалася ў яго словы.
пан, маёнтак, фальварак. Дзеці іх, што радзіліся ў эміграцыі або малымі выехалі туды, за 20 год выраслі і знайшлі сабе свой спосаб да жыцця. Замест таго, каб крычаць на парабка ў сваім маёнтку ці фальварку, яны сталі службоўцамі ў дзяржаве, чыноўнікамі, ахавальнікамі старой, як свет, ідэі заваёўнага руху на ўсход. Іх думкі не пакідалі іх аж да 17 верасня 39-го года. Яшчэ з маленства яны не забыліся гэтых дарог тут і памяталі нават лясныя і палявыя сцежкі. Тая круглая пляцоўка, дзе скрыжоўваюцца з шашою вялікія і малыя дарогі, была ўся вытаптана нагамі і выезджана калясьмі. Тут былі лапіны і дзірвану з чубамі блёкату і шчаўлюку і голая ўбітая зямля. Упартая піжма купчасцілася побач дробнай лазы, чабор цвіў разам з святыянскім зеллем над густым дываном спарышу і дзяцельніку. Трыпутнік разростаўся над каляінамі. Навокал жа, пакуль да палеткаў і лясоў, ішлі роўныя паплавы. Гэта былі самыя далёкія сумлецкія сенажаці. Да калектывізацыі яны былі падзелены сумлечанамі на вузенькія палоскі, і кожны касціў сабе як хацеў. Крайняя чашы палоса сенажаці належала тады гаспадарцы Канстанціна Лукашевіча. І стары Нявада, косячы тут у адзіноце або сушачы сена, знаходзіў тут сабе вялікую разрыўку ад тае псіхалагічнай траўмы, што пачала развівацца ў яго пасля першых пасляваенных год. Расказвалі пра яго, што ён не тое, што, каб сказаць, астарэў вельмі, больш таго, у добрым жыцці, дома, ён выраўняўся, скінуў з сябе тую лушпавіну, што нарасла на ім за час бадзянняў па чужыне і па чужых людзях. Ён здаваўся кожнаму здаровым і зусім не падобным на самога сябе, тады, калі толькі яшчэ сцягваў з плеч чужацкія транты. Некаторыя казалі, што ён, аднак жа, насіў у сабе нейкую хваравітасць, хоць нічым ніколі і не хварэў. Як бы там ні было, але, можа, і сапраўды ён насіў у сабе або хворасць, або, можа, толькі нейкія непатрэбныя думкі, якія тачылі яго. Быў час, што ён нават з твару асунуўся, і гэтая хударлявасць дала яму некалькі новых рысаў старасці. Часамі нават ён пачынаў не то гаварыць, не то штосьці разважаць сам з сабою. Все гэтыя моманты, новыя, раней неўласцівыя яму, асабліва пачалі заўважацца ўсімі з аднаго выпадку, які адбыўся не вельмі даўно, ужо ў часы, якія могуць належаць да нашых дзён. На тых сумлецкіх сенажацях, што былі пры дарожным скрыжаванні, сена было заўсёды змешана з мноствам скошаных аднагодніх дрэўцаў. Яны скошваліся з травою разам штогод, і штогод зноў насяваліся і пасля зноў скошваліся. Без канца і меры іх рассявала тут усюды старая таполя, памераў незвычайных. Дрэва расло на самым скрыжаванні дарог. Гэта быў волат на рост і ў таўшчыню,
Сумлічане казалі, што на ўсю вялікую акругу тут не знойдзеш другога такога вялікага дрэва. Адно на ўсю разлегласць яно ўзнімалася над дарожным скрыжаваннем, і відно было здалёку, дзе б хто не ехаў. Кара яго пабілася на гузы, з якіх ад карэння да вяршаліны раслі парасткі. І так гэты волат на ўвесь свой рост стаяў спрэс зялёны. Хоць дрэва і было падобна на магутную скалу, але дзіва брала. Як гэта яно магло даваць гэтулькі насення? На сенажацях штогод густа вылазілі з зямлі скрозь маладыя дрэўцы і гінулі пад касою. На навакольным полі плугі выварочвалі іх сотнямі. На абочынах дарог іх тапталі пешаходы, разам з травой іх усюды з'ядала жывёла, іх ламалі дзеці дзеля забаўкі, а праз год іх зноў было густа і зноў усё ішло намарна. Але крокаў за 200 ад самога дрэва быў куток, дзе не ездзілі з калясьмі, і куды не дабівалася жывёла, і дзе не хадзіла каса. Год за 10 да айчыннай вайны да гэтых дзён, калі завяршыліся і дайшлі да новых сваіх ператварэнняў справы, крыўды, прыкрасці і радасці тых людзей, пра якіх я тут расказваў, Сумліч да Шашы забрукавалі выезд. І ў адным месцы клалі мост цераз лог даволі такі вялікі. Падымалі насыпам дарогу і зямлю на гэта бралі з таго месца, што крокаў за 200 ад вялікага дрэва. Там стварылася вялікая яма і 2 даўгаватыя равы, як дзе капалі. Самай вясны тут стаяла вада, і ўвосень таксама. Берагі да вады былі крутыя, к таму ж асталося тут скрозь бітыя каменне кучамі і рассыпанае, і ў гэтым месцы патомства вялікага дрэва за 10 год густа ўзялося. Мацнейшае дрэва глушыла слабейшае і само ішло ўгару, а пад ім слабейшае гнулася ў каржак, пускала рост у бакі і глушыла суседа, які таксама выбіраўся голлем у разлегласць. Такім парадкам за 10 год тут стварыўся куток з густым зараснікам. Зараснік аблямоўваў яму і спускаўся на самае дно яе і хаваў пад сабою 2 равы. Над гэтай непраходнай расліннасцю ўзнімалася, колькі даволі ўжо высокіх таполяў, ужо сапраўдных вялікіх дрэў, а наводдалек, як асілак і аглядальнік на цэлую навакольнасць, узвышалася вялікае дрэва, усёй вышынёй зялёнай, упартае ў бесперастанным змаганні з навакольным светам за сваё патомства. Толькі адна адзінюсенькая галіна на ім, пад сярэдзіну яго вышыні, была сухая і вытыркала з густой зеляніны. Гэта было вельмі высока. Чалавек павінен быў крута закідаць галаву і трымаць шапку, каб глянуць на гэтую сухую галіну. На ёй нагледзелі сабе месца адпачываць удзень ад клапатлівай стомы палявыя каршачкі і заблудлыя здалёку птушкі. Гэты куток на скрыжаванні дарог быў як бы месцам ратунку ад цяжару доўгага падарожжа на вялікіх дарогах і ад цяжкіх думак аб невядомасці канца дарогі. Больш як за 10 кіламетраў ад гэтага месца падарожныя ўгадвалі, ці скора ўзыдзе сонца.
Яшчэ змрок ночы вісеў над зямлёю, а вяршаліна дрэва ўжо была у сонцы. На ёй ужо ляжала сонечнае праменне, хоць сонца было яшчэ дзесьці глыбока і далёка. Косячы тут раз на гэтых сенажацях, Нявада падлічыў, колькі ён адным махам касы зрэзвае маладых дрэўцаў. Выйшла нешта больш дзясятка. Ён тады перасадзіў сенажаці некалькі самых большых дрэўцаў бліжэй к вялікаму дрэву. Калі ён назаўтра паглядзеў на іх, убачыў, што нечыя ногі паспелі ўжо стоптаць іх. Ён зноў перасадзіў некалькі дрэўцаў, але ўжо ў іншае месца. Праз 2 дні ён выразна ўбачыў, і гэтыя былі стаптаны нечымі ботамі з шырокімі абцасамі. З таго часу ён аглядаў і бачыў, кожнае перасаджанае дрэўца тапталася. Сляды паказвалі, што дрэўцы тапталіся і ботамі, і лапцямі, і босымі нагамі, і жаночымі абцасікамі. Гэтыя таптуны хадзілі тут кожны дзень, кудысьці яны ішлі ўсё гэтымі дарогамі. За працаю ў полі на сенажаці Нявада пачаў кідаць вачыма на дарогі і глядзець на гэтых людзей. Гэта ўсё быў той невядомы і шматлікі, хто таптаў яго дрэўцы. Абочынай шашы ён ішоў і ў лапцях, і ў ботах. Адзін з торбай за плячыма, другі з чамаданчыкам у руках і ў капелюшы. Часамі таптун з'яўляўся ў вобразе падарожнай жанчыны, часам у выглядзе маладога франта, часам гэта быў прысутулены абарванец. Вельмі часта ён садзіўся ці лажыўся пад вялікім дрэвам на скрыжаванні і спачываў там. Нявада нават забыўся на доўгі час перасаджваць дрэвы. Ён пакідаў у памяці на доўгі час кожнага падарожнага. Ён бачыў, як шафёры спынялі машыны і ішлі пад дрэва піць і закусваць. Фурманшчыкі папасвалі сенам і аўсом тут коні. Можа, і многа ўжо часу прайшло, як Нявада сачыў за падарожнымі. Можа, ўжо не сотні, а тысячы перавярнулася іх перад яго вачыма. Раз у дзень сухой хмурнасці і ветру Нявада ўбачыў, як на скрыжаванні спынілася грузавая машына. Малады шафёр з зайздроснай усмешкай высадзіў галаву з кабіны і сачыў, як з самога грузавіка злезла зусім маладая дзяўчына. Яна скланілася яму, быццам дзякавала ці развітвалася, а ён нехаця схаваўся ў кабіну і паехаў далей проста шашою на ўсход, а ехаў ён з захаду. Дзяўчына асталася адна. Яна была такая з постаці, што здавалася маладзейшая за свае гады. Як толькі машына знікла, яна вельмі шпарка пайшла назад шашою, пасля рушыла ў палескую дарогу, пасля вярнулася і беспарадна азірнулася. Позірк яе даўжэй за ўсё затрымаўся на вялікім дрэве. Яна як бы дзівілася, што бачыць перад сабою такога волата. Неспакойныя вочы яе ўбачылі Няваду. Ён глядзеў на яе і думаў: няўжо яна такая дасціпная, лёгкая, спрытная, зараз стопча дрэўца, якое ён у гэты ж самы дзень зранку перасадзіў. Не больш як паўгадзіны таму ён глядзеў. Дрэўца расло, як мае быць. Дзяўчына была ў цёмным гарнітуры і густавалосая. Нейкая малая яна здалася Няваду, хоць адзежа яе была дарослай жанчыны. Быццам адумаўшыся, яна раптам зменшыла сваю рухавасць і моцна капчу
палатно было здалёк, сказала да Невады, да бліжэйшай станцыі на чыгунцы. Як ісці? Далёка? Туды, на Цімкавічы. Не, недалёка. Яна падзякавала яму і яшчэ акінула вачыма скрыжаванне дарог. Густы зараснік над ямай і равамі ўзяў на сябе яе ўвагу. Яна падышла туды. Невада з непакоем глядзеў, ці зараз топчае на яго дрэўца. Яна не дайшла да яго, а адразу села на траву пад першым веццем. Яна сядзела на ўдзірванелым капцы, над якім і навокал якога дробна траслося на ветры таполевае лісце, абаперлася локцем на траву і адразу задрамала. Ага, яна стамілася за вялікую дарогу, думаў Невада, і пачаў шукаць вачыма свайго таго дрэўца. Яно не было блізка ад соннай дзяўчыны. Паўгадзіны таму яно было на сваім месцы і ў добрым сваім стане. Але ці гэта яму здалося, ці сапраўды? Унь ён бачыць яго, утаптанае ў зямлю. Яно ляжыць бокам і тырчыць угару адной галінкай. Незразумелая трывога разанула яго. Калі ж ён паспеў быць тут той невядомы падарожны? Невада падышоў да дрэўца, яно ўсё было ўвагнана ў зямлю ботам са здаравенным абцасам. След ад абцаса быў глыбокі, шырокі. Незразумелая трывога павялічылася і ўжо межавалася са страхам перад тым невядомым. Калі ён паспеў прайсці тут і куды знікнуць? Дзяўчына сапраўды такі спала, прыпаўшы галавой на руку, і яго душа страсянулася. Як быццам ён сумысле шукаў болю на сваю рану, якую не мог да канца залячыць час. К таму ж трывога і неспакой, што тут хадзіў нейкі невядомы. Ужо адразу яго ўяўленне і думкі нарысавалі карціну. Такая яна маладая і нейкая адзінокая на гэтых вялікіх дарогах. Куды яна спяшае? Да чаго так нястрымна імкнецца? І тут ужо адразу з гэтай карціны паўстала другая, як злая наканаванасць, як смутак яго душы. Ён жа не бачыў і не ведаў калісьці, як волечка, так як цяпер гэтая невядомая, можа, так жа адна спяшалася дарогамі і ў стоме падала на прыдарожную траву. Волечка, не цяперашняя жанчына, а тая дзяўчынка паўставала перад ім. Яна, тая волечка, жыла ў яго душы, як вечны застылы вобраз, ці то ў мінуўшчыне, ці то ў сучаснасці, ці то ў будучыні. Што было, тое прайшло. Мог бы прыдумаць ён сабе ўцеху, але ж не. Дзе ўжо там да волечкі? Ужо не волечка, а другая, вельмі цяпер на тую волечку падобная, стаяла перад ім. Яна, як кропля вады на кроплю, удалася ў сваю маці і, як жывое ўвасабленне той волечкі, была перад вачыма. Заўсёды ён думаў, гэта і не трэба будзе шукаць сабе шчасця для будучыні. Яна будзе жыць так, як будзе жыцца, а жыцца будзе добра. Ён гэта бачыў па сваёй волечцы і па маленстве гэтай. Яго мучыла крыўда за волечку, якая ўведала гора, а гэтая радзілася адразу на шчасце. Тая варта большага замілавання, чым гэтая, што будзе думаць аб жыцці, як аб вясёлым свяце.
з цяжарам на душы, з трывожным адчуваннем, што нешта жудаснае неўзабаве адбудзецца, ён наш прыгнуўся над увагнаным у зямлю дрэўцам, дзе вельмі выразна вызначаўся вельмі глыбокі след ад абцаса. Ён не мог больш быць у адзіноце і нарыхтаваўся ісці ў сумлеч. Калі ён зрабіў першы крок, пачуў, што сонная дзяўчына глыбока кашлянула. Ён бачыў, яна прачнулася, прыўзнялася з локця, кашляе, захаладзілася на вільготнай зямлі. Дзе ж у нейкім клопаце на дарозе, можа, за светам ад свайго месца. Ён быў схілен бачыць усюды самае горшае. Мусіць, у мяне выгляд дзіўны, што яна на мяне так глядзіць. У высокіх ботах, у выцертым плашчы і чорнай кепцы з гузікам наверсе ён рашуча зрабіў колькі крокаў да дзяўчыны, быццам бы маючы дае самую найпільнейшую справу. Пячаць асцярогі лягла на дзяўчынін твар. Яна, мусіць, хацела адпачыць адна і далей у сваю дарогу. Але было позна ўжо моўчкі прайсці паўз яе. А вы далёка куды едзеце? А я і сама не ведаю, ці гэта далёка адсюль, ці блізка. Дзе гэта? Тут, туды, за Бабруйскам, у бок Гомеля. Не, яна вельмі ахвотна і ветліва гаворыць. Ужо з учарашняй раніцы ў дарозе? Вы дадому едзеце ці з дому? Ён бачыў, яна як бы сумелася. Перш за ўсё, яна сапраўды ўпала ў задуму. Яна думала над тым, што зараз скажа. Это было не зусім звычайна. Пасярод дарогі ўпершыню на адну, можа, хвіліну яна ўбачыла незнаёмага ёй неваду. Тут бы абы што адказаць. Таксама, як і ён, абы што пытае. Яна думае. Чыстая, справядлівая душа, яна цэніць сваё слово. Невада аж ступіў яшчэ крок бліжэй. Я-то еду дадому, але таксама і з дому. Я еду з дому да бацькі. А дзе ж ваш бацька жыве? Дома? А вы едете да яго? З дому. З дому. Значыцца, слово за словом, маўчанне пасля слова перад ім. Яна расказала яму гісторыю, і хто яго ведае, больш тут было суму ці радасці. Калісьці даўно, калі яе яшчэ на свеце не было, бацька яе паставіў сабе новую хату на панскай зямлі з панскага лесу. Скончылася там права рэвалюцыі, ён сюды пайшоў і жыў па гэты бок граніцы, а хатаю заўладаў пан. Калі скончылася і гэтая граніца, пан раптам убачыў, што каб мець шчасце, даволі мець адзін дом, а тым больш панскія пакоі, і не, канешне, уладаць у дадатак яшчэ сотняю хат, пастаўленых калісьці простымі людзьмі. Гэта пан сам да гэтага дадумаўся? Ці гэтак навучылі яго, як цаніць чалавечае шчасце? Запытаў Невада. Як яна гаворыць, як бы з жорсткай насмешкай. Гэтай праўдзе пана навучылі. Адным словам, бацька яе мае цяпер і тую хату, што ставіў у маладосці, і тую, у якой тут жыў. А яна ж з першага года свайго жыцця 20 год пражыла без бацькі. Значыцца, і ў твайго бацькі укралі тваё маленства. А чыйго бацьку яшчэ так абакралі?
бацьку мае дачкі? Значыцца, вас. Яна ўстала і сумнай усмешкай глядзела на яго. З тае хаты едзеш у гэтую? У гэтую. Бацьку убачыла ўжо? Ужо мы пазнаёміліся. То чаго вам на чыгунку? Па шашы ў той бок машын многа, махнуць рукой, шафёр падвязе аж да месца. Я учора, пакуль машыну злавіла, выстаяла на шашы цэлае ранне. То чаго ж вы ўсталі? Чаму не спачываеце? Дарога вам яшчэ вялікая. Яна паслушна зноў села на ранейшае месца, і вочы яе сталі такімі даверлівымі. Я вырасла без бацькі, а бацька пастарэў без мяне. Нам шкада таго, што мы адзін без аднаго былі. Это бацька мне маю душу на гэта настроіў, і добра ён зрабіў. Цяпер я ведаю, што не можна так жыць, абы жыць. Трэба шукаць таго, каго трэба замілаванасцю ведаць, і каго трэба ненавідзець. Ненавідзець? Вы такая малада і гаворыць аб нянавісці? Аб чым жа мне гаварыць, калі жыццё майму бацьку скалечылі і маё маленства? Яна не дагаварыла і як бы засаромілася свае ўспышкі перад незнаёмым чалавекам тут на дарозе. Это было ўвасабленне наіўнасці, непасрэднасці, парыў маладой натуры, калі ўсё, што ляжыць на душы, просіцца ў свет. У маладосці душа і думкі не абцяжараны развагаю аб мэтазгоднасці. Стоячы цяпер перад маўклівым невадам, гэтая маладая дзяўчына не ведала, што яна ўзварушыла ў душы гэтага старога перад ёю незнаёмца. Яна хоча ведаць, каго ёй ненавідзець за ўкрадзенае маленства. А каго я павінен ненавідзець за гэта? Гэта ж самае. І зноў вобраз малой волечкі вырысаваўся перад ім. І вобраз гэты раздвоіўся. Побач з волечкай стаяла тая цяперашняя, так падобная на сваю маці. А чаму ж вы жылі цяпер не з бацькам? Я вучылася, на лета еду. А як жа вы завецеся, Лізавета? Што ж гэта? Так усё сыходзіцца. У мае дачкі таксама дачка Ліза. Год ёй ужо будзе ці не 14. Ой, крыкнула раптам Лізавета і шатнулася, як сядзела назад. Невада са здзіўленнем сачыў за ею, а яна показала пальцам уніз перад сабою, і Невада глянуў туды. Там быў адзін з тых двух равоў. Увесь ён быў скрыты ў густым таполевым зарасніку. На дне яго расла густая і высокая трава, цвілі кветкі, яны блакітныя і жоўтыя, видны былі праз трапяткое лісце зараснікаў, якія шчыльнай сцяной купчасціліся паабапал рова. Лісце шумела і траслося на ветры, Невада ўгнуў твар над ровам і, прыглядаючыся, пачаў заўважаць на дне яго, у траве і пад нахіленым нізка веццем маладых парасткаў, чалавечыя ногі, абутыя ў боты з вялікімі абцасамі. Абцас аднаго бота быў жвірыстай зямлі. Гэты абцас стаптаў тое дрэўца.
Нявада шатнуўся ад ровай, беспарадна глянуў на дзяўчыну, якая як бы чакала першых захадаў ад Нявады. Але ён стараўся перамагчы ў сабе трывожную прыкрасць і разважыў думкамі сам сабе. Падарожны нейкі спіць. Ад чаго ж ён залез у самы роў, у вільгаць? Ну, калі тут трава сухая. Мала што, душыў сабе трывогу Нявада, всялякая прыгода з чалавекам можа здарыцца. А чаго ж вы самі так устрывожыліся? Хіба? Ты, нябога, нешта выдумляеш? То я пайду на станцыю. Ніякай машыны нідзе няма. Нявада ўбачыў, што яна і сапраўды зараз пойдзе. Яна прыгнулася і перашнуравала свой чаравік і паправіла на галаве хусцінку. Сэрца ў Нявады заныла. Што такое здарылася? Хто яна такая, што яму так не хочацца больш ніколі не бачыць яе? Ён і сам не мог разабрацца ў той праўдзе, што яна якраз папала сваім расказам аб сабе на боль у яго душы. Можа, нават толькі на тое, каб яшчэ затрымаць яе каля сябе, ён сказаў: можа, больш не будзе такога няшчасця з людзьмі, каб аддзялялі бацькоў ад дзяцей. Можа, і не будзе, а можа, будзе. Будзе. Цяпер я ўжо ведаю, будзе, раптам устрапянуўся ён. Бо і так сказаць, чым жа свет і людзі зыначыліся? У мяне укралі маленства мае дачкі. А ў мяне на 20 год укралі бацьку. Вялікая трывога раптам ахапіла яго. Ён сам не мог саўладаць са сваім парывам, зрабіў рух да самага рова і уставіўся вачыма ў абцас, які ён у гэтым быў упэўнен, растаптаў яго дрэўца. Чалавеча, скажы ты мне, чаго ты лёг тут? Бот зварухнуўся, і чалавечая постаць з'явілася з-пад трапяткога вецця. Гэта быў чалавек малады і нерашучы, нават вялы рухам сваім. Ён хваляваўся і дзіка пазіраў на Няваду Елізавету, ён вылез з рова, сеў на краі яго. Некалькі кропак рабаціння было на яго твары, валасы на галаве мелі нахіл да кучаравасці, або ён выглядаў намнога маладзейшы сваіх год, або і сапраўды быў толькі ў першым сваім юнацтве. Адзежа на ім не мела пашаноўлі і догляду. У ёй заўсёды валяліся на мокрай траве і па пяску, яе рвалі аб сукі ў лясным гушчары, падсцілалі пад сябе на ноч, або яшчэ лепш спалі ў ёй. Яна была простая, як і ва ўсіх людзей на дарозе, але больш мятая і ўбруджаная. Ці было ўсё гэта непрыемна чалавеку? Ніякіх адзнакаў гэтага не было, хоць і льга было заўважыць, што на плячы ў пінжаку брудную лапіну не вельмі даўно так старанна церлі, што аж сукно выцерлі. Пакуль ён так сядзеў над ровам, Лізавета і Нявада глядзелі на яго, а ён маўчаў, пазяхаў і як бы чакаў. Пасля спрытна скруціў з махоркі папяросу, дастаўшы канцамі пальцаў махорку проста з кішэні. Закурыўшы, ён надзьмуты і злы паглядзеў на Няваду і абазваўся: ну чаго мяне пабудзілі? Дарогі пытацца ці што? Нявада збянтэжыўся, адчуў, што немаведама на што пабудзіў чалавека. Дарогі пытацца?
Не, я тутэйшы. Бачу, ляжыць чалавек у рове ў вільгаці ў мурашах, у мурашках у яме. Як бы наверсе не знайшлося ўжо чыстай травы. Чалавек, ці можа лепш называць яго хлопец, пацягнуўся всімі сваімі суставамі, стаў, выплюнуўшы з рота недакурак. Зірнуў на шашу і як бы сам сабе сказаў: як на тое ліха ніводнай машыны. А вам куды? — устрапянулася дзяўчына. Так і відно было, што яна была б рада знайсці спадарожніка дзеля свае дарогі, на якой трэба чакаць і пільнаваць выпадковых машын, пытацца, у які бок кіравацца, адпачываць на прыдарожнай траве, сустракацца з незнаёмымі людзьмі. А вам куды? — адказаў запытаннем хлопец. Мне за Бабруйск. Мне зусім у іншы бок, мне пад Пяцеўшчыну, пад Самахвалавіч, на Менск. Працягнула з расчараваннем дзяўчына. То калі вам на Менск, дык чаго ж вы паглядаеце на шашу? — абазваўся Нявада. Вам трэба пільнаваць машыну на гэтай вось дарозе, на Капыль, на Кучанку, на Перавоз, на Пырашава. Хоць, праўда, вы можете на Слуцк, калі па шашы, а там на Менскі тракт. Ведаю, — сказаў зноў злы надзьмуты хлопец. Здавалася, ён ненавідзіць гэтых людзей, што выпаралі яго з рова. Дзяўчына заўважыла ў ім гэтую рысу і адразу адышла ў бок. Нявада адчуў тут сябе лішнім. Тым часам з захаду на ўсход ішлі дзве машыны, адна па шашы, другая па дарозе на Менск. Дзяўчына заварушылася, выбегла на шашу і падняла руку ўгару. Хлопец жа, здавалася, і не заўважаў, што якраз яго ідзе машына. Он жа машына ў ваш бок, не вытрымаў Нявада. Хлопец паволі рушыў на сваю дарогу, яшчэ больш злы і нахмураны. Было падобна, што гэта ён збіраецца змясціць кулакамі і нагамі Няваду. Хлопец нехаця падняў руку, але невысока і на самы кароткі момант. Тым часам дзве машыны, не зважаючы ні на што, прайшлі далей, кожная ў сваю дарогу, і неўзабаве скрыліся з вачэй. Задаволены хлопец урачыста зірнуў на Няваду. Ну што, стары дурань, трэльшся тут, лезеш не ў сваё. Я сам ведаю, што мне рабіць. Вядома, Няваду сапраўды варта было б ісці ў свае сумлечы. Што яму тут з гэтымі людзьмі? Але незразумелы смутак прыгнятаў яго душу. Як гэты хлопец мог так незаўважна стаптаць дрэўца? І чаго ён хаваўся ў рове, і чаму ашуквае людзей, што яму трэба на Менск, калі ён нават, як належыць, не спрабаваў спыніць машыну? А відно, што ён здалёк, што ён у вялікай дарозе. Можа, і дзяўчына гэтая хлусіць пра сябе і свайго бацьку. Можа, увесь свет такі дзікі, што чалавеку няможна гаварыць праўду і баяцца другога чалавека. І можа, ўжо скоро пачнецца тая зноў навала. Можа, ужо зноў тут блізка ходзіць той вялікі злодзей, што ўкраў яго волячы на маленства. Душачыся нейкім страшным пачуццём, Нявада не зводзіў вачэй з хлопца, і той раптам здрыгануўся. Чаго ты так разглядаеш мяне? Я табе падазроны які ці што? Я цябе не баюся. А хіба я хачу, каб ты мяне баяўся? Каб ты, сынку, ведаў, што мяне за душу трымае? Ведаю. У цябе ўкралі маленства твае дачкі. А ў мяне
Укралі самога мяне. Так што ідзі сабе ў свой бок, а я ў свой. Нявада пачырванеў і адвярнуўся. У наступны момант ён угнуў плечы і выйшаў на брукаваную дарогу з гэтага месца да Сумліч. Ідучы, ён гаварыў нешта сам сабою. Праз чвэртку кіламетра ён азірнуўся і ўбачыў таго хлопца. Гнучыся паўжыта, ён ішоў глыб поля, дзе сінявілася далёкая істужка лесу. Што ж да дзяўчыны, то Нявада бачыў, як яна запыніла на дарозе машыну і паехала ў сваю дарогу. Але ён не бачыў, як машына праз паўкіламетра стала, і шафёр падлез пад яе і, лежачы на спіне, заваждаўся з рамонтам. Ужо і дзень схіліўся к вечару, машына не была гатова. Нарэшце шафёр сказаў, што далей язды не будзе. І трэба чакаць выпадку, каб узяцца ў каго на буксір. Дзяўчына паціснула плячыма ад прыкрасці і шпарка пайшла назад на скрыжаванне. Яна ўсё ўглядалася ў дарогу. Іншае рады ёй не было, як спадзявацца на шчасце з новай машынай. Змяркалася, а яна, можа, і не адважылася б напроці ночы ісці адна да станцыі. Яна села пад вялікім дрэвам, прытулілася да яго і не зводзіла вачэй з дарогі. 2 разы яна выбягала на дарогу і паднімала руку ўгару, але машыны прайшлі, і яна зноў апынулася на ранейшым месцы пад дрэвам. Бадай што ўжо зусім змеркла. Дзяўчына пачала беспарадна кідаць вачыма на дарогі і навокал сябе. Удалечыні льга было заўважыць цёмныя абрысы мястэчка Сумлічы. Дзяўчына ўжо была памкнулася ісці туды, як раптам непадалёку ад сябе ў гушчарні таполевых зараснікаў над ровам выразна заўважыла чалавечую постаць. Нехта сядзеў і, як бы паўзучы, знік у кустах. Ёй здавалася, што яна нават пачула трэск сухога ламачча. Ветру ўжо не было і усталёўвалася цішыня. Дзяўчына ўздрыганулася і рашуча пайшла на сумліцкую дарогу. Адразу яна азірнулася і ўбачыла, што ён стаіць пад кустамі. «Хто там?» — крыкнула дзяўчына. Ён так шпарка сеў, што ёй здалося, быццам гэта ён упаў. Душа яе заныла ад жаху. Яна дала шпаркую хаду ў сумліцкую дарогу. Але ў гэты момант на шашы выплылі з-за далечыні фары, і машына шпарка пайшла сюды. Дзяўчына выбегла на шашу, каб падняць рукі. Ужо тут машына прыцішыла хаду і ўз'ехала на менскі кірунак. Дзяўчына апусціла рукі, на завароце машыны святло з фары свяціла зараснік над ровам, і дзяўчына зноў убачыла і пазнала яго. Это быў той самы хлопец, якога ўдзень Нявада выпараў з рова. Цяпер ён кідаў вачыма то на дзяўчыну, то ўслед машыне. Дзяўчына гэта выразна заўважыла і, не азіраючыся больш, а толькі прыслухоўваючыся, як мага шпарчэй пайшла на Сумлічы. Ён жа пільна сачыў за ёю, аж пакуль льга было заўважыць яе ў вячорнай цемені. Ён доўга прыглядаўся і прыслухоўваўся. Нідзе нікога і нічога не заўважалася. Стаяла цішыня.
Ён пачаў асцярожна станавіцца на ногі, бадай што бегам ён даскочыў да вялікага дрэва і як бы уліп у яго. Зноў пільны і абгледзены ўсяго навокал і прыслухоўванне. Пасля ён узвёў вочы ў неба. У вышыні мільгацелі дзе-нідзе зоры, зноў як бы ўзнімаўся ветер і халадала. Яшчэ раз прыслухаўшыся, ён раптам перахрысціўся па-каталіцку. Губы яго пачалі шаптаць: «Божа, няхай жа хутчэй прыйдзе да мяне моя тая будучыня. І няхай яна будзе такая, як думаю я, каб хутчэй скончылася бадзянне маё, і каб хутчэй на гэтай зямлі настаў канец таму, што на ёй цяпер ёсць. Няхай хутчэй прыйдзе час, і каб я адразу знайшоў сваю будучыню». Пасля гэтай складанай малітвы, якая, відаць, гаварылася не ўпершыню, ён зноў прыглядаўся і прыслухоўваўся. Пасля сціснуўся ў жмут і сеў пад кустамі драмаць. Паціскаючыся з холаду, ён прахапіўся, калі ўжо свяціла сонца. Яно яшчэ невысока стаяла над непаспелым жытам. І ён устрывожана пабраўся з-пад дрэва ў кусты над ровам. Тым часам яго ўвагу ўзяла на сябе грузавая машына, што імчалася па шашы з захаду на ўсход. Многа людзей сядзела ў ёй. Найбольш жанчыны і дзеці, і сярод іх здалёк відна была сівая барада старога чалавека. На скрыжаванні машына крута спынілася, і шафёр, узбуджаны і устрывожаны, выскачыў з кабіны. Жанчына ў машыне моцна заплакала: «Не трэба спыняцца! Хутчэй далей, далей ехаць!» Другая каля яе залямантавала: «А божачка мой, а хлопчык жа мой маленькі, а нават і костачак тваіх я не пазбірала». Всё гэта было вельмі падазрона і нязвыкла. На твары маладога чалавека напісалася надзея і радасць чакання. Ён не вытрымаў, выйшаў на шашу. Шафёр адразу падскочыў да яго: «Тут машына з дзецьмі не праязджала? Вы тут даўно?» «Я тут нядаўна, але машына праехала». «Даўно?» «Кажу, што нядаўна. А што вы так устрывожыліся?» «Ён нічога не ведае, шчаслівы!» залямантавала ўся тая жанчына. «Няшчасце, бяда, вялікае гора, пагібель! Час той страшны настаў! Немец напаў, б'е з неба і з зямлі, паліць, губіць, а хлопчык мой маленькі!» Яна закрыла твар рукамі і зарыдала дзікім лямантам. «Дык адкуль вы едзеце?» З раптоўным вясёлым натхненнем сказаў малады чалавек да шафёра. «З Берасця ледзь вырваліся, а машына з дзецьмі даўно?» «Нядаўна!» хлусіў малады чалавек і з радасцю ўбачыў, што шафёр ускочыў сваю кабіну. Машына рванулася ў далейшую дарогу на ўсход, а ён лёгкай хадой з пячаццю шчасця на твары угнуўся ў зямлю над стаптаным маладым дрэўцам, выцягнуў дрэўца, выграб на тым месцы з зямлі звязак нейкіх паперак. Дзве паперкі выцягнуў са звязку, а рэшту зноў за гроб і пасадзіў наверх, абы як тое самае абязвечанае дрэўца. Дзве паперкі выпрастаў у пальцах,
дастаў з кішэні 8 цвічкоў з вялікімі плешкамі, прыбіў 2 паперкі да дрэва наабапал ствала, шпарка дайшоў да жыта, паляжаў у ім, бачыў адтуль і чуў, як па шашы яшчэ прымчаліся з захаду на ўсход машыны з людзьмі і пайшоў полем да лесу. Там ён доўга шукаў пад крыўчастай асіны і пад ею выграб зямлі новы звязак паперак. Адну прыбіў да дрэва, а астатнія вынес на дарогу і там раскідаў. А сам зайшоў на той бок лесу, сеў гушчарні на пень і нешта думаў. Можа, ён так сядзеў вельмі доўга, ён не заўважаў. Душа яго поўнілася шчасцем. Ён адчуваў сябе так, як выкінуты хваляй з мора на бераг. Цяпер чакае толькі далейшай радасці. Каб хто бачыў яго ў гэтыя моманты, заўважыў бы, як свяціліся яго вочкі і пячаць усмешкі час ад часу перасмыквала яго твар. Здавалася, ён зараз увойдзе в нейкі незвычайны рух, і гэта будзе выяўленне яго душэўнага захаплення. Губы яго пачалі нешта шаптаць, можна было б злавіць словы «Дзякуй табе, Божа». Калі ўспомніць тую яго малітву пад дрэвам, тольга было б падумаць, што Бог пачуў яго. І ўжо да яго прыйшла тая яго будучыня, аб якой ён так прасіў Бога, або як бы ён адчуў блізасць шчаслівай будучыні, як толькі пачуў на дарозе дзікі лямант жанчыны аб сваім хлопчыку. Ён пакрысе, аднак жа адумаўся, стаў пахмурны, задумёны і скрыўся ў лясной гушчарні. Там ён распароў нейкае шво ў пінжачнай падшэўцы, выцягнуў адтуль некалькі пасведчанняў з пячаткамі і штампамі, выбраў адно і схаваў у кішэню. А рэшту парваў і загроб пад купіну моху. Неўзабаве ён паказаўся на ўзлесе і, нічога не баючыся, пайшоў цераз поле сцежкаю да скрыжавання. Мусіць, пэўныя мэты ён на гэты час ужо не меў, а цягло яго да шашы, можа, дзеля таго, што тут маглі быць хутчэй навіны з захаду. Ён здалёк наглядаў, як тая ўчарашняя дзяўчына вельмі шпарка ішла з сумліцкай дарогі да шашы. Ён добра бачыў, што яна, як толькі выйшла на шашу, стала тварам на захад і падняла руку. Проста на яе імчалася некалькі машын, поўных людзьмі, але ўсе яны прайшлі далей, і яна зноў асталася адна на дарозе. Яшчэ раз угледзеўшыся ўдалячыні, нічога там не заўважыўшы, яна паглядзела на вялікае дрэва, шпарка падышла да яго і пачала чытаць паперку на ім. Твар яе змяніўся адразу. Скончыўшы чытаць, яна нейкі час стаяла у аслупянелай задуме. Раптам притулілася лбом да дрэва і заплакала. У наступную хвіліну яна адкінулася ад дрэва і ўбачыла перад сабою яго, таго самага. Заплаканая, збянтэжаная, яна ўздрыганулася і сказала з балючай прыкрасцю: «Што, вы прыкуты да гэтага месца?»
Але ж тое самае я магу сказаць і вам, вы яшчэ ўсё тут? Тут. Я ніяк не магу на машыну сесці. Ну і я тое самае. Ён гаварыў не так, як яна, раздражнёна, а нават з адценнем ветласці на твары ў голасе. Што вы такая змрочная, сама не свая? Яна замест адказу ткнула пальцам у паперу на дрэве. Нічога, трэба трымаць сябе ў руках. Гэта не нам адным, а ўсім. Будзе тое, што будзе. Мала што будзе. Што будзе? Это кепская ўцеха, бо ўсё пайшло намарна, што я ўжо зрабіла дзеля мае будучыні. У мяне не было бацькі, і раптам я стала мець роднага бацьку. Мы былі выгнаны з роднай хаты, і зноў хата стала нашай. Я дбала аб тым, кім я жыцьму праз усё сваё жыццё. Гэты год я ўжо вучылася ў Беластоку, і раптам канец маім студэнцкім марам аб будучыні. Всё это яна сказала і глядзела яму ў вочы, а на твары яго напісалася абыякавасць і паглыбленне ва ўласныя думкі. Як толькі з'явілася на дарозе машына, дзяўчына падняла руку, машына прайшла далей. Пасля пайшлі машыны адна за другой, з дзецьмі, з жанчынамі. Дзяўчына нават і не спыняла машыны, а на адну з іх узлезла на ходзе. Цэлая калона машын прайшла праз скрыжаванне з захаду на ўсход, і шаша стала пустая. Не было ўжо тут і дзяўчыны. Малады чалавек таксама знік, ён зноў рушыў полем у лес. Цяпер ён ужо ўпэўніўся, што чаканы момант сапраўды настаў. Сонца паднімалася высока, а ён ужо тут, на скрыжаванні, зусім не з'яўляўся. Было яшчэ не позна, да паўдня яшчэ не дайшло. Машыны па шашы пачалі ісці ўсё часцей, з вышыні ледзь пачуўся гул самалётаў. Ён ірваўся і тузаўся пад хмар'і і ўсё зніжаўся. Машыны на шашы спынялі рух і з'язджалі ў бакі, і зноў ірваліся наперад. Самалёты з'явіліся над самай шашою. Яны плылі над ёю нізка і павольна, ўжо яны праплывалі над скрыжаваннем, і неўзабаве з усходняй стараны ад гэтага месца блізка ўздрыганулася зямля, і паветра некалькі разоў засаб. Над вялікім дрэвам узвіўся спуджаны каршачок, над жытам узляцела многа птушак, ветер нацягнуў дыму і пылу, самалёты зрабілі над шашой круг. На шашы ў розных месцах спыніліся ўсе машыны. Дзельга было, яны з'язджалі на поле. Пакуль самалёты зусім зніклі, прайшло, можа, з паўгадзіны. Сонца ўзнімалася ўсё вышэй, ужо яно моцна пякло, тым часам над шашою ў наваколлі зусім ціха стала. Машына за машынай зноў пачынаўся на шашы рух, але зноў праляцеў самалёт, і гэты над шашою ляцеў нізка, так што на яго хвасце відна была знізу чорная свастыка. Шашы ён крута пайшоў на сумлічы, і льга было заўважыць, як ён доўга кружыўся над мястэчкам, а пасля і там уздрыганулася паветра і зямля, і над сумлічамі падняўся слуп агню і дыму. Тым часам сумліч пачалі ісці і бегчы людзі, і ў лес ішлі праз жытні палетак,
і ў жыце аставаліся, і назад варочаліся, і паўз шашу ішлі далей на ўсход. Сумлецкай дарогі на перакрыжаванні ўз'ехала фурманка, малады канюк бег вельмі шпарка. У драбінках сядзеў Нявада, і поплеч яго малая дзяўчына гадоў 15. Проста шашою Нявада пагнаў каня на ўсход, ужо скрыжаванне асталося за імі, дарога раптам стала перад імі загароджана. Гэта была страшная барыкада, якую мала калі пабачыць свет. Недаломкі грузавых машын ляжалі бясформеннай кучай на ўсю шырыню шашы. Каля гэтага пагнутага і парванага калецтва і пад ім ляжалі чалавечыя ногі, рукі, тулавы без рук і галоў, і галовы без тулаваў. Чырвоная, ад невысахла яшчэ крыві чалавечая постаць захавала ў раскінутых руках і нагах імклівасць бегу. Галава без цела захавала ў адным незаплюшчаным воку цьмяную застыласць пакуты. Стогны і енкі чуліся з-пад гэтага жахлівага награмажджэння. Нявада крута спыніў каня, саскочыў з воза, і следам за ім саскочыла дзяўчына. Нявада пачаў заварочваць каня назад. Пачуўся енк. Злітуйся, завязі да людзей ці куды з дарогі. Нявада слупянеў. У наступны момант ён прыгнуўся над жывым яшчэ дзіцем і паклаў яго на воз. Ён стаў шукаць тут жывых дзяцей і забіраць іх. «Бяжы дадому», — сказаў ён да свае дзяўчыны, «скажы, што тут яшчэ менш спакою, чым каля дому, а я павязу дзяцей. Трымайцеся там разам утраіх, калі зноў бяда прыйдзе, ратуйцеся, як прыйдзецца. Бяжы, Ліза, бяжы, Лізаветка». Ліза подбегам пайшла ў бок Сумлеч. Ён не мог адарваць ад яе свайго позірку. Гэта тая, пра якую я думаў, што яна будзе шчаслівая? Вось і прыйшла ёй будучыня. Божа мой, Божа мой! Здаецца, ён пабраў усіх яшчэ жывых дзяцей. Жанчыны пакінулі стагнаць і енчыць пад абломкамі, калі ён гаварыў: «Дзеткі мае, малыя мае, перацярпіце да канца, я павязу вас на ваш ратунак. Ціха, няхай вашы вочы засвеціць скора шчасцем». Ні адна жанчына больш не застагнала. Жаночае сэрца робіцца вялікае, як свет, калі яно чуе боль знявечанага дзіцяці. Нявада ўжо ўзяўся за лейцы, як раптам убачыў перад сабою таго самага маладога чалавека. Ён як з-пад зямлі раптам вырас тут і сказаў да Нявады: «Немцы ўжо занялі Менск і Бабруйск. Слуцак гарыць, а Баранавіч і Вільня ўжо спалены. Чырвоная армія ўжо за сённяшнюю ноч разбіта і разбягаецца. Сталін і Молатаў невядома дзе дзеліся з Масквы». «Што ты гаворыш? Дзе ты чуў?» — крыкнуў Нявада, бялеючы як палатно і халадзеючы сэрцам.
А вось я прачытаў тут, адказаў той, даючы Няваду такую ж паперку, якую раней прыбіў да вялікага дрэва. Ты рад гэтаму? Што ты тут мне гаворыш? Крыкнуў Нявада, гатовы цяпер накінуцца на ўвесь свет. Ужо няма ні чырвонай арміі, ні Сталіна, ні ўлады, і ўжо немцы ідуць наперад. Яшчэ колькі дзён, і немцы зоймуць усё. Трэба гэта ўсім казаць, каб усе загадзя ведалі і падрыхтаваліся спаткаць немцаў як сваіх, і каб лавілі і аддавалі немцам кожнага, хто бальшавік. Немцаў ніякая сіла не возьме. Перад імі ўжо свет увесь ляжыць. Нявада як стаяў, хапіў сябе з-пад ног нейкі гнуты прэнт з раструшчанага грузавіка і з першага размаху апусціў яго на галаву маладога чалавека, які так добра ўсё ведаў і так складна гаварыў. У наступны момант Нявада тузануў лейцы і пайшоў побач воза. Страшнае месца ён пакінуў за сабою і не бачыў, як той, каму я напусціў на галаву жалеза, пахістаўся з момант на месцы і ўпаў на шашу, як скошаны. Сонца пякло моцна. Парывамі ўзнімаўся вецер і гнаў па шашы пыл. Малады чалавек ляжаў як непрытомны. Калі дзьмуў вецер, яму было як бы лепш, ён ляжаў спакойна. Калі вецер сцішваўся і мацней пекло сонца, ён неспакойна абмацваў каля сябе зямлю, а пасля пачаў скуголіць тонкім перарывістым голасам. Але яго голас тануў у енках і стогнах няшчасных людзей з-пад абломкаў машын. Некалькі разоў ён чуў, як гулі ў гары самалёты, як дзесьці поблізу праходзілі машыны, як у старане гаварылі людзі, як далей бухалі ўзрывы. Але ён не паднімаў галавы. Як бы 100 пудоў жалеза было навалена на яго, як ён быў прыкован да таго месца, на якім ляжаў. Ён быў як бы на мяжы свайго выхаду з навакольнага свету. Там, дзе пачынаецца абыякавасць, там недалёка гібель. Так праходзіў дзень, а ён усё ляжаў з заплюшчанымі вачыма. Што-нішто адбывалася тут каля яго, але да яго гэта не даходзіла. Калі сонца зрушыла з паўдня і пайшло ніжэй, вецер перамяніўся і як бы прыхаладала. Тады з-пад самага споду абломкаў, трупаў і жывых знявечаных пачала выпоўзваць тая самая дзяўчына Лізавета, што так многа чакала на скрыжаванні машыны. Яна ледзьве перасоўвала рукі і ногі, і страшна было б глядзець, як ёй цяжка вызваляцца з-пад таго цяжару, які прыдушыў яе да зямлі. Вельмі доўга яна траціла апошнія сілы на свой ратунак.
Сонца ўжо вісела зусім нізка, а ногі яе ўсё яшчэ заставаліся пад цяжарам. Яна вызвалілася толькі тады, калі паветра зусім ахаладала, і вецер сціх. Сонца блізка было да захаду. Яна доўга ляжала пасярод шашы, і нарэшце да яе свядомасці пачаў даходзіць вялы голас. Час ад часу падаваў енк мужчына. Яна паспрабавала свае сілы сесці і ўбачыла, што сонца зайшло. Светлая палоса ішла цераз увесь захад і ападала кудысьці за далягляд, проста над шашою. Толькі цяпер, седзячы тут на дарозе, яна ўбачыла, што было блізка пры ёй. Тут, у гэтым страшным награмаджэнні, яшчэ жылі людзі. Смутак здушыў ёй сэрца. Ёй было горна думаць аб мінулым, а наперадзе стаяла сцяна страшнай невядомасці, праз якую не пачуць і не пабачыць. Нават найбліжэйшая будучыня губілася ў гэтай страшнай невядомасці. Хто тут? Ледзьве магла яна адцягнуць голас. І ніякага адказу ёй не было. Гэтае маўчанне было тым страшнейшае, што ў вышыні бесперапынна рваўся гул самалёта. Яна пачала спрабаваць падняцца і ўбачыла, як постаць мужчыны стала поблізу яе і, хістаючыся ў бакі, знікла пры шашы ў полі. Больш ужо не чутно было мужчынскага стогну. Настала ноч з цішынёй і зорамі. Дзяўчына ўстала і пайшла абочынай дарогі в той бок, у які стаяла тварам. Ледзь трымаючыся на нагах, яна дайшла да скрыжавання дарог і села пад вялікім дрэвам. Росная трава была пад ёю. Рух па шашы на іншых дарогах павялічваўся. Машыны раз-поразу праходзілі скрыжаваннем паўз вялікае дрэва. Часам некаторыя спыняліся на хвіліны. Шафёр выходзіў з кабіны, штосьці папраўляў і зноў гнаў машыну. Спакою тут не было. Раптам зноў гул нямецкіх самалётаў, страляніна зверху, вогненныя стужкі падалі з неба. Яна пайшла назад, на шашу, села на яе абочыне, зноў
Усё стало ціха. Зноў пайшлі машыны дарогаю, але яны ішлі з патушанымі фарамі. І ніхто не бачыў, што вельмі доўга перад кожнай машынай дзяўчына паднімала руку, абяссіленая. Яна адышлася ў бок ад шашы, села на мокрую траву у жудаснай дрымоце. Чэрвеньская ноч была кароткая, неўзабаве пачало світаць. Цяпер яе могуць убачыць. Яна зноў выйшла на шашу паднімаць рукі, толькі цяпер яна ўбачыла, што рабілася на шашы і каля яе. Машыны і людзі, жанчыны і дзеці, маладыя і старыя, параненыя і здаровыя, ішлі, ехалі, і ўсе глядзелі угару. На самым скрыжаванні спынілася машына, з яе выйшаў Сымон Ракуцька. Так бывайце здаровы і дзякуй, што падвезлі, сказаў ён да шафёра. А дакументы вашы прыйдзецца паглядзець, сказаў лейтенант з перавязанай рукой, які сядзеў поплеч шафёра. Ракуцька паказаў дакумент. Дык вы дадому, сказаў лейтенант, разглядаючы дакумент. Дадому? А што вы там рабілі, адкуль едзеце? Адкуль я еду? Я там радзіўся і вырас. Я там завёў сям'ю. У мяне там радзіліся дзеці. У рэвалюцыі я там паставіў сабе новую хату. Калі скончылася там права рэвалюцыі, зноў нахлынула туды панства. Мяне выгналі з хаты. Хату прысвоілі сабе, і я падумаў, што ж чакае маіх дзяцей у будучыні. Я перабраўся на гэты бок граніцы і завёў сабе тут такую дамоўку, што толькі бедаваў, што дзеці мае не бачаць яе. Цяпер зноў там стаяла права рэвалюцыі. Я забраў назад сваю хату і зацверджваў гэта дакументамі. А дачка моя пазаўчора выехала адтуль сюды. Меўся і я сёння выехаць, а тым часам учора нямецкі пярун спаліў маю хату. Цяпер я да сябе ў дамоўку. Дачка Лізавета ўжо там, каб як Бог даў мне дабрацца далёка. Туды немец не павінен дакаціцца. Там і жонка, і сын Тамаш. Лейтенант ледь даслухаў і сказаў шафёру ехаць. Таварыш дарагі, сказаў яшчэ Ракуцька, яшчэ дзякую вам і за шклянку гарэлкі, калі я ў страшным утрапенні сядзеў на дарозе. Спішыце з майго дакумента сабе мой адрас. Калі што якое, да мяне, як к сабе дадому. Машына неўзабаве пайшла шашою на ўсход, Ракуцька звярнуў на грунтавы шлях і падаўся роўнаю, але шпаркаю хадою. Лізавета з шашы бачыла яго прысутуленую постаць, але яна так мала з ім разам яшчэ жыла, што не здагадалася адразу, што гэта ён там пайшоў у гэты ранні час і на гэтай далёкай і незнаёмай дарозе.
Сумуючы і ў непакоі аб яго лёсе, яна наважыла, як бы там ні сталася, спыніць машыну. Яна стаяла на шашы, падняўшы руку, і чакала. Раптам гул і жалезны скогат, і жах агарнуў яе. На апусцелай прыціхлай шашы проста на яе ішлі 4 нямецкія танкеткі. Яна не заўважыла, дзе, але выразна бачыла перад сабой чорную свастыку. Шашы яна спаўзла высокім адкосам і прыпала да яго ўсім целам. Яна чула, як танкеткі прайшлі над ёю, і пасля ўсё сціхла. Калі яна глянула на шашу, убачыла, што ўжо не было таго страшнага награмаджэння знявечаных людзей і машын. Всё адразу расплылося, раструшчылася і ўвагналася ў зямлю з когатным ходам танкетак. Боль яе сэрца і смутак душы перавысіў вялікую слабасць яе цела. Агорнутая бядою і горам, яна пакінула гэтае сумнае месца. Ісці ёй было цяжка, яна хісталася ў бакі, і так постаць яе злілася з прасторам поля і дарогі. Пачало ўзыходзіць сонца. Спамінаючы пасля гэтыя часы, яна казала, што ў моманты адыходу ад страшнага месца на шашы яна больш за ўсё мучылася думкамі пра бацьку. Цяпер яна была ўпэўнена, што гэта яго прысутуленая постаць прагойдалася па грунтавой шырокай дарозе, скрыжованай з шашою. Гэтая сям'я сабралася зноў і пажыла разам каля 1,5 год. Лізавета ведала з бацькавых расказаў, як ён мучыўся тут адзін па іх усіх, і асабліва па Тамашу. З гэтага і Тамаш цяпер здаваўся ёй больш родным, а бацька здольным на пакуту за яе, Тамаша і маці. Яна скіравалася на тую ж дарогу і ішла, ўсё ішла, пытаючыся ў падарожных людзей, але без надзеі дагнаць бацьку. І гэта больш за ўсё мучыла яе. Сіл у яе ледзьве хапіла, каб не зваліцца з ног да захаду сонца. Захад сонца гэтага дня ўжо не быў падобен да ўчарашняга, хоць яна ўжо і была даволі далёка ад шашы, аднак жа бачыла, як толькі пачало цямнець і сцямнела, што на шашы, мусіць, на ўсю ноч пачалося пекла. З неба ліўся агонь істужкамі з вузламі, зямля ўзнімалася ўгару, і неба спускалася нізка. Тонка свістала і гулка выла. Суха грымела і ўздрыгвала на ўвесь свет. Людзі дабягалі сюды з шашы і яшчэ аднекуль з поля, з цемені ночы стагналі, гаварылі, пагражалі і ішлі. Уздоўж шашы ішоў бой.
А яна ўсё не спыняла сваю хаду, нервовае ўзбуджанне гнала ранейшую слабасць, на ўсходзе запалавела неба, а грымучае пекла не мела ўнімку. Калі паднялося сонца, вялікая цішыня запанавала на зямлі. І гэта падбадзёрыла дзяўчыну. Яна скранулася з месца і рушыла зноў дарогу. Яна ўбачыла ў траве мёртвага чырвонаармейца. В старане чуўся гул танкаў. Уночы чырвонаармейская часць боем ссадзіла немцаў з шашы, і яны цяпер ірваліся стараной. Не спаткаўшыся з імі, дзяўчына ішла далей паўз дарогу, увесь час трымаючыся кустоў, жыта і дрэваў. Сонца пякло моцна, у траве блішчэла раса. Яна неўзабаве выйшла з той зоны, у якой уночы адбыўся бой. Немцы вялікім кругам абыходзілі гэтае месца. На поўдзень ад скрыжавання за жытнім прасторам быў рэдкі хваёвы лес, невысокі і без падлеска. Паўз гэты лес палявою дарогаю і браліся цяпер на ўсход немцы. Спачатку там прайшлі танкі, пасля пайшлі грузавыя машыны з салдатамі, а пасля дарога то пусцела, то пройдуць грузавікі, то легкавая машына, то зноў грузавікі, то зноў пуста рабілася. Пад каржакаватаю хваінай, непадалёку ад дарогі, увесь у сухім моху і хвойных голках, ляжаў той самы малады чалавек. Выгляд яго быў страшны. Бледны твар з крывавымі падцёкамі, парваная адзежа, відно было, што ён перажыў страшную ноч. Ці то ён бягом ратаваўся з зоны бою, ці, можа, якая іншая з ім здарылася прыгода. Але ён цяпер ляскаў зубамі, і вочы яго бегалі ад дрэва да дрэва. А можа, ён яшчэ не адышоў ад таго, што Нявада даў па ім гнутым жалезам? Тым часам падышла легкавая машына і спынілася. З яе выйшлі два нямецкія салдаты і афіцэр з біноклем і картай. Салдаты стаялі як на варце, а афіцэр глядзеў у поле праз бінокль. Малады чалавек узвалокся на ногі і пайшоў проста на афіцэра. Салдат наставіў на яго аўтамат. Ён падняў рукі ўгару і па-нямецку прывітаў афіцэра і яшчэ дадаў нейкае слова, ад якога афіцэр пільна на яго паглядзеў. Яны пачалі гаварыць нямецкай мовай. «Ці няма тут бальшавіцкіх салдат?» – запытаў афіцэр. «Няма. А ці даўно заняты немцамі Барановічы? І ці ўстанаўляецца ўжо ў занятых немцамі месцах цывільная нямецкая ўлада?» «Устанаўляецца. Ці пастаўлены ўжо высокія начальнікі акругаў, абласцей, і, можа, сярод іх або сярод іх памочнікаў ці вялікіх службоўцаў чуццён, дзе граф Палівоцкі?» Афіцэр падазрона і з непаразуменнем паглядзеў на абшарпанага маладога чалавека, і той зноў сказаў нейкае тое слово. Афіцэр паціснуў плячыма і сеў у машыну. Малады чалавек папрасіў есці. Афіцэр кінуў у перацёрты на пыл дарожны пясок пачак галетаў. І машына зрушыла з месца. Малады абшарпанец падняў галеты і, жуючы іх, падаўся глыбей у гэты непрытульны лес без
ценю і травы. І лёг на хвойныя голкі, апанаваны прыступам слабасці. Тым часам па ўсёй гэтай мясцовасці не спыняліся то дробныя баявыя сутычкі, то рух машын, то разрывы авіябомб у розных месцах, то людзі ішлі і так, і натоўпамі з дзецьмі, і чырвонаармейцы ішлі на ўсход, тулячыся, дзе якое укрыццё было лесам ці полем. За тыя дні немцы далёка ўвайшлі на ўсход ад дарожнага скрыжавання. Таксама і на поўдзень ад усходу. В Сумлічах гаварылі, што немцы ўжо мінулі Бабруйск. Сумлічы асталіся цэлыя. Пажар ад авіябомбы ў той першы страшны дзень Сумліча не патушылі. Агонь з'еў усяго паўвуліцы. Першыя нямецкія калоны ў мястэчка нават не заходзілі, Сумлічы ад шашы былі ў баку. Артылерыйская кананада і авіяцыйныя налёты аддаляліся, і дзень за днём настала часіна, калі ў вулічных закутках было чутно, як дзе-небудзь, дзе на сонцы спёка і бляск, загудзе муха. І птушыны шчэбет чуцён усюды. Ужо многа станавілася цішыні, і чалавечая душа магла ўтапіць у ёй сваё утрапенне. 3 новыя вуліцы пашырылі мястэчка Сумлічы на поўдзень яшчэ ў першыя гады пасля рэвалюцыі. За ўсе ж апошнія гады гэтае месца яшчэ разбудавалася, і тут стварылася як бы новае мястэчка пры старым. Всё ў маладых, яшчэ невысокіх дрэвах, тады, калі над старым мястэчкам узнімаліся ў неба купчастыя вершаліны магутных стагодніх дрэў. Хаты старога мястэчка саступілі месца дамам і дамкам новага мястэчка, дзе маляваныя вокны і дзверы прасвечваліся праз зяленіва кустоў, скрозь панасаджаных ад вуліцы і ў дварах. Тут быў адзін дом, сцены якога са смольнага кругляка ужо ад часу пацямнелі, але не так яшчэ, каб скрыць свае годы. Яшчэ ўсюды відно было, што дом гэты новы. Дрэвы навокал яго яшчэ толькі ўбіраліся ў сілу. Яшчэ і смала на бярвенні не выветрылася і нават не высохла, а блішчэла сваёй празрыстасцю, так як выступіла з дрэва год, можа, якіх 15 таму назад. Дом гэты ўвесь скрываўся ў маладых дрэвах. Вузенькая брамка вяла з вуліцы ў сад за задняй сцяной дома. Брамка ўціснута была ў таўшчэзныя шулы, вымаляваныя зялёнаю фарбаю. Здавалася, што гаспадар меў перад сабою мэту паставіць будынак і абгарадзіць яго навек. З гэтага боку мястэчка пачыналіся паплавы, найбольш груд, а месцам прыбалочаныя. Даўжэзная, можа, на кіламетры, сцежка ішла з далёкага поля праз гэтыя паплавы да самага мястэчка. Сцежка канчалася паміж выгараджаных дубовым коллем завулкаў, вулачак, двароў і закуткаў. Доўгая вулачка паміж платамі была працягам гэтай сцежкі і праходзіла паўз сад пры тым бярвенчатым доме.
Сад быў абгароджан стаячым плотам з кароткіх аполкаў, па якіх зверху цягнуліся, адна над другой дзве калючыя драціны, дзе-нідзе ж куматамі з адзежы тых малых смелякоў, што мелі ахвоту бываць без патрэбы гаспадару ў гэтым садзе, у якім не было аніводнага старога дрэва. Всё маладыя яблынькі і грушы. Вішняк ужо аж плод, здаецца, глушыў. Так ён разростаўся тут кустамі на ўсю даўжыню саду. І куры павыгрэбалі пад ім да самага пяску гнёзды на дрымоту гарачым поўднем. У гэтым скрытым вішняком плоце адзін аполак быў сарваны з цвікоў. І так стаяў на сваім месцы, прыстаўлены да жэрдак. Да гэтага месца раз перад вечарам з паплаўной той сцежкі падышоў Нявада. Ён быў такі ж самы, як і тады, калі павёз на шашы параненых дзяцей. У высокіх ботах, у выцертым і злінялым плашчы з сукаватаю палкаю. На палку ён апіраўся і злёгку накульгваў. Спачатку ён хацеў увайсці ў брамку з вуліцы, але яна была ўзята на засаўку з сярэдзіны. Нявада пастукаў і, не прычакаўшы адказу, пайшоў да адарванага аполка. Прыгнуўшыся, ён улез праз дзірку ў вішняк і хістануўся назад ад нечаканасці. Проста перад ім на перагрэбенай курамі зямлі пад запыленым вішняком ляжаў незнаёмы яму чалавек, і як бы нават не жывы. Нявада адумаўся не адразу. Можа, хвілін 5 ён стаяў, сагнуўшыся ў дзірцы, і глядзеў на чалавека. Барада яго была задрана ўгару, і левая рука адкінута, дробная птушка спусцілася на гнуткай галінцы да самага яго твару і паляцела. Нявада пасмялеў, прайшоў у двор паўз чалавека. Яго ўразіла жудасная цішыня ўсюды. Свіронак быў адчынены. На парозе яго спакойна сядзеў пацук і шморгаў пярэдняй лапаю сабе па носе. Хвост яго звісаў з парога на самы ганак. Верабей на прамілы бог крычаў перад ганкам і дабіваўся таго, каб пацук ачысціў яму дарогу ў свіран. Гэты малюнак кальнуў Нявадаву душу мацней, як выгляд нежывога чалавека пад вішняком. Тут ужо было не чалавечае ўладанне, тут ужо няма чаго рабіць чалавеку. Апанаваны бадай што містычным жахам, Нявада ўбег у хату, дзеля гэтага ён адарваў замок ад прабоя. Замок быў зусім не мудрашчы і пагнуты, а сапраўдным замком добрым была замкнута брамка з сярэдзіны з двара. Брама ж была забіта цвікамі. Всё было зроблена сталым парадкам і па-гаспадарску, і гэта ўвяло Няваду ў раўнавагу. Значыцца, яны пакінулі дом у добрым одуме, могучы агледзецца. У гэтым ён і цяпер быў упэўнен. А ці дабегла тады малая дадому? Напэўна, бо вунь сярод двара валяецца жоўты чаравік з той пары, у якой яна тады ехала з ім. А як усё адбылося? І ці разам усе яны?
А чаму ж ім не быць разам? Дзіўная рэч. Але ў часе гэтых сваіх меркаванняў ён нават і не падумаў, што гэта за мярцвяк і чаму ляжыць у яго ў двары. Можа, ён за гэтыя дні, пакуль вёз дзяцей назад дадому дабіраўся, нагледзеўся ўсяго і ўтупеў на ўражанне, як мае быць. А можа, натуру меў такую? Але цяпер ён разважаў сам з сабою і азіраўся куткі, як бы развітваўся з імі. О, яны сапраўды добра выйшлі адсюль. Шафы пустыя і вешала пустое. Адзежу ўсю пабралі. Вось і куфар стаіць, пустенькі, як ёсць, нават адчынены. І мае новыя боты забралі, малайцы. Але ж куды яны выбраліся? Што ж, я ў гэтых старых чаравіках буду. Яшчэ калі я іх ідзе знайду. Ён быў упэўнен, што в адчыненым куфры і прыскрынак пусты, але пакідаючы, хто ведае, можа, назаўсёды свой дом, ён адкінуў прыскрынку вечка ўгару. Цэлы жмут панчох, як і заўсёды, зялёныя рукавічкі. Ён адгроб з месца гэтую драбязу і, бадай што не крыкнуў: «Дык яны ж у непакоі пакідалі дом, бо не пакінулі б яны тут усяго гэтага». Вялікае ўтрапенне ахапіла яго. Ён выграб з прыскрынка гадзіннікі, пярсцёнкі і крыж, з бразгатам спусціў усё гэта у кішэні свайго пінжака пад плашчом і пакінуў дом. Як бы яго хто гнаў адгэтуль. Божа мой, іх можа ўжо і жывых не быць. Зноў ён прайшоў паўз нежывога чалавека і выйшаў сялібы праз дзірку. Нідзе не было ні душы. Сонца стаяла над захадам. Невада абстукаў хат 10, і ўсюды панавала ціхая пустэча. Няма й дазнацца, у каго, дзе яны. Ён ішоў пустымі вуліцамі і нідзе не спаткаў ні душы. Рой мошак віўся перад яго тварам. Вялікая жудасць ад гэтай пустэчы ўладала ім. Няўжо ён дажыўся да поўнай адзіноты на сваю старасць? Пустое паселішча страшней за ноч над пустыняй. Ён пачаў выходзіць з мястэчка і на самым выхадзе ўбачыў выклееныя аб'явы. Адна была на вялікім лісце паперы, астатнія на меншых. Все яны ліпелі на сцяне самай крайняй хаты, малой і старой. Было падобна, што той, хто выклейваў аб'явы, баяўся ўвайсці глыбей у мястэчка, і абы як, прыткнуўшы да першай сцяны паперу, даў ходу з вулічнай пустэльні. Невада пачаў чытаць аб'явы. Самая большая была аб тым, як павінна трымаць сябе насельніцтва ў занятых нямецкім войскам вобласцях, а значыцца і ў тутэйшай акрузе, і дзе па акрузе ўстанаўляюцца камендатуры в обласці і паліцэйскім цэнтры. Пасля там гаварылася аб абавязку кожнага, хто не хоча быць расстраляным або павешаным, вывіжоўваць армейскіх камандзіраў, камісараў і камуністаў. Аб'ява, ці правдзівей сказаць, загад,
быў выдрукаваны густымі літарамі, а ўнізе чорнымі літарамі стаяла акруговы камісар цывільнай нямецкай улады Густаў Шрэдер. А ўпоперак цераз увесь загад сінім алавіком размахнулася рэзалюцыя: «Пацалуй сабаку сківіцу». Побач гэтай была другая, меншая аб'ява. Валасны бургомістр загадваў усім сумлічанам вярнуцца ў мястэчка і ўзяцца кожнаму за сваю работу. А калі гэта не будзе, то... Нявада не паспеў дачытаць да канца. Страшны смутак здушыў яму душу. Тады страшны злодзей украў яго волячы на маленства, і вось цяпер прыйшоў час развітацца з усім тым, што як трава на руінах вырасла на ўтаймаваным болю. Нічога ўжо няма больш у яго. Ён адзін. Адарваўшыся ад нямецкай паперыны, ён паклыбаў назад у вуліцу і завярнуў у двор 4-й хаты. Гэта была яго старая хата. Ужо многа год яна пуставала з забітымі дошкамі вокнамі, але не дзвярыма. Тут стаялі кросны, і час ад часу Волька прыходзіла сюды ткаць зрэб'я на мяшкі і ручнікі. Ключа ад дзвярэй у яго не было. Это быў вялікі ключ. Праз дзірку, пракручаную ў вушаку, ён пасоўваў засаўку сярэдзіны. Ён ададраў дошкі ад куткавога акна ў двары, улез праз акно ў хату і адчыніў сенцы. Паліцы на сценах, жорны ў кутку, старасвецкая засаўка пры вушаку, лескі на гару вешала уздоўж сцяны, шчылістыя дзверы ў клець, акенца без шкла, прапілованае ў адным бервяне. Всё захавалася ў гэтых сенцах, як было 20 год таму, і нават больш тады, калі яго волечка была малая і адна жыла тут, калі ён быў на вайне. Больш таго, всё это было тут і тады, калі ён сам быў зусім малады. Ён і сваё вяселле гуляў у гэтай хаце. Божа мой, як пражылося гэтулькі часу, і заўважыць цяжка. Успаміны апанавалі яго. Ён зачыніў сенцы, увайшоў у хату і прылёг на голы палок. Зусім вечарэла. Ён усё ляжаў і думаў. І уяўлялася яму, што гэта ён павінен зноў пачаць сваё жыццё спачатку. Але ж не, тады гэтая хата была новая. А цяпер он жа трухліна сыплецца са сцяны. І волечка ўжо старэць пачала, і малая Лізавета, Ліза, стаіць перад сваім юнацтвам. Всё ж гэта ўжо заняло навекі сваё месца. І ёсць, існуе, і знікнуць не можа. І калі ўсяго гэтага няма, дык значыцца, страшны злодзей зноў з'явіўся і адрывае ад душы жывасілам усё, чым жыве яна.
зноў пустошаць душу, забіваюць дых, абкрадаюць. Жывяцца чужой душой і жыццём яе. Невада прахапіўся і прайшоўся па хаце. Стаяла ранняя ноч. Месяц свяціў праз адбітае акно, і ў палавіне хаты даволі відно было. Цішыню, якая стаяла на мястэчку, цяжка было вытрымаць чалавеку. Але горш за цішыню была адзінота. Гэта была магільная адзінота. Але чалавек аставаўся жывы. Невада рашуча пайшоў да парога, каб зусім пакінуць не толькі хату, але і сумлеч. Як толькі ён спусціўся з 3 каменняў, якія на месцы ганка ляжалі пад парогам, ён убачыў, што Волька увайшла з вуліцы ў двор і ўбачыла і пазнала яго. Яна пайшла проста да яго, і ў гэты момант скончылася яго адзінота. З якой радасцю ён цяпер падначаліўся Вольцы, такой, якую ён бадай што й не ведаў. Бачачы гэтую жанчыну, ён адчуваў, як знікае з яго душы смутак па Воліцы і па яе двайніку, цяперашняй Лізе. «Дзе ж ты так доўга быў?» – шаптала яна. «Пакуль я знайшоў, хто б гэтых дзяцей адправіў куды лячыць», – як апраўдаўся ён. «А чаму ты кульгаеш?» «Падбіўся назад ідучы». «А чого ты сядзіш адзін тут?» «А дзе ж я мог каго знайсці? Што это з нашым домам адбылося? Хто гэта ляжыць там мёртвы пад вішняком?» «У нашым доме было тое, што і у іншых дамах. Мы ўжо ведалі, што немцы мінулі нас, а ўсе датуль спадзяваліся, што іх адгоняць. Усе і Костусь пайшлі мабілізавацца і не знайшлі нікога нідзе. І вялікім натоўпам варочаліся назад. На шашы яны адабралі кулямёт у нейкага лейтэнанта, які імчаўся з фронта на грузавіку. Нашто ім быў той кулямёт? Каб было смялей, казалі ўсе. Тым часам ён і спатрэбіўся. Іх было чалавек 40. Немцы зайшлі абходам і сядзелі паўз дарогу. І пачалі іх абстрэльваць. Мужчыны навялі на немцаў кулямёт. Немцы прыціхлі. І мужчыны з кулямётам вярнуліся ў мястэчка. Наш дом прызналі стаіць у глушэйшым месцы, і кулямёт паставілі да нас. А самі разышліся па хатах. Прыціхлі ўсе і заняліся кожны сваім. А было сярод мужчын чалавек 5 невядомых, што таксама не знайшлі, дзе мабілізавацца, і варочаліся назад. Адзін з іх пабег да немцаў і навёў іх на мястэчка і на наш дом. Немцы забралі кулямёт і палічылі, што Костусь, раз у яго кулямёт. Камандзір нейкага атрада супроць немцаў, і ўжо былі забралі яго, але яму ўдалося выскачыць і ўцячы. Невядома, дзе ён цяпер. Немцы запісалі сабе, і нас, яго, ўсіх.
Яны абчысцілі наш дом як ёсць. І тое, што адзявацца, і тое, што есці. На адыходзе яны ў нас на двары застрэлілі таго, што навёў іх на мястэчка і паказаў, што ў нас кулямёт. І згінулі некуды, пакінуўшы выклееную на нашай браме паперку, пісаную рукою, што калі наш Костусь сам не явіцца да немцаў, то ўсё мястэчка будзе спалена, а местачкоўцы кожны 10 будуць расстраляны. Прайшло 2 дні. Як на то ішлося, Костусь увечары прыйшоў дадому, аж якраз за нашым домам падглядалі і ўбачылі Костуся дома. Ноч прайшла спакойна, а ў познюю раніцу назаўтра наехала поўнае мястэчка немцаў, але і не толькі немцаў. Былі ўжо і тутэйшыя, которые да немцаў паліцыю паспелі падацца. Тагналі ўсіх, каго запарвалі. Бургомістр загад прачытаў, што каб выказалі ўсіх сумліцкіх камуністаў, а некаторых, которых ведалі, тут жа прозвішчы і прачыталі са спісаў. А пасля Костуся ўспомнілі. Ён нават кулямёт меў і арганізоўваў атрад. Дзе ён? Хто ведае? Мы ўсе стаялі ў натоўпе, я, Костусь, Ліза. Нас, як захапілі дома, так і прыгналі разам з усімі. А унь ён! Паказаў на Костуся пальцам цераз галовы ўсіх адзін тутэйшы баязлівы дурань. А кругом натоўпу немцы стаяць з аўтаматамі, густа як плот. Костусь як стаяў, так і пайшоў праз натоўп скрыцца. Все расступіліся, каб яму вальней было. Але за ім ужо беглі 2 паліцэйскія і 4 немцы. Ён бег, па ім стралялі, ён кінуўся ў разору паміж буракамі. Ліза гэта бачыла. Па ўсіх агародах пачалі страляць. Тым часам все людзі пачалі разбягацца. Мы з Лізай яшчэ забеглі дадому, замкнулі сенцы і забілі цвікамі браму. Каля таго мерцвяка пралезлі ў дзірку, і з таго часу туляемся па полі і лесе. Некаторыя пачалі варочацца назад у мястэчка. А дзе Костусь, мы не ведаем. Можа, і ён нас шукае, але натрапіць адно на другое не можам. А дзе Ліза? На вуліцы сочаць, каб не ішоў хто. Мы з ёю пасля заходу сонца прыйшлі дадому. Можа, Костусь, а можа, і ты дома. Як аполак да дзіркі прыстаўлен. Быў ты і бачым. Это твой спосаб аполак так прыстаўляць. А той нежывы ляжыць, смярдзіць ужо. Божа, увесь двор запаганіць. Мы з Лізай выкапалі яму сярод завулка. Каб не ў сваім двары. Выцяглі гэтую падлу паскам за ногі і засыпалі ў яму. Як бачыш, управіліся. Ці глыбока, хаця яму выкапалі, абазваўся Невада. Глыбока, будзе з яго. Мы падумалі, што ты тут. Дзе ж ты інакш будзеш? Гэта моя родная хата? Божачка, чаго ты? І мне гэтыя сцены многа, многа даюць сціску ў грудях. Але цяпер я пайду, падмяню Лізу, няхай прыйдзе паспіць хоць на голым тапчане. А ты таксама? Паспі? Калі ж закульгавеў, бродзячы. Яна адразу знікла дзесьці на вуліцы, высокая ў цемені, тонкая, у гаматной мужчынскай вопратцы. Божа! Хіба я спаць буду, падумаў ён
і шпарка рушыў услед за ёю на вуліцы. Ён ужо ледзь бачыў змроку яе постаць, але да яго ішла Ліза. Яна здалася яму высокай. Было падобна, што ён у момант вылечыўся ад свае балячкі, што так мучыла яго яшчэ з даўных. Дарэмна балела яго душа аб ёй, як аб бездапаможнай і беспараднай пакутніцы, калі яна цягла паскаму яму мерцвяка. І нібыта што? Божа, як ён глядзеў цяпер на яе. Яна ішла паволі, як бы не ведаючы, што ён тут. Здаецца, яна зараз пройдзе далей. У каго ж яна ўдалася такая сталая? Але ж ён не бачыў і не ведаў, якая была Волечка, калі жыла калісьці адна і арала зямлю. «Ведаеш што?» — сказала Ліза да Невады. «Не трэба спаць. Нехта ідзе агародамі. Я глядзела, як ён то прыгнецца, то выпрастаецца. У вуліцу ён не пайшоў. Маці стаіць ля канцавой хаты». «Дык няхай сабе ідзе, хто там дзе ходзіць. Дык мы ж бацькі чакаем. А можа, ён гэта?» Гэта быў ён, і ўся сям'я яго апанавала. Здавалася, што ён сам не чакаў такога шчасця. Вось што ён сказаў. Немцы злавілі на дарозе нейкага чалавека, ён ім здаўся падазроным. Яго пыталі пра тутэйшых камуністаў. Бургомістр і пра мяне запытаў. А той, каб трапіць пальцам у неба, сказаў, што ён чуў пра мяне як пра самага завадатара. Я гэта ведаю вось як. Мы злавілі аднаго паліцаі, а ён ад страху ўсё і расказаў нам. То калі мы раней так сабе хаваліся, дык цяпер рад няволя, а трэба здабываць зброю. Мне жыцця ўжо не будзе, а праз мяне і вам. Камуніста ніводнага яны цяпер сумлічах не знойдуць, бо іх няма ў мястэчку. Ён быў такі ўзбуджаны, што ж заікаўся. Тут на мястэчку будуць чуцца людзі. Дык вы не бойцеся, это нашы сумлічане варочваць-муцца дадому. Вам лепш сядзець у старой хаце, нават ад вуліцы і дошчак з вокон не знімайце. Сюды менш дабівацца будуць. Прыбяжыш, Ліза, зранку да мяне на дарачы лужок. Скажы, як ноч прайшла. Ён перацалаваў усіх і пайшоў у канец вуліцы. Утраіх яны вярнуліся ў старую хату і на голых дошках прычакалі раніцы. Трэба было жыць далей. А яно не жылося. З іх траіх адна Ліза не заўважала, што гэтая старая хата стала над жыццём як помнік над магілаю. Яна ніколі не жыла ў гэтай хаце і не ведала, што ў ёй так было і 25 год таму назад. І ў ёй пакутавала Волечка. А цяпер Волечка у новым вобразе зноў вярнулася ў гэтую хату. Але Волечка ўжо гэтулькі пражыла на свеце і назад прыйшла, але не з лёгкім сэрцам, а з пакутаю 100 разоў цяжэйшай, як тады. Ліза нічога гэтага не ведала. Шчасце гэтай маладой душы было ў тым, што яна жыла тым днём, які бачыла, і не мела карэнняў для думак у глыбіні чалавечага веку. Раніцай яна знайшла бацьку ў дарачым лужку і ўбачыла там усіх сваіх сумлічан.
Яна зноў бачыла такі самы кулямёт, які тады быў у іх доме, яшчэ такую зброю, якой дагэтуль не ведала. Яна сказала яму, што ноч была спакойная, і вось здарылася тое, што выходзіла за межы звычайнага. Бацька прытуліў яе да сябе і цалаваў у галаву, гаворачы: «Дзяўчынка ты моя, дачушка». Яна бачыла, прыйшла часіна такая, што нават такі аўтарытэт, як родны бацька, перайначыўся, і рукі яго дрыжэлі, калі ён трымаў яе плеч. Сама не свая, яна ішла назад тою сцежкаю праз паплавы і ўбачыла, што брама таго дома, дзе яна радзілася і вырасла, адчынена, і ў двары там поўна людзей і ніводнага знаёмага твару. Сэрца яе заныла. Там перад вокнамі на круглай градцы раслі 2 кусты ружовага кракосу, якія яна садзіла і палівала. Больш яна ўжо не падыдзе да іх. Каб не гэты кракос, можа, яна і не адчула б усяго, што сталася. Калі яна паспрабавала расказаць мацеры, што бачыла дома чужых людзей, маці ёй сказала: «На нас вялікая напасць. Нашага тату лічаць не тым, хто ён ёсць. Ён жабы ніколі сумысле не забіў, а думаюць, што ён набраў сабе войска і камандуе ім. Наш дом займае пад пастой паліцыя. Цяпер тата дадому не паткнецца. Ідзі зноў да яго і раскажы гэта яму». «Я сам пайду», — абазваўся Нявада. Твар яго быў белы, плечы калаціліся. Здавалася, што яго ўразіла громам. Ён праз цуд астаўся жывы. Нейкі ўскудлачаны, з дробнаю падстрыжанаю бародкаю, у нязменным сваім выленелым і пазацыроўваным плашчы, высокіх ботах, ён, як вецер, рушыў з хаты. Ліза ледзь паспела гукнуць яму наўздагон: «У драчым лужку, спяшайся, бо надвечар іх ужо там не будзе». На вуліцы было много людзей, сумлічане варочаліся да хаты. Гэта спадабалася Няваду і дало яму больш спакою. Хоць і кульгаючы, але вельмі шпарка даляцеў ён да драчага лужка. Кастуся ён знайшоў заклапочаным небыце. Незважаючы на гарачае надвор'е, ён стаяў у суконнай жакетцы і курыў. Высокі, танклявы паводле росту, з рыжаватым шчаціннем, з тыдзень няголядай барады. «Ну што?» — спаткаў ён Няваду. Нявада расчырванеўся тварам і, як пачаў гаварыць, закашляўся, і на адным воку ў яго бліснула сляза ад хвалявання ці ад ветру. «Кастусь, я прыйшоў, каб параіцца з табою. Цяпер стаіць справа так, што трэба дбаць як мага аб тым, што каб жыццё захаваць, дзеля таго, што прыйдзе пасля, дзеля будучыні». «Не мае, не, я ўжо стары, а дзеля твае дачкі Лізаветы. Яна ж стаіць напроці свайго веку. Люты звер, што сеў цяпер жалезным азадкам на галаву нашу, не вытрымае век вечны. Дык хто ж тады будзе жыць, калі жыццё змарнуецца? Чалавеку жыццё раз даецца, дык жыць жа не даюць. Але да чаго гэта ты ўсё гаворыш? Я не гавару. Я раюся, як лепш зрабіць. Можа, каб ты прыціх дзе, каб
Ну, пра цябе і куры не пяялі, і так доўгі час, аж пакуль забудуцца ўсе, што ты ёсць, ці быў на свеце, а тады ўсё мінецца на свеце і зноў жыць. Жыцця не ўхаваеш, сам толькі на сябе ў апошнюю хвілю наракаць меш. Ты ціхом можаш ад усіх жыць, і ўсе пра цябе забудуць. А ты будзеш чакаць прыходу спакою і радасці для твае Лізы. Ці памятаеш ты, як было воліцца, калі ты застаў яе адну ў хаце? Бо калі натурыцца, то ты адзін, ці вас хоць 1000 збярэцца, цяжка парадзіць што. Бо гэта жалезны звер. Я на дарозе бачыў, як дзіцячыя косці трашчалі пад жалезным колам. Боже мой, Боже мой, невіннае дзіцячае вока глядзіць на жалезнае кола і ведае, што над колам чалавечая галава. А галава кіруе кола на дзіця і трэск дзіцячага чэрапа так страцяне чалавечую душу, што яна павек вечны спакою мець не будзе, пакуль смерць не выветрыць яе з цела, і яна стане нічым у маіх вушах. Стаіць трэск дзіцячых касцей. Хоць надо мною ціхае неба ў зорах, і захад датлявае спакоем, і ціхая ноч. Стаіць, як шчасце маё, што я сам з сабою. Не рві ты мае душы, абазваўся Костусь Лукашевіч. Каб ты не зачапіў мне сэрца, Можа б я і паслухаў цябе, бо я нават лаяцца не мог, а не тое, каб... Ці гэта моя натура такая, што конча мне трэба бадзяцца тут? Здаецца б, зараз пацалаваў бы сваю малую Лізавету ў ногі. І за гэтую пакуту маю нямецкімі галовамі выбрукаваў бы дарогу, па якой яна ішла б у свой шчаслівы дом. Давёў ты мяне да слёз, стары. Я цябе не паслухаю. Я не паверу табе, што будзе ціхае чаканне. Што ціхае чаканне? А так, да чаго ты дойдзеш? У тваім доме ўжо асталёўваюцца паліцаі. Дык няхай не будзе ні дома, але ж не будзе і паліцаяў. Многа іх? Я іх не бачыў. Я дрэвы садзіў. Яны раслі разам са мною. Каля твае старое хаты я быў клён пасадзіў. Дык як жа я пакіну іх, каб яны былі, а мяне не будзе? Мне жыць не даюць. Дык у мяне кіпіць усё ў душы. Мне хочацца рваць яго на кавалкі за тое, што ён прыйшоў да мяне і хапіў мяне за горло. Невада выслухаў і прыгнуўся, быццам бы пераскочыць, пра што хацеў. Дык хоць, дзе ты будзеш? Дзе шукаць цябе? І што рабіць воліцы і Лізавеце? Няхай пабудуць у старой хаце. Невада занадта добра ведаў Лукашевічаву натуру.
каб не бачыць цяпер, што можа хіба толькі калі пасля льга будзе ўцягнуць яго ў ціхае чаканне таго добрага, што прыйдзе. Я сам вам абзавуся, сказаў Кастусь Лукашевіч, і Нявада пайшоў з прыгнечанай душой. Але ў сумлечы ўвайсці яму не можна было. Усюды стаялі паліцэйскія вартавыя, мястэчка было абкружана, і па хатах хадзілі і шукалі зброю. Няваду запынілі на дарозе і грозна запыталі, ці не ведае ён, дзе тыя, што не варочаюцца ў мястэчка і збіраюць зброю? Не ведаю, каб я так жыў, схлусіў ён, і таму, што хлусіў, закалаціўся, заныў, спалохаўся. А дзе ты быў? Запытаў паліцай. Я хадзіў глядзець ягад, можа, ёсць. Ага, ягадак захацеў. Ніякія там мне ягады. Ач ты, ласунчык на ягадкі. Франц падстрыжанаю бародкаю. Здзекаваўся з Нявады нейкі тутэйшы хамула ў форме нямецкага паліцэйскага. У Нявады ўсё сціснулася ўсярэдзіне, быццам бы ён праглынуў жывую жабу. Яна ў ім жыве, скача, холодная. Я пайду, сказаў Нявада. Ідзі, дазволіў вялы хамула, дробна міргаючы вачыма на сонцы. Калі табе так хочацца, дык ідзі. Толькі не азірайся. Нявада ўткнуў плечы ад гэтага рогату і рушыў у мястэчка. Яму вельмі хацелася азірнуцца, але ён баяўся. Ён ад утрапення і сам не ўсвядомліваў сабе, што паліцай пратрымаў яго на дарозе даволі такі доўга. Яго здзівіла цішыня ў мястэчку. Зноў як бы ўсе пакінулі сваё жытло. Калі ён дайшоў да свае старой хаты, заўважыў, што ў ёй, каля яе пануе страшнае маўчанне. Пячаць пустэльні ляжала тут вельмі выразна, з вушачнага лежака над сенечнымі дзвярыма на нітачцы павуціння вісеў драбнюткі павучок, і то спускаўся да самага нізу дзвярэй, то зноў паднімаўся. Што ты дарогу загарадзіў, паскудства, буркнуў Нявада і парваў плячом павуціння, уваходзячы ў сенцы. Божа! Тут усё стаіць да гары нагамі. Нават сіні куфар ляжыць бокам і века ў ім адламана. У хаце тапчан адсунены ад сцяны. На ім чамусьці жмуты кудзелі. Няваду больш узнепакоіла агульная сумлецкая пустыня, чым пустыня гэтай хаты. Нідзе ні душы, як вымерла ўсё. Гадзіны са дзве ён чакаў, і ніхто не з'яўляўся. Тым часам і дзень хіліўся з паўдня. Узнепакоены Нявада пайшоў па хатах. Ён не хадзіў, а кідаўся з хаты ў хату, і нікога нідзе. Так ён прамучыўся да захаду сонца, а тады, як п'яны, паклыбаў у свой дом. У гэтыя хвіліны ён быў як атупелы. Бяды навалілася на яго гэтулькі, што ён не бачыў ужо ні канца, ні пачатку ёй. У двары свайго дома ён застаў паліцэйскіх. Яны сядзелі на лаўцы пад клёнам і моцна гаварылі. Яшчэ калі ён толькі ўвайшоў у двор, ён пачуў, ці гэта яму толькі здалося, што паліцыянты гавораць паміж сабою пра Палівоцкага.
Нейкая трывога кальнула яго. Уражаны ён пачаў прыслухоўвацца, сцішыўшы хаду да ганка. Ты чаго? Хто ты? Сказаў адзін паліцэйскі. Як хто? Я гаспадар гэтага дома. То чого ты ходзіш тут, калі ты гаспадар? Тут цяпер гаспадар Герман. І паліцыянт зарагатаў. Я іду взять з хаты сваю старую вопратку. Прыдумаў ён, што сказаць, увайшоў у дом. Дзеля прыклёпу ён там і сапраўды сцягнуў з печы нейкую адзежану і выйшаў з ёю на ганак. Паліцыянты сапраўды такі гаварылі пра Паліводскага. Дурань ты, крычаў адзін другому, гэта не той Паліводскі. Таго немцы не паставілі б за такога вялікага начальніка, бо ён не немец, той же з нашай стараны. Маёнтак таго быў якраз каля нашага сяла, дык я таго ведаю. Я яго бачыў маладога яшчэ, калі ён толькі адзеўся ў ахвіцэрскую форму. Дык гэта той самы і ёсць, бо я яго ведаў, як ён толькі адзеўся ў афіцэрскую форму. Каля вас быў у яго адзін маёнтак, а ў нашай старане два. Яго бацька жыў якраз каля нас у маёнтку, а не каля вас. Цяпер я дома быў, і яшчэ ў паліцаі не падаваўся на тым тыдні. Дык ён прыехаў тыя свае два маёнткі паглядзець. Дзве машыны, в адной сама, у другой аўтаматчыкі. Доўга не быў, закруціўся, прабег свіным трухам каля саду і назад шмаргануў. Там ужо і знаку няма, што гэта быў маёнтак. Хаты стаяць, капуста і садавіна, дзеці гуляюць, а ён сам у цывільнай адзежы. Але жалезны крыж мае, значок нейкі на рукаве. Дык якую ж ён пасаду займае? Якую не ведаю, але вельмі вялікую, бо пры ім такая ахова вялікая не можа быць. Ён жа не немец. А можа, ён для нямецчыны больш зрабіў, як які-небудзь немец? На, глядзі. Вось надрукавана. Прысутнічаў грамадзянскі... Не. Ну хіба ты не ведаеш, што Паліводскі начальнік вобласці? Начальнік усёй грамадзянскай улады, цэлай вобласці. Дурань ты, я гэта ведаю, але толькі не верыў, што гэта той самы Паліводскі. Можа, яны і больш яшчэ спрачаліся, але Невада далей не чуў. Вельмі ўражаны ён прайшоў дваром да выхада на вуліцу, і паліцай гукнуў яму наўздагон. Ну што, забраў адзежыну? Ага, забраў. Ну дык ідзі спаць. Пайду спаць, адказаў Невада, не могучы пазбавіцца свае трывогі. Такі і праўда пойдзеш спаць? Хіба ў цябе нікога не забралі? Абазваўся паліцыянт. Я сабе так, мармытнуў Невада, нічога не разумеючы і жадаючы хутчэй адзіноты. Быццам вылупцаваны дзеля чужой забаўкі перад усімі людзьмі, ён дайшоў, унурыўшыся да свае старое хаты, і ўбачыў там Вольку у смутку і адчаі. Толькі цяпер ён дазнаўся, што было ў гэты дзень у мястэчку. У гэты дзень забралі ўсіх маладых дзяўчат і хлопцаў, якія трапляліся на вочы. На вочы трапілася і Ліза, і ўсіх павезлі на грузавіках кудысьці брукаваным выездам да шашы. Волька выбегла следам за мястэчка, і пакуль не зніклі машыны, бачыла, як вецер ірве хусцінку на Лізінай галаве.
Машины зніклі за ўзгоркам, Волька вярнулася ў старую хату і упала тварам на стол. Я буду думаць, што рабіць, сказаў Нявада. Што ж ты прыдумаеш? Машына з Лізай уже за сотні вёрст. Я прыдумаю, сказаў Нявада, адчуваючы сябе, як смертнік у камеры перад канцом сваім. І чуючы дрыжанне сэрца і ўзбуджанне ад адной толькі думкі, якая фармавалася ў яго галаве. Божа, памажы мне, каб усё так і было добра. Тады я зберагу яе малую дзеля таго, што пасля настане, дзеля таго, што добрае будзе. Паможы мне выратаваць яе. Так ныла яго душа. Губы ж былі жорстка сціснутыя. Твар нахмураны. Усю ноч ён не спаў і чуў, як уздыхала Волька. Для яго яна зноў стала малой Волечкай. І зноў вобраз яе зліўся з вобразам Лізы, якая цяпер, хто ведае, дзе ўжо яна і што ўжо яны зрабілі з ею. Ён пайшоў шукаць Кастуся і нідзе яго не знайшоў. Тыя некалькі дзён, што прайшлі, пакуль немаведама, дзе дзелася Волька, варты былі яму многіх месяцаў. Вочы яго сталі глыбокімі і цёмнымі, голас пацішэў. Дзе дзелася Волька? Людзі, што зноў адзін за адным варочаліся ў Сумлічы, расказвалі, што грузавікі з дзяўчатамі і хлопцамі пайшлі да Шашы, проста выехалі на скрыжаванне і адтуль рушылі па дарозе той, што вядзе на Бабруйшчыну і далей. У дарозе яны і зніклі, і як быццам бы назад не варочаліся, прынамсі ні ў той дзень, ні назаўтра ніякіх машын праз скрыжаванне не праходзіла, так казалі ў Сумлічах. А хто гэта дапільнаваў аж праз 2 сутак, што на скрыжаванні не было машын? Пра гэта ніхто не ведаў. Тым часам уночы многія заўважылі, што праз Нясвіцкую вуліцу прайшло многа нейкіх людзей, і за імі ехала некалькі фурманак. Ці мела гэта якое дачыненне да таго, што немцы павезлі некуды сумліцкіх дзяўчат і хлопцаў, не ведалі, але некаторыя яшчэ больш унылі душою, а некаторыя ўзрадаваліся. Прайшло не больш як 2 сутак, і Нявада дайшоў выразнасці. Нарэшце такі. Волька вярнулася. Нявада аж пошапкам гаварыць стаў. Так ён чакаў, што скажа Волька. А што яна новае сказала? Ён жа загадзя ўсё гэта ведаў. Ён жа казаў яму: жалезнага звера голым пальцам не задушыш, а трэба перахавацца і перачакаць, пакуль звера даб'юць. На гэта ёсць войска. Армія ж недзе павінна даць яму ў косці. А то дзе гэта хто бачыў? Волька сказала, што Костусь з усімі, з кім ён быў разам, выходзілі на Шашу, запынілі 2 нямецкія машыны, збілі з іх немцаў, і на гэтых машынах вялікім гуртам дагналі тыя 4 машыны сумліцкімі хлопцамі і дзяўчатамі. 2 заднія машыны яны збілі з дарогі, перабілі канвойных, і ўсе, хто быў пад канвоем, пайшлі з імі, пабраўшы зброю ад мёртвых немцаў. Але 2 пярэднія машыны вырваліся далей у дарогу і зніклі туды, куды ехалі.
Ліза асталася там. Божа найвышшы! А самога Костуся ты бачыла? Я была з ім разам. А сам я прыйдзе дадому? Не, я да яго пайду. Ну то не чакайце мяне хутка. Я пайду ў дарогу. Можа, гэтая моя дарога будзе не меншая, як тая, што я некалі з нямецкага палону варочаўся. Не нагамі я гэтую дарогу мераць буду, а душою. Вочы яго пачырванелі, ён дакрануўся да канца носа нацягнутым на кулак рукавом. А куды ж ты гэта пойдзеш? Дык чаго ж ты так грозна пытаеш мяне? Ты сама была малая і звалася Волечка. Я толькі пра цябе такую і думаю. Ці ты верыш, што чалавек не вытрымае, каб вечна быць зверам? Вырві ты з чалавека сэрца і ўстаў на яго месца звярынае? Дык у чалавечых грудях і звярынае сэрца стане чалавечым. Звер лагаднейшы за чалавека. Ён, калі не галодны, тады ён як дробная птушка. А гэтаму двуногаму чорту вечна ўнімку няма. Каб адно пайшлося добра, я выратую Лізу і ўхаваю яе да лепшай часіны. Бывай, Волечка. Твар яго ўздрыгваў. Ён узяў тонкі кіёк і выйшаў з хаты. Волька таксама выйшла з хаты, замкнула дзверы, вальней распусціла на галаве хустку і праз некалькі хвілін ішла ўжо сцежкаю полі. Часамі днём позняга лета пачынае хмурнець дзень. І гэта не збіраецца на дождж, а незаўважна падплылі павевы восені. Лёгкая плынь ветру зноў заціхне, і дзень зноў зіхаціць сонцам. Але ўжо астаецца пячаць летняга ацвітання. У поўнай сіле сваёй цвітуць летнія кветкі, і трава адростае пасля касы, а сэрца чуе, што не так ужо гудзе пчала над жоўтым малачайнікам. І вада ў рэчцы плыве, здаецца, цішэй. Яшчэ ў пачатку ліпеня бывае жаўцее адзінюткі лісток на бярозе. І так ён сярод пышнай зеляніны трымаецца доўга. А ў гэты дзень ён адарвецца і кружыцца ў паветры, пакуль ляжа ў траву. К вечару пакідае звінець неабдымная шырыня летняга дня. Кладецца цішыня на зямлю. Жоўты лісток з бярозы ляжыць у траве і відзён здалёку, і без яго, здаецца, не пахнуў бы так чабор. Не такі прывабны здаваўся б верас, і не было б такога вялікага шчасця ў душы. Бачыць траву і дрэвы, сіратлівы кус шыпшыны і вершаліну высокай хвоі, на якой ціха ляжыць праменне блізкага да заходу сонца. К вечару вецер сціх, і бязлюдная лясная дарога была зусім ціхая. У нізкіх месцах на ёй стаяла вада. Велічэзная бяроза ўзнімалася і над дарогай, і здавалася над усім лесам. Жоўты лісток з бярозы заблытаўся ў траве
і вісеў у ёй. Многа было верасу, выносістыя хвоі ішлі ўгару, сонца ляжала на іх вершалінах. Блізка быў вечар. Пры самай дарозе ў густым зарасніку ядлоўцу і крушыны, на паваленым навальніцай ўжо струхлелым дрэве, сядзеў Сымон Ракуцька. Еў хлеб і глядзеў на жоўты бярозавы лісток у траве. Ён быў нейкі нерухомы. Твар задумёны, маўклівы, жаваў ён павольна, як бы смакуючы, або да чаго прыслухоўваючыся. Ці, можа, жоўты ліст абудзіў у ім журботны сум. Вечарэла. Час ад часу Ракуцька паднімаўся, вытыкаўся на дарогу, акідаў яе позіркам два бакі і зноў адыходзіўся ў гушчар сядзець, жаваць хлеб і глядзець на жоўты лісток. Калі пачало змяркацца, ён узнепакоіўся, стаў часцей выглядаць на дарогу, схаваў у торбу недаедзены хлеб, скінуў боты, перакруціў на нагах анучы, зноў абуўся. Твар яго меў нахіл быць даўгаватым. Тыдняў два няголеная барада ўжо густа адростала, ужо добра ўмеркла, ужо і лісток ледзьве дзён стаў, а чалавек трымаў сябе на гэтым месцы ўсё так жа. Ён быў як прывязан тут. Некалькі разоў засаб ён уздыхнуў: «Божа мой, Божа мой!» Здавалася, што яму цяжка тут чакаць таго, чаго ён чакае. Нарэшце, калі ўжо зусім сцямнела, ён выйшаў на дарогу і стаў у нерухомасці, прыпершыся плечуком да вялікай бярозы. Ён не ўглядаўся, а толькі прыслухоўваўся. Над лесам засвяціліся зоры, а ён усё стаяў. І так, можа, некалькі гадзін. Ужо і зоры ночы позняга лета папялець сталі. Ён апошні раз уздыхнуў, успамянуўшы Бога, знайшоў папацёмку сваё ранейшае месца пры паваленым дрэве, лёг на зямлю галавой на трухлявы ствол і адразу заснуў, як самы стомлены чалавек. Ні разу ён не паварушыўся, аж пакуль высокае сонца новага дня не засвяціла яму проста ў твар. Тады ён прахапіўся, затрапятаўся, плюнуў і ўздыхнуў. Зноў вызірнуў на дарогу. Непамыты пасля сну і змяты твар яго быў шэры, і смутак ляжаў на ім. Ён дастаў з торбы абкусаны ўчора хлеб і зноў стаў есці яго. Цягавіта, як добры гаспадар ходзіць за плугам, ён зноў стаў акідаць у два бакі вачыма дарогу, зноў час ад часу садзіўся на паваленае дрэва. Прыйшла хвіліна яму нарэшце пачуць штосьці такое, чаго ён, можа, так доўга і чакаў тут. Гэта ішоў хтосьці поблізу. Тут выразна чулася чалавечая хада. Ціхая ў самой сабе і лёгкая, але яна чутна была здалёку. Вядома, у лесе, дзе пад нагамі ўсяго многа. Твар у Ракуцькі адразу ажыў, як толькі ён пачуў нечую хаду. Здаецца, рукі яго задрыжэлі, позірк пацвярдзеў, пастава выпрасталася. Ён прыліп да вялікай бярозы над дарогаю сярод такіх жа вялікіх хвояў і пачаў углядацца туды, адкуль чуўся чалавек. Дзень быў ужо ў самай сіле, а ў дзень, калі ціха, у лесе здалёку чуваць.
Так што гэтаму чалавеку прыйшлося доўга чакаць, пакуль наблізіўся той, хто недзе тут ішоў. З-за свайго дрэва Ракуцька ўбачыў незнаёмую яму постаць дзіўнага выгляду. Это быў малады чалавек з парыжэлымі ад сонца валасамі на галаве і палупленай ад ветру скурай на твары. Ён быў такі бледны, што яго не брала загара, і такі худы, што адзежына на ім матлялася як на калу. А ішоў ён так павольна і так яго вадзіла ў бакі, што льга было думаць, што ён некалькі тыдняў нічога ў рот не браў. Або яго месяц мучылі і спаць не давалі. Ён вяла, як не свае, перастаўляў ногі і прысутульваўся ідучы. На твары яго было напісана гэтулькі абыякавасці да ўсяго навакольнага і да ўсіх мэт, калі яны былі ў яго, што было падобна, што ў яго навек патухлі ўсе жаданні і імкненні. Сымон Ракуцька бачыў гэты холад на маладым твары невядомага падарожнага і пачаў траціць сваю ранейшую ажыўленасць. Ён хутчэй дзівіўся, чым трывожыўся або ўзбуджваўся. Ён стаяў і чакаў, пакуль невядомы падыдзе блізка, каб ціха гаварыць з ім, а не крычаць яму здалёку. А той пакуль прыклыбаў да вялікай бярозы, Ракуцька паспеў даесці хлеб і скруціць у жмут пустую торбу. «Стой! Хто?» — сказаў Сымон Ракуцька, і толькі цяпер заўважыў, што адзежа на маладым незнаёмцы ўся матляецца шматкамі, зіхаціць дзірамі, і што голае цела паблісквае праз дзіры, і ніводная дзіра нідзе не латалася, і ўсе гэтыя транты вывалены ў зямлі і выфарбаваны ў колеры зяленева і лясной цвілі. Невядома ўздрыгануўся, але адразу ж ізноў унурыўся і спыніўся перад Ракуцькам. «Куды ідзеш і хто ты такі?» — сказаў Ракуцька. Невядомы маўчаў, як бы мову яму зацяло. Ракуцька бачыў, некалькі разоў ён праглынуў сліну. Язык яго не варочаецца, каб сказаць што-небудзь. Ён быў падобен на вельмі хворага чалавека. Сэрца ў Ракуцькі зашчымела, ён дакрануўся да рукава незнаёмага абарванца і бадай што шэптам прагаварыў: «Дык што ты? Захварэў, ідучы?» Незнаёмец шпарка перавёў вочы з зямлі на Ракуцькаў твар. Здавалася, што ён бы як устрапянуўся. І гэта, напэўна, так і было. Не дзіва, калі ў пустэльні загучыць чалавечы голас ад сэрца, то, здаецца, ён можа падняць на ногі мёртвага. Ці няма тут дзе поблізу, каб мясціны прымятае паляжаць? «Унь!» — ткнуў Ракуцька пальцам у гушчар. Невядома, з такім выглядам, як бы ён быў тут адзін, адразу сунуўся туды і адразу лёг пры паваленым дрэве на ўмятую ў зямлю траву. Гэта было тое месца, дзе ўночы спаў Ракуцька. Малады абарванец заснуў адразу, як толькі заплюшчыў вочы. Ракуцька паглядзеў на яго, уздыхнуў. Зноў выткнуўся на дарогу, каб наглядаць яе. Учарашняга жоўтага лістка ўжо не было, а на яго месцы ляжалі два свежыя, і трэці круціўся ў паветры. І восень падкралася, Божа мой найвышшы, уздыхнуў Ракуцька
і пільным вокам акінуў дарогу ў два бакі. На дарозе было пуста, але ўзнімаўся ветер, у дрэвах загуло і зашапталася. Ракуцька пачаў часцей вытыкацца на дарогу. Надвечар надвор'е схмурнела, ветер аціх, малады абарванец ужо сядзеў і вяла вадзіў навокал сябе вачыма. Ракуцька, здавалася, забыўся пра яго, стаў неспакойны і не сыходзіў з дарогі. Нават раз ён шаптаў сам сабе: «10-ы дзень, жартачкі, і няма!» І вось зноў настаў момант. Нехта шпарка і шумна ішоў дарогаю. Ракуцька застыў на месцы. Расчырвонены і спацелы падарожнік неўзабаве быў тут. Ракуцька шпарка рушыў яму насустрач, і яны імкліва абняліся. Гэта быў Тамаш. Ён быў у ботах і пінжаку паверх рубашкі. Торба з хлебам вісела на яго левай руцэ. «Я 10 дзён усё стаю на гэтым месцы», — сказаў Ракуцька. «А цябе доўга не было, бо мне было нелёгка дабіцца пад Перабродскую злыбеду. Там густа нямецкія гарнізоны стаяць, на дарогах варты много. Дык я такога даваў кругу, што ўтройчы дарога моя пабольшылася. Ну што? Як там? Это правда, что там лагер да забраных немцы зрабілі. Кажуць, што ў лагеры 5000 людзей, але цяпер менш, бо нядаўна, можа, больш як палавіну пагналі недзе на работу. А хіба льга дазнацца, асталася яна ў лагеры ці на рабоце? Я падбіраўся пад самы лагер. Уночы я ляжаў у траве і глядзеў на калючую загарадзь. Калі ісці з поўдня, то льга праз купісты торф падысці ціхом, і ніхто не заўважыць. Там бадзяюцца людзі, у таго жонка, у тае муж у лагеры. Ну, добра, я тут зноў вярнуўся, мяне чакаюць. Я ім расхваліў удачу, калі толькі гэта праўда, што з гэтага боку варушацца людзі. Ты, мусіць, тут 10 дзён сядзеў і нічога не дазнаўся. Як гэта не? Я, праўда, сам не быў там пад Сумлічамі, але гэта праўда, што там людзі варушыцца пачалі. Праўда і тое, што на шашы ці недзе там ля вялікага скрыжавання яны 2 машыны з арыштаванымі ад немцаў адбілі. Я нават больш дазнаўся. Гэта там сабраў іх усіх сумлічанін Кастусь Лукашевіч, а ў гэтага Лукашевіча дачка малая яшчэ ў лагеры сядзіць. Цяпер там пад Сумлічамі немцы салдат больш наслалі і вынюхваюць все норы, каб напасці на след. Дык яны, тыя сумлічане, сюды падбіраюцца, тут быццам вальней. Ось і раскідай розумам, як хочаш. Яны далі мне так ведаць. Калі я захачу яшчэ з імі пагаварыць, то на вялікім скрыжаванні трэба толькі знак ім падаць, а знак такі. Трэба там пад вялікім дрэвам 3 разы засаб зрабіць што-небудзь такое, чаго сталы чалавек ніколі не робіць, і чакаць, пакуль хто-небудзь ад іх абзавецца. Але мне сказалі, пасябруюцца яны з намі толькі тады, калі ў нас кулакі здаровыя знойдуцца. А так, калі толькі каб пабедаваць, дык яны і гаварыць не будуць. Дык гэта і добра. Ідзі туды, зрабі там пад дрэвам, чаго добрыя людзі не робяць, і скажы, што я ведаю, з якога боку і калі падысці да лагера. Я павяду іх усіх, няхай ідуць сюды, адгэтуль бліжэй і зручней.
Я пойду і прывяду сюды людзей, і мы тут спаткаемся, каб разам ісці на перабродскую злыбяду. Добра, я толькі падрамлю тут. Заўтра зранку разыдземся кожны ў свой бок. Ну, а Лізаветы нідзе так і не чуваць. Няма. Божа мой найвышшы. Як жа так брыдка павярнулася ўсё. Чакай, давай лепш паемо з мае торбы і падрэмлем. Дзе тут каб зацішней? Тамаш страсянуў сваю торбу на руцэ і ступіў крокаў 3 ў гушчар. І адразу спыніўся, як аслупянелы. Там сядзеў малады абарванец з вялым позіркам. Каб не празмерная хударлявасць яго твары, каб не смуглявая загарэласць тамашовага твару, можна было б адразу сказаць, што яны аднагодкі. «Што ты тут робіш? Хто ты?» – сказаў Тамаш. Абарванец паволі крутнуў направа і налева галавой, і за яго адказаў Сымон Ракуцька. «Божа мой, я забыўся, што ён тут сядзіць, а мы ўсё гаварылі. Хто ён такі? Каб жа я ведаў. Дарогай ішоў паспаць папрасіўся. Это ж не хата, каб начаваць прасіліся. Хто гэта ў каго просіцца спаць пад куст? Ты! Ну, абзывайся, не маўчы, кажы, хто ты такі?» «Есці дайце», — сказаў невядомы. «На табе хлеба і сала», — Тамаш падсунуў яму яду. «Але кажы, хто, адкуль, куды цягнешся, да каго, каму служыш?» «Каму служыш? Немцам ці людзям? Ну, чого ж ты жуеш моўчкі?» Тамаш падняў кулак. «Расказвай усё чыста, а то зараз больш не дажджэш на зямлі сядзець. Калі што ўтоіш, на месцы палажу». Тамаш выцягнуў з кішэні пісталет. «Спавядайся!» Малады абарванец зварухнуўся, па яго твары пайшла хваравітая грымаса, ён наморшчыў лоб і пачаў. «Я ўсё чуў, што вы паміж сябе гаварылі. Я ведаю, хто вы, і кажу вам. Я ненавіджу тое і таго, што і каго вы ненавідзіце. Але я скончу есці, і тады пачакаю і раскажу всё пра сябе. Бо я так згаладаўся і аслабеў, што ледзьве сядзець магу, не тое, каб доўга гаварыць. Так і кажы, што гаварыць не хочаш». Не, я сам хачу паспавядацца. Тады з мае душы спадзе цяжар, які душыць мяне. Скажы коротко, па кім-небудзь у цябе душа баліць? Па самім сабе. І нікога ў цябе няма? Выйшаў з панурасці Сымон Ракуцька. Няма. Дзе ж ты ўсіх патраціў? Той маўчаў. Тамаш стаяў над ім і не спускаў з яго вачэй. Сымон Ракуцька пачуваўся так, быццам зараз лясне над ім гром. Малады абарванец так увайшоў сябе і думкамі сваімі і пачуццямі, што, здавалася, ён і позірк вачэй сваіх паставіў у сярэдзіну самога сябе. Вочы яго і сапраўды ў гэты момант глядзелі самі ў сваю глыбіню. Пачалося маўклівае чаканне. Невядомы раптам і рвануўся на ногі, адзін момант пастаяў
і сеў на паваленае дрэва. Як толькі сеў, з першай жа секунды пачаў гаварыць: «Я завуся Люцыян Акаловіч, спавядаюся вам ад сэрца, бо, можа, я ў свае 20 год ужо дажываю апошнія дні свайго жыцця. Я радзіўся там, дзе і вырас, это дробны фальварак паміж Клецкам і Нясвіжам, бліжэй да Клецка. Гэты фальварак мой бацька арандаваў з 921 года, а ў 20-м годзе мой бацька разам з маею цяжарнаю мною маткаю выехалі туды пад Клецак следам за польскім войскам, якое адыходзіла з усходняй Беларусі на захад. Мой бацька пакінуў пад Бабруйскам свой невялікі маёнтачак, 10/100. У гэтым маёнтку датуль і праходзіла яго жыццё. Мой бацька меў многа польскіх грошай і каля Клецка адразу заарандаваў фальварак. Мог бы яго і купіць, але ён меў думку, якая не дазваляла яму рабіць гэтага. Думка яго была такая, што ён належаў да тых небагатых землеўласнікаў, якія былі ў блізасці з вялікімі тутэйшымі зямельнымі магнатамі цераз польскую думку. Спачатку гэтая думка была такая, што Польшча павінна быць ад мора і да мора. А калі прыйшлося ўсім выехаць на выгнанне ад бальшавікоў, то думка гэта стала такой: ад мора да мора, як сабе там хоча, а самае важнае, каб Польшча стала шырэй, ад Нясвіжа да Бабруйска, каб хоць так. Тады можна будзе вярнуцца ў свае маёнткі. Тады пачалася мара аб пашырэнні Польшчы на ўсход, хоць на малую разлегласць. Арандуючы фальварак пад Клецкам, мой бацька толькі і думаў, што аб звароце свой маёнтачак, а дзеля гэтага ідэя пашырэння Польшчы на ўсход стала яго як бы мэтай у жыцці, і ўсё сваё жыццё ён гэтага чакаў. Раней ён проста жыў, а з гэтага часу пачаў ненавідзець усё, што не польскае. Радзіўся і пачаў расці я. Мне бацька і прышчапіў свае жаданні. Яго думкі сталі маімі думкамі. Калі я дароста ўжо да свайго юнацтва, я вырас з думкаю: калі-небудзь адбудзецца паход на ўсход, і Польшча асталюецца па ўсёй усходняй Беларусі. А слова Беларусь мы смяяліся. Ніякай Беларусі няма, а ёсць Польшча. Гэта была і моя вера. Я скончыў гімназію і праходзіў факультэт у Віленскім універсітэце і мог стаць высокаасвечаным юрыстам. Ды шчасця не было ў душы маей. Бо я вечна думаў пра тое, што недзе каля Бабруйска ёсць месца, якое чакае мяне і дачакацца не можа. І што там гучыць мова такая, якая там ёсць,
І гэта маё няшчасце. Бо мне трэба, каб там, а нічога. Нават і шум ветру не чулася. А толькі каб з таго месца, а не з Варшавы, каб гучэла толькі польская мова. Я любіў той фальварак пад Клецкам. Але ён жа быў і маёй атрутай. Там ёсць нізкае і шырокае дрэва, клён, які ўрэзаўся ў маю душу змалку. Але і ён, мне здаецца, нечым несапраўдным. Хоць мне і цяжка ведаць, што, можа, я ўжо ніколі там не буду, і гэтае дрэва не ўбачу. Всё это так сабе, а сапраўднае там, на ўсходзе, дзе павінна стаць Польшча. Так мне здаваўся ўвесь свет, і я жыў сярод прывідаў і зданяў. Ой, тым часам у нас пачалося расчараванне. Бо ніякага паходу на ўсход не было. А годы ішлі, і мой бацька стаў старым чалавекам. Мы пачалі думаць супроць нашага ўрада, бо ён яшчэ ўсё не скамандаваў войску рынуцца на ўсход. А тут з'явіўся стары афіцэр пагранічнай службы Палівоцкі, які дзеля сваіх мэт перавёўся з усходняй граніцы на граніцу з Германіяй. Мэты яго былі такія. Ён быў у змове з нямецкімі агентамі і стаў завярбоўваць нашу моладзь для ўдзелу ў тым паходзе на ўсход, які падрыхтоўваўся у Германіі. Служачы на германскай граніцы, ён сам накіроўваў нас у Германію праз граніцу, а там нас аддавалі ў школы шпіёнаў, змоўшчыкаў, агітатараў і дэсантнікаў. Я пайшоў на гэта вельмі ахвотна. Мой бацька благаславіў мяне ў дарогу і сказаў, што Палівоцкі не які-небудзь адзінокі авантурыст, і што яго Ой, што яго добра ведае нават такая высокая асоба, як міністр Бэк. Адным словам, я пакінуў, як цяпер сам бачу бацьку і матку, клён у фальварку і замілаванасць да навукі ў Віленскім універсітэце, сваю маладосць і жыццё, будучае маё ўсталасці, сціснуў зубы і рынуўся, як мы ўсе думалі, насустрач нашай будучыні, якую мы спадзяваліся знайсці, трымаючыся за абцас нямецкага бота. Палівоцкі быў нашым шэфам. Ён наведваў нашы школы і казаў нам, што служыць Германіі цяпер гэта значыцца дбае аб Польшчы. У тыя часы ён ужо зусім пакінуў службу у польскім войску, а служыў і жыў недзе ў самой Германіі. А тым часам нас вучылі не толькі шпіёнству, а і ўлівалі ў нас па кроплі атруту
спачатку абыякавасці, а пасля і непрыязні да Польшчы. Ужо тады я пачынаў задумвацца над усім гэтым, але трымаўся, зацяўшы душу, бо спадзяваўся на прыход будучыні. Калі мы паможам Германіі пакласці пад польскія ногі ўсходнія землі. Восень 939 года нас пратрымалі пад пільным наглядам. І калі Польшчы ўжо не было, мы вытрымалі экзамен на гатоўнасць да вялікага паходу на ўсход. Нарэшце гэты паход пачаўся. Больш як за месяц да яго я перайшоў ля Бярэсця граніцу і пабраўся сюды, прайшоўшы праз той мой фальварак каля Нясвіжа і Клецка. Бацька, маці і старая жанчына, моя былая нянька, і цяпер благаславілі мяне. Бацька мне сказаў: як толькі Германія знішчыць савецкую дзяржаву на ўсходзе, то Польшча зноў устане. Я не задумаўся, адкуль бацька ведае гэтую праўду, гэтакую праўду, а? І рушыў далей на ўсход. Я абадзяўся па полі і лесе, адзічэў і чакаў. Калі Германія рынулася на ўсход, я калаціўся ад радасці. За гэтую радасць нейкі чалавек на дарозе даў мне жалезам па галаве. Я зваліўся, некалькі тыдняў качаўся каля дарог, баючыся кожнага чалавека, і разам з сабакамі і свіннямі, едучы траву і усялякае паскудства ў ямах і канавах. Мяне апанавала крываўка. Я ляжаў 3 тыдні пад кустамі і вылечыўся голадам. Але лежачы так я захаладзіўся і, мусіць, перанёс запаленне лёгкіх. Дык я пачаў лячыцца сонцам. І вось ужо 3-й дзень, як цягнуўся па крысе, зайсці куды да людзей мне няма як. Мяне могуць забіць, калі дазнаюцца, хто я такі. Але мне цяпер ужо ўсё роўна. Будучыня моя прыйшла. Вось яна якая, як валачашчы сабака, адзін і без нараду, без надзеі і веры. Пазаўчора я яшчэ думаў дабрысці як-небудзь да таго фальварка. Ужо ішоў той бок і напаткаў на дарозе жанчыну адтуль. Яна шукае сваіх дзяцей. Ад яе я дазнаўся, што маю матку немцы спалілі жывую ў доме, а бацьку павесілі перад домам з падазронасці, што яны нібыта кагосьці хавалі. Я спрабаваў прыстаць да немцаў, якім я ўжо зрабіў сваю справу. Але ж я не немец і не паляк, а тутэйшы з-пад Клецка. У душы ў мяне так жа пуста, як і ў кішэнях. За плячыма ў мяне ганьба.
а перад вачыма пустэча. Немцы мяне страляць хацелі. Я ледзьве выратаваўся. Бо ты, абазваўся Сымон Ракуцька, па-сабачы спадзяваўся на сваё шчасце. Няхай бы ты зерне сеяў і хлеб жаў. А то ты бачыў сваю радасць у тым, што нехта пойдзе, як ты кажаш, на ўсход чалавечыя косці трушчыць і кроў ліць. Як свет стаіць, то яшчэ не было вядома, каб на нянавісці вырасла шчасце, а радасць на чужой бядзе. Ды куды ты цяпер маеш ісці? Запытаўся Тамаш. А ці ведаеш ты, што калі разабрацца, то я сам павінен быў бы табе адразу галаву зняць за тое, што я вырас бесправам чалавекам звацца на сваёй роднай зямлі. Акаловіч змоўчаў, а пасля адказаў: куды маю ісці? Мне цяпер трэба, каб хто павёў мяне за руку, але ў мяне ажывае і ўжо гарыць прага расквітацца з Палівоцкім. Ён згубіў мяне, і не толькі мяне аднаго. Ён пацягнуў на гэтую сцежку. А Палівоцкі хіба чуцён дзе? Ажывіўся Сымон Ракуцька. Палівоцкі, начальнік акругі. І цяпер бывае часта ў тым сваім маёнтку, які калісьці прагуляў карты, калі мяне яшчэ на свеце не было. Я спатыкаў тут нашых, а яны ведаюць. Гэты маёнтак тут, на гэтай самай дарозе. Мне казалі, там ідуць радзей хваёвыя лясы. Маёнтак захаваўся цалкам, дом, паркі, сады і ўся будоўля. Але пакуль Палівоцкі ўспомніў пра маёнтак, ваенны начальнік акругі абгледзеў яго і хоча сабе прысвоіць. Палівоцкі жыве ў маёнтку і спрачаецца з ваенным немцам. Але куды ты ідзеш? Ледь не крыкнуў Тамаш. Я? Іду ў той маёнтак. Можа, мне там пашанцуе расквітацца з Палівоцкім. А тады што? А тады куды закіне ветер, або хоць конец. А дзе табе жалезам галаву растаўклі? У вялікім скрыжаванні. Ты там доўга быў? Я там перабыў усе свае хваробы. Што там чуваць? Каго ты там баяўся? Немцаў баяўся. Ім стараўся на вочы не трапляцца. Яны і слухаць не хацелі, што я ім служыў. Тамашніх людзей баяўся. Там нейкі Лукашевіч чуцён. Якраз на вялікім скрыжаванні, калі я яшчэ ў тым баку быў, ён напаў на цэлую калону нямецкіх грузавых машын. І ўсе яны там на дарозе і асталіся. Я дрыжаў, каб і яны мяне не ўбачылі дзе.
Ось я, як голы, тут перад вами. Я нічога не ўтаіў і нічога не выдумаў. Я даўно ўжо так не еў, як цяпер з вашых рук. У цябе зброя ёсць? А ніякае. А чым жа ты з палівоцкім квітацца будзеш? Я там, на месцы, што-небудзь прыдумаю. А так мне смелей ісці. Выверні кішэні і пакажы пазухі. Добра, добра. Ось так. А цяпер скажы, як на споведзі. Уночы не ўцячэш, калі цябе не вартаваць. А куды мне ад вас уцякаць? Ну дык кладзіся на траву і спі, бо ўжо вечар нахапіўся. Яшчэ пакуль сонца зойдзе, можаш выспацца. Акаловіч скруціўся ў жмут і стаў густа дыхаць у ствол паваленага дрэва. Бліжэй к дарозе лёг Тамаш. Сымон Ракуцька прыпёрся плячыма да бярозы і задрамаў. Ноч прайшла як адзін момант. Першы прахапіўся Сымон Ракуцька і штурхануў Тамаша. «Пакідаю яго табе», — сказаў Тамаш да бацькі, паказваючы на соннага Акаловіча. «Каб ён нам не нашкодзіў». Яны абняліся і пацалаваліся, і Тамаш адразу рушыў у дарогу. Ракуцька штурхануў Акаловіча. Той заварушыўся і ўстаў, нейкі занадта рухавы. «Мне трэба ісці зараз», — сказаў Ракуцька. «І я пайду», — абазваўся Акаловіч. «Куды?» «Я з'яўлюся да Палівоцкага і вазьму яго за горла». «Ад чаго ты такі трапяткі сёння стаў? Учора ты быў вялы, як п'яўка. Мне сёння лягчэй, і на душы лягчэй, калі я скінуў з яе камень гаворкаю з вами. Мне можна ісці? Пачакай, пачакай. Я цябе павінен тут раней прыкончыць. А ты сабе ідзі куды хочаш. Это ж і ты абкрадаў мяне, калі ад мяне ўкралі маіх дзяцей. Сымон Ракуцька дастаў з-пад жакеткі рэвальвер. Акаловіч пабялеў і астаўся стаяць. Ракуцька прыгнуўся ў куст, развязаў торбу. На! І ты жуй, выварак чартоўскі. Сонца яшчэ не дайшло да паўдня, як Акаловіч папрасіўся ў Ракуцькі, каб той дазволіў яму ляжаць. Ракуцька кіўнуў галавой. Акаловіч быў, мусіць, вельмі абыякавы да свайго стану, бо як толькі лёг, адразу заснуў, зноў носам у ствол паваленага дрэва. Ракуцька паглядзеў на яго, сеў каля свае торбы. Чалавек, які доўга быў толькі сам з сабою, можа мець прывычку гаварыць сам сабе. Сымон Ракуцька мыляў губамі і шаптаў сабе пад нос. Як сонца ніжэй сплыве, пайду ў дарогу, каб ісці да позняй ночы. А што з гэтым безгалоўным прайдзісветам рабіць? Перуны яго ведаюць. Можа, застрэліць падлу? Ракуцька абмацаў свой рэвальвер
і ўбачыў, што Акаловіч спіць, як уліплы ў зямлю. Ракуцька паглыбіўся ў свае думкі, сцішыўся. Лёгкая дрымота агарнула яго, а пасля ён і прыснуў трохі. І, можа, нават больш, як трохі, бо, прахапіўшыся, убачыў, што сонца ўжо куды ніжэй стаяла. Шпарка ўстаў ён і з раптоўнай трывогай убачыў, што торбы з хлебам каля яго не было. Машынальна кінуў ён вачыма да паваленага дрэва. Ніякага там Акаловіча таксама не было. Адно прымятая трава сведчыла, што на ёй ляжаў чалавек. Ракуцька ўтрупянеў. Азірнуўшыся на ўсе бакі, ён у момант сабраўся ў сваю дарогу. Месца гэтае асталося пустое і аставалася так, можа, больш за тыдзень. За гэтыя дні з бярозы нападала на дарогу многа жоўтых лісткоў. Кожны раз надвечар, калі яснае сонца перад захадам сваім прабівалася праз вершаліны лесу і свяціла на дарогу, жоўтае лісце вельмі яскрава выбівалася з зялёнага колеру травы. Аднойчы ў гэты час дня да гэтага месца падышоў Нявада. Ішоў ён роўнаю размеранаю хадою, і адзежа на ім, той самы выцерты плашч і ўсё іншае, абтрапалася, абшморгалася аб зямлю і траву. У вялікай адзіноце ён стаяў пасярод дарогі над жоўтым лісцем і некалькі разоў уздыхнуў. Божа мой, Божа! Восень! Пасля той жа ранейшай паходкай рушыў далей і скрыўся ў прыдарожных дрэвах. Яшчэ праз колькі дзён гэтай лясной дарогай прайшлі два нямецкія танкі і густа абстралялі лес паабапал дарогі. А пасля гэтага назаўтра тут праехалі 4 грузавікі, паўнюткія нямецкімі аўтаматчыкамі. Следам за грузавікамі ішла лёгкая машына. У ёй сядзеў нямецкі афіцэр узросту сярэдняга і такой жа афіцэрскай годнасці. Аўтаматчыкі таксама абстралялі лес паабапал дарогі. Пасля гэтага яны праскочылі праз лес назад і паімчаліся шляхам на захад. Даехаўшы да вялікага скрыжавання, яны выкіраваліся на шашу і спыніліся на абочыне. Афіцэр закамандаваў чакаць, салдаты паселі на адкосах, гаварылі, смяяліся і курылі. У той жа самы дзень ранішнім цягніком з захаду ў Баранавічы прыехала пара пажылых немцаў. Ён і яна. Яна яго называла Густавам, а ён яе Гертрудай. Кожнаму з іх было год пад 60. Паважна гэтая пара выйшла на пляц перад ганкам Баранавіцкага вакзала, і ён некалькі разоў пільна азірнуўся, а да яго ўжо ішоў з роўнай выпраўкай плячысты і разам з тым тонкі ў стане з вясёлым тварам і, здаецца, вельмі жыццярадасны чалавек у вайсковай форме. Але, можа, ён і не быў чыстым вайскоўцам, бо некалькі чалавек цывільных чыноўнікаў абкружвала яго. Ішла за ім і вайсковая ахова, салдаты з аўтаматамі і з іншаю зброяй. Гэта быў нейкі паважны чын. З усяго было відаць.
Ён подбегам падышоў да таго, каго Гертруда звала Густавам, і яны абняліся, пацалаваліся. Сама Гертруда з роўнай усмешкай на сціснутых губах абняла санавітага чалавека і назвала яго таксама Густавам. А той адказаў старой жанчыне доўгім пацалункам і пад руку падвёў яе да машыны, што стаялі з левага боку ад ганка. Ён пасадзіў Гертруду і Густава в адну з машын, побач шафёра сеў аўтаматчык. Сам ён з двума аўтаматчыкамі сеў у другую машыну. Гэтыя дзве машыны пайшлі следам за 3 грузавікамі з салдатамі, а за імі пайшлі яшчэ 3 грузавікі з салдатамі. Так усе гэтыя паязджане выехалі з Баранавіч на Сіняўку і далей проста імчаліся па маскоўска-варшаўскай шашы на ўсход. Ехалі яны доўга без перапынку і толькі спыніліся на вялікім скрыжаванні. Пакуль шафёры правяралі машыны і надзімалі шыны, Густаў старэйшы высунуўся з машыны і углядаўся у вялікае дрэва. На твары яго ляжала пячаць здзіўлення, напружання думак і як бы смутку. Але пасля твар яго запаланіла рыса ўпэўненасці, спакою і разам з тым цікаўнасці і халоднай разважлівасці. Было падобна, што на яго найшло многа жыццярадаснай самаўпэўненасці ад санавітага Густава маладзейшага, які ў гэты час праходжваўся па шашы, а пасля падышоў да старэйшага Густава. Зноў, як на баранавіцкім вакзале, пачулася паміж імі нямецкая мова. Маладзейшы Густаў гаварыў так, быццам захлёбваўся. Старэйшы гаварыў спакайней. Ён выказаў думку, што яго агортвае неспакой душы і што яго мучыць трывожнае ўражанне, што ён ужо калісьці бачыў гэтае дрэва. Як страшны кашмар пануе ў ім над усім выразнае ўяўленне гэтага велічэзнага дрэва. Больш таго, нават дома ў Германіі праз добрыя 20 год часта яго душылі начамі цяжкія сны, і ў кожным сне заўсёды над усім хаатычным і кашмарным узвышалася гэтае дрэва, і ў той нават сук з палявым каршачком на ім. Божа, як усё выразна, дакладна і ясна. Он жа на суку сапраўды сядзіць каршачок. Стары Густаў аж уздрыгануўся. Гертруда хапіла яго за руку і сама скаланулася. Густаў маладзейшы стаў прыбянтэжаны. Нічога дзіўнага няма, сказаў ён, каб падбадзёрыць і падвесяліць старога. Бывае, што сны што-небудзь такое пакінуць у галаве, і пасля, здаецца, сны яшчэ не даследаваны навукай. Не, адказаў Густаў старэйшы, гэтае дрэва я сапраўды ўжо раз бачыў. На гэтым самым скрыжаванні дарог я тады упаў хворы, калі ў тую вайну мяне расейскі салдат вёў у палон. Божа мой, зноў лёс прывёў мяне сюды.
Гертруда ўздрыганулася, прыліпла да пляча свайго Густава, губы ў яе дрыжэлі, і голас перарываўся. Я ведаю, чаму мы до конца дарогі не едзем цягніком. Перасядалі ў машыну. На цягнікі нападаюць невядомыя. Няма нічога дзіўнага, сказаў стары Густаў. Цяпер вайна, а мы ў заваяванай краіне. Ты ж бачыш, што на машыне нас ахоўваюць грузавікі з салдатамі. Ты баішся, што я зноў пачну нашу старую спрэчку? Дык ведай, больш я ніводным словам не папікну цябе, але доўга тут не буду. І назад у Германію паеду. Заваяваную краіну павінны асвойваць салдаты, а не жанчыны. Куды ты вязеш мяне? Яна ўжо гатова была плакаць. Густаў выйшаў з цярплівасці, ён схмурнеў і прагаварыў: ты немка, ці ты не дачка вялікай Германіі? А ты? Аж затрэслася яна. Хіба заўсёды быў немцам? Нават у лепшыя маладыя годы ты размякнуць мог, як гліна, і аддаваў чужаземцам і ворагам Германіі тое, што павінен быў бы прынесці ў Германію. А ты мяне падпікаеш? Тады б мы не шукалі шчасця ў гэтай невядомасці, а мелі б шчасце дома. Стары Густаў аж пазелянеў і сціснуў зубы. Маладзейшы Густаў сказаў да Гертруды: мама, мы заваявалі гэтую краіну вялікай Германіі. Праз 50, праз 100, праз 200 год тут стане карэнная Германія. І не трэба ператвараць наша падарожжа ў дакляраваную нам лёсам зямлю, у падарожжа вечных валаводнікаў, якія едуць сюда. Сын мой, але ж мне страшно. Мы не можам ехаць без такой моцнай аховы. Это нічога. Яшчэ месяц, яшчэ 2, і ўсё войдзе ў норму. Тут жывуць не людзі, а казюлі з нявольніцкай псіхалогіяй. Яны створаны, каб быць слугамі. Павесь над іхнімі галовамі меч, дык яны адразу веруюць, што гэта не меч над імі, які кожны момант можа загубіць іх, а што гэта вісіць найвялікшая справядлівасць усей светабудовы, і пачнуць з удзячнасцю лізаць боты у таго, хто павесіў над імі гэты меч. Вось хто насяляе гэтую зямлю. Так што ты, бацька, сапраўды тады дарэмна быў перад імі, паддаўся парыву радасці і не захаваў да канца сваю нямецкую вытрыманасць. Хіба хто калі будзе дзякаваць курыцу за тое, што яна глынула муху, якая кусала цябе? Ад курыцы бяруць яйкі, і ні за што яе не дзякуюць. А ты да таго быў страціў сваю нямецкасць, што аддаў ім здабытае на вайне. Чаму? А толькі з-за таго, што заварушылася душа. Германію зробіш вялікай не душой, а жалезам. Відаць было, што Густаў маладзейшы ніяк не мог забыцца на нейкую памылку, зробленую калісьці Густавам старэйшым. Як бы там ні было, але гэтым самым ён давёў да спакою Гертруду.
Яна больш не скардзілася і не сціскала губы, а з цікаўнасцю пачала паглядаць на абапал дарогі. Машыны і грузавікі з салдатамі рушылі далей. Яны пакінулі за сабой вялікае скрыжаванне, з'ехаўшы на шлях кірункам туды, куды раней пайшоў бы Сымон Ракуцька, калі следам за ім гналася вайна. Так што праз малы час машыны, едучы бесперапынна, нікуды нідзе не зварочваючы са шляху, уехалі ў лес і неўзабаве апынуліся ў тым месцы, дзе не вельмі даўно Акаловіч спавядаўся Сымону і Тамашу Ракуцькам, і дзе праходзіў кудысьці да свае мэты стары Нявада. І цяпер было ціхае гэтае месца. Толькі машыны парушылі яго спакой. Бяроза ўсё так жа кідала на вецер жоўтыя свае лісты, іх ужо было многа на дарозе і ў траве, сонца асвятляла іх, птушкі пырхалі крыллем над гэтым месцам і цягнула пахам прыгрэтай сонцам травы і смалы. Стары Густаў і Гертруда высунуліся з машыны тварамі і аглядалі дрэвы і зямлю. О, колькі гною! Прыйшоў захапленне Густаў. Колькі гектар зямлі можна ўгнаіць лісцем сотні такіх бяроз? Я думаю, што нямала гектар, адказала Гертруда, і паміж імі зноў сталявалася згода. Машыны неўзабаве зніклі з гэтага месца, і зноў тут стала ціха. Змрокам таго дня на гэтым месцы зноў з'явіўся Сымон Ракуцька. І не адзін. З таго самага боку, адкуль шляхам праз лес праехалі нямецкія машыны, ён вёў за сабою многа людзей. Усіх было, можа, крыху менш як 150. Яны ішлі ўсе адзіным гуртам, калі сабраліся на гэтай лясной дарозе. Збіраліся яны яшчэ з учарашняга дня на Прылессі, і некаторыя з іх бачылі тут нямецкія і танкі, і машыны. Адзін за адным яны ішлі, расцягнуўшыся бадай што на кіламетр. Самы пярэдні ішоў Сымон Ракуцька. Далей вялікай бярозы на шляху праз лес ён не пайшоў. З сярэдзіны ланцуга выйшаў бок Кастусь Лукашевіч у той жа самай рудой жакетцы і ботах, як тады апошні раз гаварыў з Нявадам. Усё людзі збочылі з дарогі ў лес, спускаючы з плеч свае аўтаматы і вінтоўкі. На дарозе пасталі вартавыя. Кастусь Лукашевіч і Сымон Ракуцька селі на ствол таго самага паваленага дрэва і доўга так сядзелі моўчкі. Ужо і зоры высветілі, а яны ўсё сядзелі і маўчалі. Дык ты ляж і спі, а я павартую цябе, сказаў Ракуцька. Я не засну. Лепш ты спі. А калі Тамаш раптам гук падасць, толькі я адзін пазнаю яго. Зноў, можа, з гадзіну яны маўчалі. Дык я сам не свой без перадыху явіўся дадому, задудукаў раптам Сымон Ракуцька. Толькі бачу, 2 машыны стаяць пасярод вуліцы. Лізавета ўжо, думаю, даўно дома. Уляцеў у двор.
аж спатыкае мяне вачыма жонка. Стаіць бедная пасярод двара, белая як палатно. Я ткнуўся ў сенцы і аслупянеў. Там у мяне поўнае вешала адзежы вісела. Гэта я запасіў яшчэ дзецям, калі яны гадаваліся без мяне па той бок тае граніцы, каб мой смак да яе 100 год трымцеў у варшаўскім горле. Дык стаіць пад тым вешалам немец і абчышчае яго. Знімае боты, чаравікі, хусткі, сукенкі, нагавіцы, паясы, рубашкі і кашулі, і ўсё тохціць у чамадан. Божа, літасці вы, тады укралі дзяцей, а гэта зноў з'явіўся зладзюга. Самую памяць аб 20 маіх гадах, калі я дзяцей чакаў, крадзе. Парадкуецца, гаспадарыць. Колькі ж на свеце гэтых зладзеяў на маю шыю. Ні ў маладосці, ні ў старасці няма ад іх ратунку. Я яшчэ нічога не ведаю, што ў мяне ў хаце робіцца. Як хаплю я немца ззаду за карак, і як тузяну к сабе, дык ён, як тая падла, валіцца на мяне. Я яго штурхану ад сябе. Ён носам у падлогу, як зараве. Бог даў шчасце, што я паспеў падняць жорнаў камень і накрыць ім нямецкую галаву. Так што не разабраць стала, ці была ў немца галава, ці так толькі гэтая крывавая каша. Паспеў яшчэ я заўважыць, як дрыгнулі нямецкія ногі і апруцянелі навек. «Уцякай!» – закрычала жонка. Я даў ходу на вуліцу, аж бачу праз адчыненае акно, што ў мяне ў хаце поўнае застолле немцаў. І хапаюць з лавы зброю, а мой Тамаш замкнуў знадворку сенечныя дзверы і да мяне бяжыць з нямецкім аўтаматам. Мы з ім цераз вуліцу і ў сад, і адтуль бачым, што яе, жонку, гоняць па вуліцы і страляюць па ёй. Яна ўпала. Мы з Тамашом пабеглі да яе, дык і па нас страляюць. Тамаш як сыпане з аўтамата. Немцы змоўклі, але іх набегла зноў як плоймы. У Тамаша не было больш набояў у аўтамат. Так ён і сеў макам. Адным словам, жонку забралі, а па нас стралялі, аж пакуль мы не адкаціліся за крайнюю хату. З палавіну нашага пасёлка і жонку маю пагналі ў лагер, а мы з Тамашом разам з усімі. Ну, Тамаш хлопец бывалы і камандаваць на вайне ўмее, а пра Лізавету што? А Бог жа яе ведае, а нічагуткі, ніякага слыху, думай, што хочаш. Больш я і не бачыў яе. І ў цябе ж, кажаш, дачка малая, Ліза. Адкуль ты ведаеш, што яна ў лагеры? Я, напэўна, не ведаю. Зноў Сымон Ракуцька і Кастусь Лукашевіч змоўклі на доўгі час. Неба на ўсходзе пачынала шарэць, зоры цьмелі. Ці так даўно я глядзеў на зоры, калі шукаў яшчэ сабе дарогі на ўсё жыццё. Всё прайшло як адзін дзень. І зноў, як прыйшлося. Лізачка, дачушка.
Кастусь Лукашевіч устаў і закурыў. Ён і Ракуцька яшчэ цэлыя суткі так прагутарылі тут. Пасля кожнай гаворкі даючы па гадзіне маўчання. А яшчэ цераз дзень тут з'явіўся Тамаш і з ім людзі. Усе аставаліся тут яшчэ нешта з паўтыдня. Цяпер успамінаюць, што ў тыя дні Сымон Ракуцька многа бываў на людзях і любіў слухаць, калі хто што расказваў. Тамаш мала быў відзён. Кастусь жа Лукашевіч быў вельмі задумёны, бадай што сумны. В апошнюю ноч перад выхадам адсюль з'явілася тут Волька. Яна нашмат змянілася з таго, калі пакінула Сумлечы. Здавалася, што яна стала вышэйшай ростам, рысы твару яе сталі вострымі. Яна была ў мужчынскай жакетцы з саматканага сукна, рукі трымала ў кішэнях. Некалькі гадзін да раніцы яна праседзела з Кастусём на паваленым дрэве, і скарга прорывалася ў яе голасе. Яна доўга расказвала Кастусю, як тыдняў 2 хадзіла наводдалек па лясах і полі там, пад лагерам. І як нарэшце выбрала зручнасць падысці да лагернай агароджы недзе на вярсту. Там было торфяное балото, праз якое цякла павольна ржавая рачулка. Я ляжала ў чорным куп'і некалькі дзён. Раз на дзень да той рачулкі нявольнікі з лагера з'яўляліся па воду. Саматугам яны кацілі бочку на колах. Вартавы немец не ішоў следам за імі, а садзіўся са сваім аўтаматам на купіну і зводдалеку сачыў за людзьмі. Адзін раз я падпаўзла да самай рачулкі, і калі яны ўжо налілі ў бочку вады і пхалі яе назад, я запытала ў іх, ці няма там у лагеры Лізы, прозвішча Лукашевіч. Маладая жанчына з распушчанымі валасамі адагнулася ад бочкі і сказала, што нейкая Ліза ёсць і ўжо даўно ляжыць каля слупа ад агароджы, хворая на крываўку. А колькі год можа быць гэтай Лізе? Запытала я. Але немец там крыкнуў, і людзі наляглі на бочку. Можа, гэта і яна даўно ляжыць. Вельмі доўга яны маўчалі. Канчалася ноч. Волька раптам ткнулася тварам у Кастусёва плячо і зарыдала. Нашто цябе благі лёс прывёў тады да мяне, калі я была малая? Божа, якая пакута! Кастусь запытаў: «Дык дзе ж бацька?» «Не ведаю, дзе бацька. Знік. Я яшчэ раз вярнулася была ў хату. Пуста. Павукі, адбітыя ад дошчак, акно заплятаюць». Як прайшоў дзень і сцямнела, гэтае месца зноў стала пустое. Ні голасу, ні шоргату. Стала поўная цішыня. І ветру не было. Але лісце з бярозы падала ўсю ноч. Так што зранку ўся зямля пад бярозай была выслана жоўталісцем. Але не было каму
цешыцца хараством гэтага малюнка. Тут не было ні душы. Птушкі, што збіраліся зімаваць у лесе, смела садзіліся на паваленае дрэва, і за цэлы дзень ніхто ні разу не спудзіў іх. І тут было скрыжаванне дарог, але малое і своеасаблівае. Хто ведае, чым падтрымліваецца існаванне некаторых глухіх дарог, па якіх мала хто калі ездзіць, і якія ніколі ніхто не правіць і не глядзіць. Але вельмі можа быць, што такая дарога больш бачыла на сабе чалавечага ўтрапення, чым біты шлях. На тым шляху, калі ўпадзе чалавек, яго неўзабаве падымуць. Тут жа ён можа знаходзіцца тыднямі в адзіноце. Малое скрыжаванне было на самым узлессі, кіламетраў за 4 ад паваленага дрэва і вялікай бярозы. Вялікі шлях, што праходзіў праз гэты лес і далёка ад лесу на паўночны захад, на вялікім скрыжаванні скрыжоўваўся з маскоўска-варшаўскай шашою. Тут за лесам перасякаў вельмі вузкую на выгляд толькі палявую дарогу з пяском, ператоўчаным конскімі капытамі на пыл. Перакрыжаванне тут было простым кутам. Калі вялікі грунтавы шлях ішоў з усходняга поўдня на заходнюю поўнач, то скрыжаваная тут з ім дарога злучала заходні поўдзень з поўднем усходнім. Гэтым апошнім кірункам дарога прыводзіла да маскоўска-варшаўскай шашы даволі-такі далёка ад вялікага скрыжавання. Ад лесу ці ад малога скрыжавання да самай шашы дарога ішла паўз невялікія лясы, скрозь узгорыстым полем, спрэс усюды паўз густыя паселішчы. Так што зранку тут на гэтай дарозе льга было часта пачуць пах дыму з хатніх комінаў. Першы ж кірунак вёў дарогу найбольш чыстым полем з чыстымі ж узгоркамі. Мясцовасць тут была вышэйшая, узгорыстасць гусцейшая, і дарога не заўсёды ўздымалася ўгару, а давала кругу. Тут яна абвакольвала вядомую на ўсю ўсходнюю Случчыну Малібашкаву гару паміж заняведамскімі і вераб'ёўскімі лясамі і рэзалася проста у некалькі шырозных тарфяных балот. Кіламетраў за 40 з гэтага боку да малога скрыжавання пры гэтай дарозе ляжаў у полі вялікі, як гара, камень дзіўнай формы і не менш дзіўнымі на ім слядамі мінуўшчыны. Камень меў трохкутную форму, як бы палавіну куба, разрэзанага напалам ад аднаго рога да другога і ўбітага ў зямлю адным рабром сваім. Так што было падобна, што гэта каменны зуб увязіўся ў зямлю, а здалёк здавалася, што гэта нешта нейкае стаіць на адной назе. Камень гэтакі высокі,
што пад ім мог стаяць чалавек, крыху прыгнуўшыся, і мог такім парадкам закрыцца зверху і ад бомбы, і ад дажджу. Верх каменя быў пляскаты, і бадай што правільны чатырохкутнік, быццам дошка стола. Нага гэтага каменя абрасла імхом, верх жа аставаўся зусім чыстым. Узлезці наверх гэтага каменя было вельмі цяжка. Малыя пастушкі, найпервейшыя лазуны, станавіліся пры камені адзін на аднаго і верхняга падсаджвалі. Ды то мала каторы мог задержацца, вісючы на руках, і не ўпасці на зямлю. На сподняй старане каменя, пад якой чалавек мог хавацца ад якой-небудзь прыгоды, немаведама кім і калі быў выразаны рысунак тонкімі і неглыбокімі рысамі, але вельмі выразны. Рысунак не быў удалы, тым больш не быў нават блізак да мастацтва. Гэта была вельмі недакладная зарысоўка, і калі добра і доўга прыглядацца да яе, то тады рысунак праступаў выразней. З напятага добра лука страла прыцэлена ў галаву аднарогага быка. Ці гэты рысунак нарадзіўся сваім замыслам у быце тае самае асобы, што пакінула яго тут, ці гэта была проста стылізацыя? Цяжка сказаць. У кожным разе рысунак быў старадаўнім. Это відно было з таго, што некаторыя рысы яго даволі такі прыцерліся. Гэты камень называўся ў гэтых мясцовасцях сухі дзюб. І не толькі ў гэтых мясцовасцях. Вельмі далёка адтуль, кіламетраў, напэўна, не менш як 70, у леньках пад самым Грэскам. Я чуў, як жанчына сказала свайму малому, які нешта насваволіў: «Ідзі з разгону вытніся лбом аб сухі дзюб». Паўз гэты сухі дзюб дарога ідзе далей роўнай лініяй да свае завіліны, а там, раздвоеная на вілы, адным рогам ідзе на тую самую перабродскую злыбяду, дзе, як казаў Сымону Ракуцьку Тамаш, немцы зрабілі канцэнтрацыйны лагер. А другім рогам дарога даходзіць да вялікай сялібы, якая займае шырокі абшар у чыстым полі. Ад усяго тут павявае старадаўшчынай. Да рэвалюцыі гэта быў маёнтак тутэйшага зямельнага магната. Двухпавярховы дом стаяў белым паўкругам, у якім расло больш як паўсотні старых дрэў всялякіх парод. Два сады яшчэ захаваліся паабапал дома. Яблыні і грушы ўжо дупляваліся, але яшчэ садавіна адцягвала ўніз іх голля. Незаўважна стары сад пераходзіў у зону маладых дрэўцаў. Гэты малады сад быў пасаджан год 7 таму і займаў гектар, не менш 20. На зялёным паплаўцы за гэтым садам стаялі будынкі дробнага з выгляду заводзіка, віннага браварца, дзе выраблялася яблычнае віно і гатавалася павідла. За поплавам былі 2 вуліцы новых хат і дамкоў з жоўтымі шуфлядамі і шалёўкай вокон, з кветнікамі ад вуліцы і вяндлярнямі на агародах. З усяго было відно, што тут будоўля дайшла да свайго завяршэння апошнімі гадамі.
У гэты час ранняй восені, калі непадалёку ад малога скрыжавання бяроза сыпала на лясную дарогу жоўтае лісце, тут на поплаве каля віннага завода хадзіла на пашы чарада кароў, у кожнай з якіх вымя адвісала ніжэй каленных суставаў. У двухпавярховым доме пахло фарбаю і мытаю падлогаю. Вокны былі адчынены, і пад імі ляжалі на двары зграможджаныя разам абы-як школьныя парты і сталы, шафы, чорныя дошкі для пісання мелам. Всё гэта было перасыпана і перашпаклёвана кнігамі, некалькі разоў перамыта дажджамі і бесперапынна прысыпалася пылам з навакольнага поля. Было яшчэ невялікае дапаўненне да агульнага малюнка. Некаторыя хаты стаялі з павыбіванымі вокнамі і знятымі з крукоў сенечнымі дзвярыма, а паміж дрэў перад двухпавярховым домам пахаджваў нямецкі паліцай. Відаць, нейкі тутэйшы хамула з падстрыжанымі вусамі. З другой стороны дома стаялі грузавікі і лёгкая машына, і два нямецкія салдаты мылі яе. Невядома, які гэта быў дзень пасля таго, як Гертруду і старога Густава малады Густаў спаткаў на баранавіцкім вакзале. Але гэта было, праз нядоўгі час пасля таго. У адным з пакояў двухпавярховага дома сядзела за сталом Гертруда, і цераз стол насупроць яе той сярэдні афіцэр, што камандаваў салдатамі, калі яны ахоўвалі маладзейшага Густава ў Баранавічах і па дарозе і абстрэльвалі лес паабапал дарогі. Вельмі можа быць, што яны заседзеліся пасля абеду, бо на стале былі ласункі, а час хіліўся на вечар. Я стаў за гэты час вашым блізкім чалавекам, і мне яшчэ доўга прыйдзецца ахоўваць вас, сказаў афіцэр. Тут шчаслівая выпадковасць. Недалёка адгэтуль канцэнтрацыйны лагер, каля якога стаіць вялікая часць канвою і варты. Я са сваімі салдатамі належу да гэтай часці. Так што адначасна мы ахоўваем і вас, і лагер. Вам тут смела можна жыць і працаваць. Гэта не выпадкова, сказала Гертруда. Наш Густаў, калі выбіраў месца для лагера, сумысле падумаў аб блізасці да гэтага маёнтка. Тут жа яшчэ адно. Маёнтак вялікі, а тутэйшых людзей асталося мала. Дзе яны падзеліся, невядома. Хаты пустуюць. Яны паразыходзіліся па лясах і пасталі бандытамі. Дык у першыя гады, пакуль вайна, маёнтак будзе трымацца на рабоце забраных у лагер. Тым больш я тут доўга буду. І я так думаю. Учора, калі мылі падлогу, адна дзеўка так на мяне паглядзела, што я пакінула верыць майму сыну, які кажа, што над тутэйшым народам трэба павесіць меч. І ён уверуе, што гэта тая праўда, да якой ён сам павінен імкнуцца. Боже мой, я не думала, што мне ў мае гады прыйдзецца быць так далёка ад Германіі і перажываць такую трывогу. Всё жыццё мы марылі мець маёнтак у самой Германіі. Дзіўна сказаць, але мой Густаў на тую яшчэ першую вайну
пайшоў ахвотна, ён быў радавы, мы былі арандатарамі. На той вайне ён меў ужо каштоўнасцей на цэлы маёнтак. Але ён, невытрыманы чалавек. У хваробе ён даў дурную волю сваім пачуццям і аддаў, чорт ведае каму, вялікае багацце. Праз усё жыццё я казала яму, што ён зрабіў злачынства перад Германіяй. Ён гэта і сам разумеў. Ён праклінаў той свой душэўны парыў. Калі з'явілася вучэнне фюрэра аб заваёве Германіяй свету, ён быў адным з тых першых, што ўбачылі тут адлюстраванне сваіх асабістых думак. Это ўжо не быў парыў. Наш Густаў з маладых год пачаў рыхтавацца да змагання за ўвесь свет для Германіі. Всё прайшло як сон. Божа, наш Густаў не будзе арандатарам. Але чаму я сама не свая? Наш маёнтак не ў Германіі, а так далёка. Мы яшчэ не прычакаем, пакуль тут стане карэнная Германія. Яна падышла да акна і стала глядзець у яго. Відно было поле, вялікі абшар з рэдкімі дрэвамі, і на даляглядзе сінія істужкі лясоў. Відно было з другога паверха, як в адным месцы сыходзяцца ў вузел палявыя дарогі, і непадалёку відно у лагчыне мястэчка. Гертруда яшчэ не асвойталася тут. Яна не ведала ні назваў, ні імёнаў, не трымала ў памяці яшчэ аніводнага твару сярод тутэйшых людзей. Часамі смутак сціскаў ёй грудзі. Як вялікага свята яна заўсёды чакала тых дзён, калі прыязджаў сюды Густаў, яе сын і ваенны начальнік тутэйшай акругі. Ён заязджаў сюды даволі часта. Ён ведаў трывогі і сум свае маці, ён быў ёй добрым і ласкавым сынам. Гэта быў дзейны чалавек і практычны работнік. У яго акрузе былі 4 канцэнтрацыйныя лагеры, і ён сам займаўся імі. Дзеля іх ён нават зрабіў змены ў агульным для лагера рэжыме. Туды, пад вялікае скрыжаванне, былі напады на гарнізоны і транспарты. Тут жа было чамусьці спакойна, і вышэйшае начальство лічыла гэта заслугай Густава Шрэдера. І ён, ніколі нічым не выхваляючыся, чакаў таго часу, калі стане на паўкрока бліжэй да свайго фюрэра. Ён да таго любіў дакладнасць і завяршэнне ўсялякай справы, што 2 разы сам прыязджаў у лагер на Перабродскай злыбедзе і на свае вочы бачыў, як на зямлі ляжаць людзі каля агароджы і навокал бочкі на колах. Што ж да яго маці, то яна нават і ўяўлення не мела, што гэта такое канцэнтрацыйны лагер. Яна толькі ведала тую праўдзівую сапраўднасць, што там многа людзей, якія робяць сялякую работу, калі іх на гэта выганяць. Перабродскі канцэнтрацыйны лагер меў такі выгляд. Это было месца поблізу тарфянога балота з куп'ём і наводдалек ад невялікага лесу, а з 2 бакоў было поле. Вялікая прастора была абгароджана калючым дротам,
Навокал гэтай агароджы стаялі вартавыя салдаты. В адным месцы ад поля, праз якое тут жа праходзіла дарога, на метраў 20 агароджы не было. І гэта было штосьці накшталт уезду і ўваходу у лагер. Тут не было аніякага будынка, і толькі на полі за агароджай стаяў барак з дошак, дзе жылі салдаты, і адкуль проста з парога ішла пратаптаная сцежка ў дробнае мястэчка, схаванае тут жа ў лагчыне. У сярэдзіне агароджы трава была вытаптана, а больш як на палавіне плошчы засыпана пяском. Невядома дзеля чаго. Гэта было распараджэнне самога начальніка акругі Густава Шрэдара маладзейшага. Некалькі тыдняў забраныя ў лагер людзі насілі на сабе ў торбах, хустках і ў дапасаванай да гэтага сваёй адзежы пясок з поля і засыпалі траву быццам бы для гігіенічнасці. Людзей тут было то менш, то больш. Быў момант, калі тут было забраных пад 10 000. Іх усё адпраўлялі кудысьці на работу. Цяпер тут было людзей пад 2000. В агароджы насупраць уезду ў лагер стаяла пустая бочка на колах. Раз на дзень забраныя па чарзе прывозілі сюды ў бочцы ваду з рачулкі і ставілі бочку на гэтае месца. Хто першы дабіваўся, каб хапіць сабе ў бляшанку з-пад кансерваў вады, той мог лічыць сябе шчаслівым. Месца навакол бочкі было, вядома, самым зручным, каб дастаць вады. Таму, хто ўжо раз заняў сабе тут месца, той і не сыходзіў з яго тыднямі, каб захаваць яго за сабою. Тут так было густа людзей, што ляжаць не было месца. Тут людзі толькі сядзелі. Тут былі толькі здаровыя, што мелі сілу, каб заўладаць тут месцам. Хворыя ляжалі на пяску глыбей у разлегласць, хворыя на крываўку асобна, бліжэй да агароджы, аслабелыя, але не хворыя на траве. Ночы цяпер стаялі зорныя і прыхаладалыя, і да самай раніцы чуліся тут моцны шэпт, кашаль, стагнанне, божканне, моцная малітва таго, хто ўжо не верыў у Бога, і моцная знявага Бога з вуснаў таго, хто датуль шчыра верыў у яго. Раніцаю сонца высушвала слабою восенную расу, і над хворымі яшчэ пачыналі раіцца мухі. Чуўся крык і каманда, прыносілі тую вечную па ўсіх турмах, катаргах і арыштных месцах страву, што пры ўсіх уладах і рэжымах завецца баланда. Незалежна ад таго, ці там на вядро вады прыходзіцца бурак ці бульбіна. Все прывыклі ўжо, што той, каго забіралі адсюль на работу, больш сюды не варочаўся. А ці на благое гэта, ці на добрае? Кожнаму нельга было нават і падумаць, а не то, што каб ведаць. Спачатку выгараджаная лагерная плошча была меншая, пасля яе пашырылі, і ад старой агароджы асталося некалькі слупоў без дроту. Прыткнуўшыся галавою да аднаго з гэтых слупоў, тут ужо трэці тыдзень ляжала Лукашевічава Ліза. У сукенцы, якая была раней светлая, цяпер стала
чорная ад зямлі. Асеннія мухі раіліся над ёю, калі прыпякала сонца, а яна ўсё ляжала і ляжала бадай што у бяздум'і. Бяздум'е было яе ратункам, і ішло яно ад вялікай слабасці яе цела. Боль і ныццё, якім сталі ўжо яе звычайнасцю. Калі прыносілі баланду, і ўсе кідаліся да яе з бляшанкамі ад кансерваў, яна нават не паднімала галавы і не бачыла таго страшнага малюнка, калі чалавек, загнаны ў няволю, ў загарадзі, ў натоўп сабе падобных няшчасных, ад якіх адабрана права, самае першапачатковае, патрэбнае нават і некаторым жывёлінам, дзеля сваіх прыродных патрэб пабыць часам у адзіноце. Яна не наглядала, як чалавек тут ператвараўся у жывёліну, а натоўп у чараду. Каля вядра з баландой людзі збівалі адзін аднаго з ног, ратуючыся ад галоднай смерці і хваробы. Тыя, што былі цвярдзейшыя волей, угаворвалі гэтых і словам і крыкам наладзіць сталасць. І пры баландзе, і пры бочцы з вадой заўсёды стаяў шум сотняў галасоў. Спакайнейшыя і вытрыманейшыя аставаліся дзе-небудзь у баку, але затое мала калі баланду і ваду бралі ў рот. Сярод іх нараджаліся думкі і планы аб уцёках, аб змаганні з нямецкай салдатнёй, аб арганізацыі ўсіх дзеля паўстання і масавым уцёку. Да гэтых належала адна высокая жанчына, да жудасці хударлявая з постаці і з твару. Яна была не маладая і не тое, каб старая. Так ёй магло быць год мала менш як 50. Рысы твару строгія і, можа, нават халодныя. Позірк спакойны, маларухавы, ён як бы быў выяўленнем чалавечай упэўнасці, што нічога новага на гэтым старым свеце не ўбачыш. Спачатку і яна кідалася ў натоўп па баланду і ваду, але пасля ўбачыла, што лепш быць галодным, чым з памятымі касцьмі. Тады яна пачала ўгаворваць многіх устанавіць чаргу на баланду і ваду. Пачынанне яе перадалося да іншых, і калі чарга пачала ўстанаўляцца, яна раптам адчула сябе так, што як бы ўжо зачапілася за нейкую справу ці мэту. І гэта вывела яе душу са стану безвер'я, безнадзейнасці і дало ёй сілы лягчэй цярпець сваё існаванне. Так прыйшоў момант, калі яна аднойчы, седзячы в адзіноце на стаптанай траве і выбіраючы адтуль нейкія вядомыя ёй травіны, якія яна ела, загаласіла: «А добры мой, а лепшы за ўсіх мой, а чаму ж ты па мяне не прыходзіш? Хіба ж ты забыўся, як ты нудзеў па мне 20 год, і як дзеці не ведалі, які ты? А я зямлю гарала і азіралася. А можа, ты як-небудзь бачыш мяне? А ці памятаеш ты, як Тамашка наш упаў быў з дрэва і гаварыць не мог?
таго часу яна пачала галасіць кожны дзень, перабіраючы ў сваім галошанні всё сваё жыццё ад дзён свае маладосці, ад той вайны з немцамі да гэтай. І такім парадкам праз яе галошанне все дазналіся, як яна жыла і што было ў яе душы. Што гэта было за жыццё? Выкіданне з хаты, марнаванне маладосці, смутак усталасці, вечнае выгнанне у жыцці на родным месцы. Гэта была жонка Сымона Ракуцькі. Вельмі можа быць, што яе галошанне павяло многіх на расказ аб самім сабе. Адкуль толькі тут не было людзей. Але ў гэтыя дні для Лізы не існавала асоб і твараў, усіх і ўсё. Яна свайго належанага пры слупе месца бачыла як праз туман. Блізкія галасы і далёкія гукі да яе даходзілі аднолькава, як праз сцяну з адзежы і ваты. Бяздум'е ратавала яе ад смутку. Але нарэшце прыйшоў смутак, з'явіўся ўладны і бязлітасны, як і заўсёды ў чалавека, ён быў страшнейшы і цяжэйшы за боль цела, парванага жалезам. Пачаўся ён ад рання яснага дня. Можа, яна пачала перасільваць хваробу, бо могла падняць галаву, калі ў загарадзе пачуўся злітны ў адзін гул гоман. Это чалавек пад 1000 людзей выстройваліся перад выхадам з загарадзі. Іх забіралі на тую невядомую работу. Калі гэты вялікі натоўп рушыў з месца і пачаў скрывацца ў полі, нават праз яго маўчанне чуўся жах няволі. У гэты момант да Лізы падышла Ракуцькава жонка. «Ну як?» — сказала яна. «Ты ўсё ляжала, а сёння сядзіш? Можа, твоя крываўка пакідае цябе?» «Мама!» — сказала Ліза, ведаючы, што гэта не маці. І з гэтага моманту пачаў душыць яе смутак. Ракуцьчиха скаланулася і шпарка адышлася да свайго ранейшага месца, быццам бы хто рваў з яе душу. Магічнае слово «мама» в абедзвюх іх скаланула душу у малое і ў старое. Ракуцьчиха ўпала тварам на пясок і зарыдала. Ліза асталася сядзець нерухома на ўвесь дзень і на ўсю ноч. Так смутак скаваў яе ўсю і яе вочы. Бадай, што суткі яны не сышлі з аднаго пункта дзесьці ў прасторы. Я ў маленстве бачыў, як птушка далася аб тэлеграфны дрот. І скаваная ранамі ў нагах і крыллях канчалася на зямлі пад дротам. У яе вачах маглі змясціцца смутак і скруха ўсяго свету. А які шлях трэба прайсці ад птушкі да чалавека? Лізін позірк змяніўся толькі на рассвітанні пасля той ночы, якая стала апошняй ноччу яе жыцця ў лагеры. Тым самым тыднем, а можа на колькі дзён раней, здушаны смуткам аб Лізе, скрухай небытам,
кашлем стары Нявада падышоў да мэты свайго доўгага падарожжа. Ён ужо даўно, з першых жа дзён, ішоў глухімі сцежкамі, узмешкамі, цаліною, полем і паплавамі. Чым бліжэй ён падыходзіў да месца, да якога так доўга ішоў, тым мацней авалодвала ім пачуццё неспакою і трывогі. Ён гэтулькі пытаўся ў людзей пра гэтае месца, і дзе яно, і хто тут жыве, і хто ім уладае, што ўжо больш і не правяраў свае дарогі, а ішоў ад нейкага свайго чуцця. Хада яго была ўжо цяжкая, павольная, дарога яго скончылася змрокам яснага дня. Ён убачыў перад сабою бялявыя ад рэштак змытай дажджамі вапны, камляватыя ствалы старога саду. Паўз увесь сад быў роў і зарослы травою вал над ім. Ад такой доўгай хады і трывогі ногі яго падгіналіся. Ён сеў на вал над ровам і падумаў: «Божа мой, як далёка да Сумліч!» Сапраўды, ён зайшоў вельмі далёка. Это была нават і не тая акруга, у якой былі Сумліч. І не тая гэта была акруга, начальнікам якой быў маладзейшы Густаў Шрэдэр, і ў якой была цяпер у лагеры Ліза, дзеля якой ён прыйшоў сюды. Ён сядзеў над ровам і не ведаў, як жа пачаць сваю справу. І калі, з кім і дзе таго шукаць тут. Яшчэ не ўмеркла, і постаць яго вельмі выразна вырысоўвалася. Сярэдні год жанчына ішла з кашом яблык, паўзвал над ровам. Спалохалася незнаёмага чалавека і стала абыходзіць яго стараной. Ён яшчэ больш узнепакоіўся, душа яго ныла і трывожылася, і каб ён мог у гэты момант праверыць сам сябе, ён знайшоў бы ў сабе больш безнадзейнасці, чым веры, і больш боязні, чым надзеі. Ён падняў вочы на жанчыну і запытаў: «Ці тутэйшая ты, галубка?» «Ой, дядюхна, хто гэта?» І жанчына пайшла шпарка. Нявада заварушыўся: «Скажы, ці Палівоцкага гэты маёнтак?» «Нашто табе? Хто ты?» Немец павярнуў сюды галаву, стаіць з аўтаматам ля брамы. Яна подбегам пайшла к дому, веранды і балконы якога здалёк вырысоўваліся зялёным сваім колерам на фоне белых сцен. «Калі ты маеш доступ да Палівоцкага, — крыкнуў жанчыне Нявада, — ты накажы яму, што тут сядзіць чалавек, які прынёс яму тое, што ў яго адабралі на той вайне, і чаго ён шукаў праз усё жыццё». Жанчына выслухала, ідучы, і ўжо сапраўды такі пабегла і знікла з вачэй. Нявада рашуча ўстаў і шпарка пайшоў к дому. Нямецкі салдат пераступіў з нагі на нагу і закрычаў нешта на Няваду так, што, здавалася, это ён прагаўкаў цвелячы сабак. Нявада падняў рукі ўгару і стаў на месцы. Мусіць, такі сапраўды тая жанчына мела нейкі доступ ці да самога Палівоцкага, ці да якога-небудзь яго слугі, ці да кухароў, ці пакаёвак. О, нешта вельмі адразу, як толькі Нявада стаў перад салдатам, з дома на ганак выйшлі двое ў паліцэйскай форме. І адзін штосьці сказаў салдату,
а пасля расейскай мовы запытаў у Нявады, трымаючы на губах штосьці падобнае да цікаўнасці і ўсмешкі. «Это ты прынёс тое, чаго шукаюць праз усё жыццё?» «Гэта я», — абазваўся Нявада. «Дык хадзі сюды». Салдат адступіў ад Нявады, і Няваду павялі праз цёмныя, асветленыя свечкамі пакоі калідоры. Многа прайшлі дзвярэй, нарэшце спыніліся ў вялікім пакоі, акно ў якім, высокае і шырокае, было адчынена. Было відно, як на небе патухалі апошнія праменні яснага захаду. Няваду паставілі ў кут каля дзвярэй, пачалі выварочваць яму кішэні, шукаць за пазухай, мацаць па ўсёй яго адзежы. У гэты момант адчыніліся дзверы, тыя, праз якія Нявада яшчэ не праходзіў, і двое людзей выйшлі адтуль. І штосьці ўзбуджана гаворачы па-нямецку, пайшлі поплеч праз пакой да выхада. Тыя, што выварочвалі Нявадавы кішэні, павыцягваліся, як пруты. Адзін з тых двух быў высокі, ўжо стары і ў цывільнай адзежы, другі сярэдні ростам і гадамі і ў форме нямецкага афіцэра. У дзвярах яны паціснулі адзін аднаму рукі, вайсковец выйшаў, а высокі цывільны астаўся. І раптам адбылася дзіўная Няваду з'ява. Яго выпусцілі з рук і пакінулі шукаць у яго чагосьці, а самі зніклі следам за вайсковым, і высокі цывільны вярнуўся ў свой пакой. Нявада астаўся адзін. Ён схілен быў радавацца гэтаму. Адразу ён стаў увішны і рухавы, прыгнуўся і мацнуў месца, дзе ў вопратцы падшэўка сшыта зверхам. Аж у галаве яго закружылася. Яны яшчэ не дайшлі былі да гэтага месца, і тое, што ён нёс па-лівоцкаму, было пры ім. Узбуджаны з наплывам надзеі, ён зазірнуў у акно і ўбачыў, як той вайсковец сеў у машыну, як той салдат, што запыніў быў яго на двары, палез у грузавік, дзе сядзелі больш салдаты. І машыны адразу паехалі. На двары стала адразу пуста, і з-за дрэў чулася, як нехта вучыўся граць на дудцы. Падобна было, што як толькі паехаў азімы салдаты з аўтаматамі, дык тут не асталося ніякай варты. Праўда, два паліцаі падышлі аднекуль, узлеглі грудзьмі на плот і сталі курыць. Але Няваду яны здаваліся чымсьці, як бы не вельмі жорсткім. Яны хоць не гаўкаюць так па-нямецку. Пустэча, цішыня і дудка з-за дрэў запоўнілі час Нявадавага чакання. Так адзін ён стаяў, можа, з паўгадзіны. Зноў трывога і ўтрапенне пачалі авалодваць ім. Раптам адчыніліся дзверы, за якімі знік высокі цывільны, і паліцэйскі выйшаў адтуль, і беларускаю моваю, відаць, быў тутэйшы, сказаў да Нявады: «Гэта ты той самы, што нешта прынёс?» «Я?» — страпянуўся Нявада. «Дык увайдзі, цябе, здаецца, глядзелі і абмацвалі?» «Абмацвалі. Дык ідзі. Ну, ідзі туды». Ён паказаў на дзверы, з якіх сам выйшаў, і сеў на цвёрдае крэсла ў паставе такой, якой ён тут маецца. Ой, маецца сядзець доўга, можа, нават цэлую ноч. Нявада ўвайшоў у наступны пакой і ўбачыў таго самага высокага цывільнага. Ён стаяў пасярод пакоя, заклаўшы за спіну рукі, і нервовы цік перасмыкваў яго губы. «Стой, стой!» — сказаў ён.
як толькі Нявада зрабіў крок ад дзвярэй. Ты быў на той вайне? Быў. Ты аграбіў раненага афіцэра? Не я, а немец. А як той немец трапіў у палон і ляжаў хворы ў маёй хаце, дык за добры догляд пакінуў усё тое маім дзецям. Всё захавалася, як ёсць. Я прынёс пану Паліводскаму. Это я, Паліводскі, сказаў высокі. Няваду быццам праняло электрычным токам. Перад ім стаяў стары чалавек, хударлявы, з тварам такім, што, здавалася, да яго прысохла вечнае чаканне. Нявада зрабіў рух да акна, дзе святлей, і загарнуў сподам наверх крысо свае вопраткі. Паліводскі не спускаў з яго вачэй, губы яго перасмыкваліся часцей, ужо дробна і без перастанку. Было маўчанне і цішыня. Угнуты Нявада пацягнуў за канец суровыя ніткі, і пачуўся сухі трэск. Насупраць акна льга было ўбачыць, як з таго месца вопраткі, дзе рванулася нітка, пайшоў пыл. Не адгінаючыся, Нявада ўсадзіў пальцы пад адпораную падшэўку і абмацваў там. Тут пачуўся яго голас. Ён гаварыў: «Мой ласкавец, я праз 20, а можа і праз усе 30 год хаваў, не пускаў куды, трымаў, а нёс і шукаў вас. І перапытваў у людзей больш як, не лічыў дзён, але больш як месяц. Я ў балотных закутках і ў сабачых норах хаваўся і туляўся, абы каб не напаткаць каго і каб цэлае данесці. Боже мой, каб шальга было верыць у чалавечае сэрца, і каб прынялі яго пакуты дзіцяці, яшчэ зусім недарослая дзяўчынка. Тут ён абмацаў і дастаў з-пад падшэўкі гадзіннікі. Паліводскі ўцягнуў ніжнюю губу ў рот і сціснуў яе так. Яна там без ратунку і без жыцця, можа, ўжо. Ён павысіў голас і дастаў з-пад падшэўкі звязаныя пярсцёнкі. Вам жа гэта слова сказаць, і пакіне яна мучыцца. Пра каго ты гаворыш? Крыкнуў Паліводскі, не маючы сіл адарваць вочы ад Нявадавых пальцаў. Ласкавенькі мой, любенькі мой, дарагі мой, душою і целом прашу, достаньте яе з лагера і аддайце мне, каб я мог хоць пачуць, як пахне яе галава, ці пылам, ці мылам, як калі бывала ў яе. Ратуйце яе і мяне цераз гэта, каб праз вашы вушы да сэрца дайшло. Чалавек жа нават і акамянелы не бывае без сэрца. Я так прашу, што аж не ведаю, ці глядзеў я калі на каго са сваім гонарам. Дзеля просьбы мае, я нёс сюды цэлы месяц, прапытваў, туляўся. Тут ён дастаў з-пад падшэўкі крыж і застыў маўкліва. Можа, ён успамінаў, ці не асталося яшчэ чаго, і не бачыў, як Паліводскі раптам збялеў тварам і рукамі зрабіў рух туды да яго. Нявада выпрастаўся,
і паклаў усё на стол. Поўны вялікага чакання. Ён стаў перад Палівоцкім і не зводзіў вачэй з яго твару. Некалькі разоў твар Палівоцкага зменьваў свой колер, то чырванеў, то зелянеў, то бялеў, то зноў чырванеў. Нарэшце ён як бы абмерцвеў, і вочы быццам ашклянелі. Ён падсеў да стола і глядзеў на крыж, на якім мільгацелі нават у сваёй нерухомасці каменні. Невіннае дзіця, можа, там яна дрыжыць ад крыку тоўстага салдата. Невада прыдумляў словы, ён не ведаў, што Палівоцкі пражыў жыццё адзін, без сям'і, без дзяцей. І тое, што яму, Неваду, магло быць мэтай, Палівоцкаму было нічым. Нарэшце і Невада змоўк, і маўчанне гэтае, здаецца, навалілася нязносным цяжарам на ўвесь свет. Палівоцкі раптам падпёр твар рукамі і прамыляў губамі так, што Невада ледзь пачуў. Позна ўжо, няма і не трэба. Апошняе слово ён выгукнуў мацней і зноў замыляў губамі. Жыццё пражыта, чорт ведае як. І нічога не ўдалося. Губы яго зноў пачалі перасмыквацца, і ён стаў у ранейшай паставе з рукамі за спіной. Невада з жахам уздрыгануўся, спазма здушыла яму горла, і ён прахрыпеў: «Позна? Яе расстралялі?» І ён закалаціўся, як прыгавораны к смерці. Палівоцкі закрычаў: «Прынёс позна! Трэба было 20 год таму назад!» Паліцэйскі з'явіўся ў дзвярах, падазрона зірнуў на Неваду і ціха сказаў да Палівоцкага: «Яшчэ просіцца, там увесь час сядзіць, гаворыць, што яго вспомніць, каб сказаць, што ён сын Стафана Акаловіча». Палівоцкі разоў 10 засаб перасмыкнуў губамі і ўсім тварам і сказаў: «Няхай увойдзе». Твар яго як быццам праясніўся. Здавалася, што з думак яго сышло ўжо ўсё, апроч таго, што папрасіўся сюды. Ён падышоў да дзвярэй, каб сустрэць сына Стафана Акаловіча. Невада трымаўся, каб не застагнаць, так ціснула яму ў грудзі і горла. Ён аж хістануўся ў бок ад жаху, убачыўшы, што ў дзвярах з'явіўся той самы малады і абарваны, якога ён тады даўно ўжо траха не забіў жалезам па галаве. Цяпер ён быў яшчэ больш абарваны і больш быў падобны да абцягненага скурай шкілета, як да чалавека.
Палівоцкі працягнуў яму руку, а той дзіка азіраўся каля сябе. Я сын таго Акаловіча, які меў знаёмства з вами много год і да якога пад клецак вы заязджалі. Ваш бацька быў самым блізкім мне чалавекам з усіх. Майго бацьку немцы павесілі, сказаў Акаловіч. Я не маю дзе галаву притуліць. За мною, як за воўкам, палююць, дзе б хто не сустрэў мяне. Увесь свет чесны мне. Дзе ж тая вялікая Польшча? І малое яе няма. Хто мяне адарваў ад таго месца, дзе мне прасторна было? Ён задыхваўся. Нявада прыліп плячыма да сцяны. Палівоцкі сеў к сталу і ўнурыў твар. Акаловіч пачаў калаціцца, як пасаджаны на пакуту. Палівоцкі крыкнуў Няваду. Відаць было, што раптам успомніў: «Выйдзі!» І ўставіўся сухімі вачыма ў Нявадаў твар. Нявада, ірвануўшыся з месца, бачыў, як Акаловіч затрапятаў рукой пад-за пазухай і двума крокамі апынуўся перад Палівоцкім. Нявада застыў на месцы, Акаловіч ірвануў з нетраў дзіравай адзежы штосьці малое, цёмнае, чаго Нявада не мог разгледзець. Палівоцкі сядзеў унураны. Акаловіч кінуў яго бок сваю руку. Нявада не паспеў нічога не падумаць, не разгледзець траскучы гук і дым. І Палівоцкі тузануўся ўніз і грунуўся аб падлогу галавою пад стол. Акаловіч пераскочыў цераз яго і рынуўся ў акно, але адразу заскочыць на падаконнік не мог, а паспеў яшчэ прыткнуць да сцяны крэсла і тады ўжо кінуцца на двор. Нявада не паспеў апамятавацца. Паліцай, утрапёны і перапалоханы, сыпануў пакой кулямі, але ў сам пакой не ўбег і закрычаў. Нявада падбег да акна і толькі цяпер заўважыў, што рука ў Палівоцкага адкінута з-пад стала па падлозе на праход паміж сталом і акном. Палівоцкі быў мёртвы, толькі цяпер уцяміў Нявада. Ён шпарка апынуўся на акне і, трымаючыся за падаконнік, гупнуў нагамі на зямлю. Як спёку смага яго мучыла прага хутчэй аддаліцца ад гэтага месца, да якога ён ішоў цэлы месяц, і якое стала яму цяпер страшным і агідным. Ён пабег, куды вочы глядзелі, і заўважыў, што пад нагамі ў яго мокрая трава. Задыхваючыся, ён бег у цемень ранняй ночы, чуючы, як бяда завязвае яму свет і смутак, большы яшчэ, як калі раней цісне яго ў зямлю. Ён не меў пачуцця таго, ці многа ён прабег. Сэрца распірала яму грудзі, ён пайшоў павальней, і кожная нага здалася яму стопудовай. Колькі жыў ён на свеце, ён яшчэ не быў у такім жаху. Гэта была яго апошняя думка. Ззаду пачалі зноў страляць.
Штосьці падобнае на кулямётную чаргу пачало абзывацца за ім раз поразу. Ён упаў на зямлю, перачакаў, устаў і зноў пайшоў. На 5-м кроку зноў трэснула і стукнула ззаду, яго тузанула ў спіне, ён упаў у той жа момант адразу. Ён быў мёртвы ўжо, у момант, калі дакрануўся грудьмі і тварам зямлі. Акаловіч выйшаў на ўзлессе з палявой цаліны, калі яшчэ, як мае быць, не развіднела на наступны дзень. За ноч ён прайшоў нямала дарогі. Нервовае узбуджэнне зрабіла яму лёгкімі ногі. Але ніколі яшчэ ён не меў такога страшнага выгляду. Вочы, як промні, здаецца, яны палалі і кожную секунду пераменьвалі сваё месца па твары. Здаралася, што гэты чалавек зараз перагарыць і ператлее ад таго, што з'ядае яго з сярэдзіны. З адной нагі ў яго згубіўся чаравік, у другім валачылася падэшва. Вышэй кален ён быў мокры, без шапкі і з распаласаванай напалам калашыной нагавіц да самай паясніцы. Ішоў ён няроўна, то ледзьве цягнуў ногі, то ўваходзіў у подбег. Дзіка азірнуўшыся на ўзлессі, ён стаў, пачаў глядзець угару і прыслухоўвацца. Але гэта было так сабе. Нічога нідзе ён не заўважаў, бо неўзабаве ўжо быццам смела прысеў на мокры камень, але ненадоўга. Праз паўгадзіны ён ужо ішоў нейкаю лясною сцежкаю і, напэўна, сам не ведаючы куды. Раптам выбілася з-за тумановага засцілу сонца, чырвонае, круглае і вялікае. У прасветці паміж дрэў яно стаяла, як аглядальнік зямлі. Усход, там усход, а супрацьлеглы яму захад, а на захадзе адгэтуль на захад родны дом і клён той. І, можа, хоць адзін, які яшчэ знайдзецца там, блізкі знаёмы твар. Можа, там яшчэ гаварыць будзе з кім, доўга штодзень, аб былым маленстве, аб колішніх надзеях. Ён сціснуў зубы ад крыўды і нянавісці. І дзіўна, яго надзея не спраўдзілася. Тое, што Палівоцкага ўжо няма жывога, не дало яму палёгкі, безнадзейнасць і чорны смутак душылі яго. Але ён павярнуўся плячыма да сонца, якое ўсё вышэй усплывала ў неба. Ісці ад сонца, дык прыйсці на захад. Ён як бы працверазіўся. Ён стараўся ўжо разабрацца, куды ж завялі яго за ноч ногі. Мясцовасць была незнаёмая,
Лес, поле, вода ў лагчынах, крыклівыя вароны, скрыжованыя сцежкі цераз поле і чалавек нейкі. Гэты чалавек стаяў у нізкіх зарасніках на мяжы поля і лесу, і відзён быў увесь ад пояса. Ён быў так блізка, што Акаловіч выразна заўважыў, што ён даўно не галіўся. Адзін на аднаго яны глядзелі, і той раптам гукнуў: «Эй, хто ты? Падыдзі сюды!» Акаловіч нехаця і з такім адчуваннем, быццам сэрца яго ў грудях адарвалася ад свайго месца, падышоў да чалавека. Той адразу прыцэліўся ў яго з аўтаматычнай вінтоўкі, кашлянуў мокра і хрыпла і сказаў захалоджаным голасам: «Хто ты?» Акаловіч уныў і варухнуў губамі. «Ну, кажы, хто ты? Дезертыр з чырвонай арміі? Ну? А мо шпіён нямецкі? Ходзіш тут, віжуеш? Нашто ж тут немцам шпіёны, калі яны тут?» Стараючыся гаварыць развязна і з нуднай усмешкай, адказаў Акаловіч. «Калі яны тут? Не яны тут, а мы тут!» — крыкнуў чалавек. І Акаловіч бачыў, што праз секунду чалавек стрэліць. Акаловіч са страшнай сілай адчуў непераможную прагу дацягнуцца туды пад Клецк. І гэта ўжо рабілася яго адзінай мэтай у жыцці. Інстынктыўна, не думаючы, ён само сабой узяў у момант панебрацкі тон. «Што ты робіш? Спусці стрэльбу, дурань! А ты чаму не кажаш, хто ты? Кажы, бо зараз стрэлю. Я іду з аперацыі». Чалавек спусціў уніз вінтоўку. «Ну так прысядзем, закурым». Божа, чалавечае слово, упершыню за ўвесь гэты страшны час. Сядзець мне няма калі. Далёка табе ісці трэба? Пад Клецк. А дзе гэта? Ад Нясвіжа 15 кіламетраў. Нясвіж чуў, а як жа? То пакажы дакумент. Акаловіч адгарнуў ад жывата транты свае адзежыны і пачаў абмацваць у кашулі вышэй жывата ліштву, па якой зашпільвалася кашуля. У адным месцы ліштва не была прышыта, а толькі зарублена. Удала дзе-нідзе правстрыгованая. Яна шчыльна прылягала да кашулі. Акаловіч засунуў пад яе палец і пачаў там ім шнарыць. Чалавек чакаў. Акаловіч дастаў адтуль скручаную валік паперку, раскруціў, паглядзеў і падаў чалавеку. Той пачаў чытаць. Это было пасведчанне Нясвіжскага райсавета, што Люцыян Акаловіч ёсць селянін з рымашоўскіх хутароў Нясвіжскага раёна Баранавіцкай вобласці. І штамп, і пячатка, і подпісы. Всё было на месцы. І нельга было здагадацца, што паперка рабілася не ў Нясвіжы, а дзесьці ў Германіі. Прачытаўшы паперку,
Чалавек падазрона паглядзеў на Акаловіча і, не аддаючы яму яго пасведчання, сказаў: «Дык ты туды ідзеш?» «Туды? А дарогу ты ведаеш?» Акаловіч зразумеў недавер і пачаў гаварыць: «Мне на маскоўска-варшаўскую шашу трэба выбіцца, а там я ўжо ведаю». «А там як?» «А там як? Пасля Слуцка, праз селецкія крыжы, Лядныя, Гулевічы, Піліпавічы і кіламетраў 40, не даходзячы да Сіняўкі». «Дык табе ж гэта круг будзе?» — дапытваў чалавек, не спускаючы з Акаловіча пільных вачэй. «Дык можна і інакш», — адразу схамянуўся Акаловіч. «Мусіць, такі я пайду з-пад Гулевіч на Цімкавічы, на Пузава». «Чакай, а яшчэ?» «Шашою да Слуцка, а там з шашы сысці зусім, а прысадамі да Несвіжа, а там, не ўваходзячы ў горад, а толькі прайшоўшы новае месца і ля брамнага ўезду ў горад, адразу налева да Мураванкі». Чакай, разгаварыўся. «Зброя якая ў цябе ёсць?» «Пісталет без набояў». «Ну што ж, ідзі хіба». Акаловіч ажыў, увесь смутак яго скончыўся, свет і сябе ў ім. Ён адчуў гэты момант так: дайсці туды, чакаць, хавацца, служыць таму, хто б там не быў і хто б там навек не астаўся. Адслужыць штодзень яму колькі яму трэба, а рэшту дня сам з сабою адзін, ці гной корпаць, ці што там будзе. Раптам чалавек заўважыў Акаловіча на грудях штосьці падазронае для сябе, штосьці вытыркала з-за ліштвы. Адкуль ён даставаў тое пасведчанне? Чалавек зноў пачаў дапытваць: «А з якой аперацыі ты ідзеш?» «Ну, з аперацыі». «Адкуль?» «З ляцкага маёнтка». «А што там рабіў?» «Як што рабіў?» «Дай сюды! Унь, у цябе нешта тырчыць з кашулі». Акаловіч хапіўся за ліштву, і ўтрапенне склынула яго. Чалавек зноў падняў вінтоўку. «З якой аперацыі?» «Я забіў Палівоцкага». «Гэта ты?» «Я». «Хто табе даваў заданне? Чаму ты так здалёку ішоў на гэта? І так далёка назад? Тут зусім іншая акруга». Тут чалавек, усё сочачы за Акаловічам, убачыў, што ён тое, што тырчэла ў яго з ліштвы, ужо скамячыў у пальцах, змяў жмуток, быццам бы выціраючы пальцамі нос, паклаў у рот і ўжо клычыць зубамі і языком. «Зараз глыне! Выплюнь!» закрычаў чалавек і зварухнуў пальцамі на вінтоўцы. Акаловіч плюнуў. Чалавек хапіў мокры ад сліны жмуток і, расцягнуўшы яго ў пальцах, убачыў, што гэта кавалачак паркалю, на якім штосьці дробна надрукавана па-нямецку. «Я забіў Палівоцкага!» закрычаў Акаловіч, падаючыся задам да першых зараснікаў на самым узлессі. «Я ведаю і без цябе, што Залівоцкага сёння ўночы забілі», прахрыпеў чалавек і стрэліў. Акаловіч упаў і больш ужо не паварушыўся.
З таго дня і гэты куток, дзе сярод кустоў ляжаў нежывы Акаловіч, і той маёнтак, адкуль на трэці дзень пасля першых допытаў і доследаў вывезлі на бліжэйшы могільнік Палівоцкага, і ўсе тутэйшыя дарогі пачалі часта агалашацца стукатам нямецкіх матацыклаў і грузавікоў, скогатным бразгатам танкаў і танкетак. Кожную легкавую машыну ахоўвала танкетка, а калі ехаў які-небудзь санавіты немец, то за ім ішоў танк або і два. Пачалі з'яўляцца і станавіцца тут часці вялікага карнага злучэння, аўтаматчыкі на грузавіках штодзень кудысьці ехалі дарогамі, грунтавым жа шляхам, які ляжаў тут, час ад часу праходзілі танкі. Можа, гэты захад быў не так дзеля аховы нямецкіх заваёў, як дзеля таго, каб нагнаць страх на насельніцтва. Танкі, хоць па адным ці па два, пачалі часамі шнураваць па вялікіх дарогах і суседніх з гэтаю акруг. Смерць Палівоцкага перакінула трывогу і туды. Нямецкія начальнікі толькі за вялікаю патрэбаю выязджалі са сваіх мест і стараліся трымаць каля сябе як найбольш салдат. Што ж да людзей, то ўсюды гаварылі пра пахаванне Палівоцкага. Завезлі, засыпалі ў яму, і ніхто з людзей на пахаванні не быў, толькі паліцэйскі і два немцы. Ніхто не ўздыхнуў і не дакрануўся хустачкай ці пальцамі да вачэй. З гэтай прычыны пайшла старая прымаўка на новы лад. Служы немцу верна, дык ён ад цябе нос адверне. Так шырока погаласка і трывога пайшла, што задалёку ад месца смерці Палівоцкага у сваім неўладаваным яшчэ маёнтку Гертруда і яе стары Густаў былі няшчасныя ўсе тыя дні, калі не быў з імі іх сын. А ён пачаў бываць тут вельмі зрэдку. У яго быў іншы клопат. У яго было больш, як у іншай якой акрузе, канцэнтрацыйных лагераў. І гэта пачало вельмі непакоіць яго. Ён павялічыў і пашырыў разведку і прачосванне лясоў. Але салдат было ў яго мала, бо з цэнтра закамандавалі некаторым гарнізонам перамясціцца адсюль у акругу, дзе быў забіты Палівоцкі. У яго такім парадкам узнікла думка зліць все канцэнтрацыйныя лагеры ў адзін, каб злучаныя разам вартавыя вайсковыя часці сталі моцнай сілай. Яго гэтую думку прынялі. Але пакуль што тут было яшчэ спакойна. Ад перабродскага лагера да маёнтка, куды ён пасадзіў на ўладанне свайго бацьку, было кіламетраў 20. Ад маёнтка да вялікага грунтавога шляху, які ішоў ад Гомельшчыны цераз Бабруйшчыну на вялікае скрыжаванне з маскоўскаю шашою на Случчыне, было кіламетраў пад 70. Па гэтым шляху і пачалі шнураваць танкі час ад часу. Ні танкі, ні салдаты
ніводнай сутычкі ні з кім не мелі, і ўсё пачало як быццам спакайнець. Па людзях жа пайшла гамана, што па лясах збіраецца вялікая сіла, мноства людзей і ўсе пры зброі, і многа там чырвонаармейцаў і камандзіраў, і што нешта вялікае неўзабаве можа адбыцца. Што ж да справаў на фронте, то прайшла чутка, што падышлі вялікія папаўненні, і чырвоная армія хутка пачне наступаць. Тым часам вельмі шырока стала вядома, што каля Сумліч на вялікім скрыжаванні адбыўся напад на нямецкую аўтакалону. Звыш як 70 нежывых немцаў ляжаць на самым скрыжаванні пад недаломкамі 8 машын. А ў суседняй Сумлічамі воласці уночы раптоўна невядомыя перастралялі ўсю паліцыю, схапілі і забралі жывога з сабою каменданта. Хоць цяпер ніхто нікуды ад свайго дома далёка не ад'язджаў і не адыходзіў, але ўсюды на шырокую навакольнасць ведалі, дзе ляжыць вытрушчаны, выгнуты на кучу ламачча нямецкі поезд. З-пад скалечанага паравоза і разбітых вагонаў тырчаць акрываўленыя нямецкія косці. Ведалі яшчэ і гаварылі пра тое, што на грунтавым шляху ў лесе непадалёку, нават зусім блізка ад малога скрыжавання, стаіць адным бокам з паднятым на паветра, другім бокам і з пагнутым і парваным сподам нямецкі танк. Дакладна называлі месца. Калі прайсці ад малога скрыжавання колькі кіламетраў шляху ў бок да таго месца, дзе ён каля Сумліч крыжуецца з шашою, то, мінуўшы вялікую бярозу, будзе зараз жа і той танк. І па глухіх кутках, і па дарогах нават усё часцей льга стала напаткаць узброенага чалавека або некалькі іх. І ўсё гэта была праўда. Каму з якой-небудзь добрай ці злой прыгоды здаралася трапіць у тыя месцы, той сапраўды бачыў і поезд пад адкосам, і падарваны танк на шляху ў лесе. Казалі, што ад споду быў вельмі заквэцан у гразь, а з яго люка вытыркала і матлялася на ветры сіняя кашуля з вышыўкамі на рукавах. Танк гэты стаяў узняты левым бокам паветра, аднак жа не так блізка ад вялікай бярозы, не бліжэй, як за паўкіламетра. Пад узнятым угару левым бокам была яма ад гранатнага ўзрыву. Абгарэлым і абкуродым ляным задам ён сядзеў нізка ў зямлі. Што здарылася з гэтым танкам, ведала адна толькі Ракуцькава Лізавета. Самі ж танкісты ўжо нічога не маглі расказаць, бо яны былі мёртвыя. Канчаўся ўжо 3-й тыдзень вайны. Калі Лізавета падышла да бацькавай хаты, выкіравалася яна сюды не ад шляху, а ўжо з супрацьлеглага боку. Яна дала вялікага круга, каб не ісці шляхам. Яе ўразіла пустэчай цішыня ў пасёлку. Дзверы ў хатах усюды былі паадчынены, і хоць бы дзе жывая душа. З дрыжаннем сэрца яна ўвайшла ў бацькаў двор, яе хустка у краткі і з фрэнзлямі валялася пасярод двара.
Яна ўвайшла ў адчыненыя на ўвесь мах дзвярэй сенцы, шырока раскінуты дзвюма палавінамі чамадан з жоўтай скуры стаяў на лаве. У ім напханыя туга былі чаравікі, кашулі, боты, нагавіцы, сукенкі. Гэта яе і Тамашова, тое самае, што бацька збіраў праз доўгія гады. Камень жорнаў у засохлай крыві ляжаў пасярод сянец. З-пад яго вытыркаў пляскаты кавалак чарапной касці са скурай і пукам рыжых валасоў. Яна скаланулася і зазірнула ў хату. Валачашчая сука прыбілася сюды і паспела ўжо тут ашчаніцца. Вялікая, худая, выцягнутая, доўгая і тонкая, яна ляжала на падлозе, і 6 сляпых шчанят смакталі яе. Яна вышчарыла зубы і забурчала, пачуўшы чалавека. Лізавета выбегла з хаты, абышла ўвесь пасёлак, не спаткала нідзе ні душы і пакінула гэтае сумнае месца. Вось і ўсё. І няма ўжо больш ні там, ні тут, ні прытулку, ні прыпынку. І, можа, бацькі і маці ўжо няма. Вось і прыйшла самая спелая пара яе юнацтва. Яна пераначавала ў блізкай вёсцы пры шляху і вярнулася назад. У яе з'явілася патрэба яшчэ раз зірнуць на бацькаву хату. Дзесьці ў глыбіні душы ажыла ў яе надзея, слабая і няпэўная, а можа, праз які-небудзь цуд яна там нападзе на бацька ўслед. Менш як праз гадзіну яна зноў зазірнула у бацькавы сенцы. Адзежы і чамадана ўжо не было. У хаце не было ўжо і сукі. Адны толькі шчаняты спалі ў цесным клубку на падлозе, у пуку сонечнага прамення з акна. Раптам ускочыла ў хату сука і брэхам выгнала Лізавету на вуліцу. Лізавета пайшла, унурыўшыся, а сука рвала яе ззаду за адзенне. Лізавета азірнулася. Сука адбеглася і зноў пачала нападаць. Лізавета падняла пошвырак, сука ўскочыла ў двор, у сенцы, ў хату, дзе раптам залямантавалі шчаняты. Лізавета зашчапіла дзверы і зноў пайшла, чуючы ўвесь час брэх зачыненай у хаце сукі. Тут яна ўбачыла, як з'явілася на вуліцы фурманка. І трое нейкіх невядомых мужчын, аброслых у рубашках без падпяразкі, пачалі цягаць з хат усё, што толькі маглі і што было там. Воз напаўняўся адзеннем, посудам, всялякім прыладдзям і рыштункам. Лізавета скрылася ў першы двор і агародамі і садамі, выйшла на доўгую сцежку праз поплаў да тарфянога балота і ўзгорыстага поля. Яна ўжо мінула і тую вёску, у якой начавала, і палявою дарогай ішла туды, дзе праходзіў вялікі шлях. Дарога паднялася на крутое узвышша. Лізавета азірнулася з гэтага высокага месца і з вострай трывогай убачыла, як над пасёлкам, дзе стаяла бацькава хата, выбухнуў высока агонь з дымам і шпарка пачаў распоўзвацца ў шыркі. Лізавета пайшла далей
і праз 100 крокаў азірнулася. Агонь бушаваў, як навальнічныя перуны. Тут на дарозе пахла ўжо дымам і гарэлым дрэвам, і чуўся дзікі лямант. Проста на Лізавету з усіх сіл імчалася сука. Лізавета пазнала яе не з масці, а з усяго выгляду. Сука была ўжо без шэрсці, вся абсмаленая, абсквараная. Яе адцягненыя шчанятамі цыцкі былі абвугленыя, і ўсё чэрава было падобна на абсмаленую дошку. Зад яе быў высквараны, і ад бягі патрэскаўся і змочваўся крывёй. Ад яе тхнула гарэлым мясам. Дагнаўшы Лізавету, сука упала на зямлю і, валакучы зад, дапаўзла да ног апанованай утрапеннем дзяўчыны і зноў заенчыла і заскуголіла. Вялікія вочы. Яна ўставіла ў Лізавецін твар, і, здавалася, скогат яе чуццё на ўсё шырокае наваколле. Лізавета пабегла. Адбегшыся, яна азірнулася і ўбачыла, што сука ляжыць і дзярэ лапамі зямлю. А агонь і дым удалечыні пачалі ападаць. Подбегам Лізавета дайшла да вялікага шляху, спынілася, апанованая одумам, паглядзела ў залітую сонцам прастору і зарыдала. Пайшла яна шляхам у той бок, з якога так доўга бралася сюды, да бацькавай хаты. Да самай ночы, і всю ноч, і палову наступнага дня яна ішла і выйшла на большы шлях. І ўсё ішла, і ўвесь час душу яе сціснула гора і смутак. Так дайшла яна да малога скрыжавання і ўвайшла ў лес. Яе дагнала і пачала мінаць невялікая калона нямецкіх танкаў. Танкі ішлі адзін за адным на вялікай разлегласці, яна перастаяла іх усе, стуліўшыся за дрэвам. Ужо і гул іх знікаў. Яна рушыла далей, ужо выразна дайшоўшы да думкі вярнуцца туды, дзе прайшло яе маленства, і там шукаць бацькі. Пачаткі нейкай надзеі нараджаліся ў яе. Яна ішла, і ўсё недзе гуло. Яна думала, што гэта ад тых танкаў наперадзе. Раптам забразгала ззаду, яна азірнулася. Танк стаяў пасярод дарогі. З яго выйшаў немец і махаў ёй рукой. У яе заныла сэрца. Немец пайшоў проста да яе. Усміхнуўшыся, ён узяў яе за локаць і тузануў ісці з ім. Ён падвёў яе да самага танка і паказаў рукой, каб яна ўлазіла ўсярэдзіну. Яна стаяла моўчкі, і ён прыўзняў яе пад пах і ўсадзіў у танк. Там быў яшчэ адзін немец. І той ранейшы ўлез следам за ею. Танк рушыў у ход.
Два немцы і яна цесна сядзелі адзін пры адным. Танк быў напакован жаночым адзеннем і абуткам. Раптам танк спыніўся, немцы пачалі штосьці гаварыць паміж сабою, было падобна, што яны спрачаюцца. Нарэшце адзін немец вылез з танка, а другі пасядзеў, памаўчаў, быццам да чагосьці прыслухоўваўся і пацягнуў Лізавету да сябе. Яна хацела адшатнуцца, але немец трымаў яе моцна. Твар яго быў як набрынялы, і кадык выпіраў з расшпіленага мундзірнага каўняра. Яна тузанулася і дакранулася зубамі да яго горла. Ён выцягнуў шыю. Яна рванулася да яго горла зубамі. Ёй здавалася, што рот увесь напоўніўся, як мага яна ціснула зубы ўсё больш і больш. Не могучы апамятацца ад вялікай трывогі, яна змаглася яшчэ і з немцавымі рукамі, якія адпіхалі яе. Чуючы, што ўласнае сэрца гатова разарваць і задушыць яе, яна ўсё больш сціскала зубы, чула, як немец захроп і як ёй пырснула ў твар. Генрых! Пачаў абзывацца той другі дзесьці за танкам. Яна шатнулася ад немца і з нейкага інстынкту хапіла з-пад яго падол светлай жаночай сукенкі, два разы шмарганула сябе па мокрых губах. Не трапляючы дрыжачымі аслабелымі рукамі куды трэба, яна з яснай думкай адарвала ад немца 3 гранаты, якія добра бачыла ў бялявым святле, што падала сюды. «Генрых!» — сказаў за танкам немец і нешта засвістаў. Свіст яго пачаў аддаляцца. Яна вылезла з танка, са страхам шукаючы вачыма немца. А ён стаяў за дарогай і ачышчаў рукаў ад засохлай гразі. Ён убачыў яе, штосьці сказаў і паказаў пальцамі сабе на грудзі. Тулячы пры боку гранаты, так, каб не бачыў іх немец, яна пайшла ад танка ў лес. Немец закрычаў, шпарка падышоў да танка і зазірнуў сярэдзіну. Яна збялела тварам, ледзьве перадыхнула, шпурнула гранату да немцавых ног. Калі яна апамяталася, абсыпаны зямлёй танк стаяў на месцы. Калі яго была яма, і цераз дарогу паміж 2 дрэў ляжала немцава рука, разам з кавалкам пляча і мундзірным каўняром у крыві і зямлі. Яна шпурнула пад танк 2 гранаты зараз. Танк падняўся адным бокам вгару, а другім асеў у зямлю. Зад яго палаў, пасля атух. Так ён і астаўся стаяць адным бокам. Лізавета подбегам пайшла, думаючы пра тое, што з кожным крокам яна аддаляецца ад гэтага месца. Так мінула яна вялікую бярозу з першымі жоўтымі лісткамі на ёй і ішла ўсё далей. Пасля гранатных узрываў пад танкам гэтае месца на доўгі час зноў аставалася ціхім і пустым.
Толькі пасля таго, як у суседняй акрузе Акаловіч забіў Паліводскага, гэтым месцам зноў пачалі праходзіць нямецкія танкі. Бяроза тады стаяла зусім ужо голая, і зямля пад ею пачынала прымярзаць. У тыя часы на гэтым месцы з'явіўся старэйшы Густаў Шрэдэр у выглядзе такім жа дзіўным, як і страшным. Гэтае новае падарожжа яго пачалося і скончылася вось як. Перабродскі лагер апусцеў бадай што больш як напалавіну да тых дзён, калі Ракуцькава жонка пачала выгалошваць сваё гора, і калі Лукашевічава Ліза як бы адчула сябе лепш ад свае крываўкі і сядзела дзень і ноч на зямлі каля слупа, з позіркам, які мог скалынуць душу кожнага. Многа людзей з лагера немцы адправілі на работу, ночы былі ўжо доўгія і халодныя, але днём яшчэ грэла сонца, і пад ім вяў і запыльваўся трыпутнік і спарыж на сцежцы, па якой уваходзілі ў лагерную загарадзь. Тая ноч, якую Ліза всю праседзела з накіраваным у прастору позіркам, была нешта вельмі халодная. Перад самым рассвітаннем Ліза прыпала шчакой да слупа. Можа, гэта было самаашуканства, але ёй здалося, што так цяплей. Узбуджанне нерваў у яе павялічвалася. Позірк стаў вастрэйшы і стаў на мяжы з адчаем. Яна не заўважала, як зашарэла ноч, і неба на ўсходзе пабялела. Не вывелі яе з забыцця і частыя выстралы. Немцы для смеласці часта тут стралялі. Пасля пачаў гарэць знадворку ад агароджы ў полі салдацкі барак. Агонь выбухнуў так высока, што тут на зямлі стала відно, як у сонечны дзень. Ліза ўсё сядзела і раптам убачыла, сюды пабеглі людзі. Па той бок агароджы немец упаў. Яна ўсё глядзела туды і не магла здагадацца. Позірк яе аставаўся яшчэ ранейшы. Праз разгароджанае месца сюды ўбег Ракуцька з аўтаматам. Твар яго быў чырвоны, вочы свяціліся белым полымем, перад ім неяк дзіўна, то задам, то бокам бег немец з паднятымі рукамі і нешта лапатаў. Ракуцька не бег, а імчаўся, неяк калоцячыся і рвучыся, і раптам яму дарогу загарадзіў Лізін позірк. Ён быццам даўся ў сцяну і на момант застыў аслупянелы. Трэба думаць, што Лізін позірк уразіў яго з найвялікшай сілай. Можа, не гэта, напэўна, так тут было закранута балючае месца яго душы. Можа, няўяўны прывід Лізаветы паўстаў перад ім. Ён увесь як бы закалаціўся перад Лізіным позіркам. У наступны момант ён закрычаў немцу: «Стой! Падай!» Немец угнуў галаву і рынуўся яму ў ногі. Можа, ён хацеў збіць сабою Ракуцьку з ног, а можа, ён шалеў ад страху. Ракуцька хапіў яго за плечы, і, можа, нават тады, калі апошні раз ён глядзеў на свайго малога Тамаша ўночы пад навальніцай,
У яго не было такога вялікага ўтрапення. Душа яго калацілася. Думка ўзнімала пакутныя вобразы мінуўшчыны. Вся істота яго прагла расплаты. Немец ляжаў у яго пад нагамі, руляю аўтамата ён раструшчыў яму твар і адчуў яшчэ большую прагу сеяць смерць. Можа, якраз у гэты момант у ім нарадзіўся той чалавек, што блізкім часам узвысіў сваё імя. Пасля чаго Лізавета пачула пра яго і прыйшла да яго. Цяпер ён падбег да Лізы, яе позірк зыначыўся ў гэты момант. Тонкая і хісткая, як травіна ў суш, яна разам з ім пайшла ў натоўп, дзе раптам загаласіла ракуцькава жонка і закрычаў Тамаш: «Хто можа біцца? Хто хоча зброю?» А пасля Тамаш сказаў усё невядомым Лізе людзям: «Кіруйцеся вы на гэты маёнтак, дзе немец, забірайце ўсе коні і вазы назад сюды. Тут многа хворых». У гэты момант толькі яшчэ заружавела неба на ўсходзе. Калі ж узышло сонца і паднялося так, што цень ад хвоі быў толькі напалову даўжэйшы за яе, людзі ціха пачалі выходзіць адусюль з поля і збірацца ў адным месцы за старым паркам. Нямецкі салдат ляжаў там у дрэвах з прабітымі штыхом грудзьмі. Густаў Шрэдэр старэйшы чакаў гэты дзень прыезду свайго сына. Ён хадзіў навокал дома, калі грунуў першы залп з вінтовак і закрычаў каманду сваім падначаленым старшы паліцай, Шрэдэр выйшаў за глухую сцяну дома і ўбачыў многа людзей паміж стайнямі і свірнам. Душа яго заныла, і ён пачаў беспарадна азірацца, як і кожны дзень. У Гертруды быў дрэнны настрой. У незашнураваных чаравіках яна хадзіла па пакоі, падлічвала, праз колькі гадзін можа прыехаць яе сын. Ёй здалося падазроным, што па малым дворыку перад домам нешта занадта часта прабягаюць людзі. Залп з вінтовак яе ўстрывожыў не больш, як і заўсёды. Салдаты і паліцаі тут часта практыкаваліся ў стральбе. Яна зазірнула ў памежны пакой, дзе павінна была быць служанка, тутэйшая жанчына, ціхая і працавітая, якая ўсё тужыла аб сваім мужу, які мабілізаваўся ў армію ў першыя дні вайны. Яна збіралася прасаваць і ладзіла ля акна працавальную дошку. Гертруда сумна на яе глянула і цераз 10-е ў 5-е трапляючы на пакалечаныя расейскія словы, попрасіла жанчыну пайсці даведацца, чаго па двары ходзяць людзі. Жанчына нічога не зразумела, але выйшла сама свайго жадання. Гертруда асталася чакаць адна ў пакоі. Раптам у дзвярах паказалася служанка. На злёгку васпаватым твары яе было штосьці падобнае да ўсмешкі. «Партызаны!» — крыкнула жанчына, ідучы далей у пакой. Гертруда закруцілася па пакоі, не могучы нават падаць голасу. Жанчына хапіла прасавальную дошку і дала ёю Гертрудзе ў плечы. Гертруда пабегла ў дзверы, чуючы за сабою рогат жанчыны. Збегаючы з ганка, яна пагубіла з ног незашнураваныя чаравікі і босая, колючы з непрывычкі ногі, абдзіраючы іх, выбегла за дом і ўбачыла там
салдата на зямлі з доўгім і тонкім ножом у жываце. Тронак ад ножа высока тырчэў над мёртвым салдатам. «Густаў!» — закрычала Гертруда, і адна пабегла ў поле дарожкаю паўз сад. Многа галасоў чула яна за садам. Там ужо людзі запрагалі ў вазы коні. Густаў дагнаў Гертруду ў чыстым полі, у вельмі нізкай лагчыне, падобнай на яму. Высока па яе краях рос крушыннік, зрэдку было яшчэ на ім жоўтае лісце. Гертруда плакала і малілася. Густаў моцна трымаў яе пад плячо. Ступені яе ног былі ўжо спрэс у крыві. Доўга взыходзілі яны на край лагчыны, з кожным крокам усё аддаляючыся ад жудаснага для іх месца на заваяванай зямлі. Так дайшлі яны да вузкай грады лазы і ядлоўцу. Да гэтага моманту ў іх ужо і заваду не было пачуцця страху. Іх толькі прыгнечвала адчуванне гібелі. Была прага, каб адбыўся цуд, і каб перад імі з'явіўся іх сын, у якога яны верылі. Яны не ведалі і не хацелі ведаць, што ў гэты дзень рабілася ў маёнтку, уладанне якім ператварылася так хутка ў горкі здзек над іх марай пакінуць быць арандатарамі. У гэты дзень людзі выгналі з маёнтка жывёлу і вывезлі запас хлеба і садавіны. Вялікі абоз на маёнткавых конях выехаў адтуль у той час, калі Гертруда і яе Густаў сядзелі ў лазе і аддыхваліся. Абоз даехаў да перабродскага лагера і там доўга не затрымаўся. Пасля таго, калі на фурманкі паклалі і пасадзілі хворых, абоз рушыў на вялікі шлях, і ўсе, хто быў тут, пайшлі следам. Нават хто і жыў паблізу перабродскага лагера, пакідалі свае хаты і таксама пайшлі следам за тымі. І разам з імі, хто прыйшоў сюды ратаваць забраных у лагер. Увесь гэты людскі рух прайшоў скрозь па вялікім грунтавым шляху цераз малое скрыжаванне і далей паўскалечаны танк, дзе людзі закрывалі далонямі раты і насы, там патыхала трупным духам. Людскі рух мінуў вялікую бярозу і кіраваўся далей у бок вялікага скрыжавання. Гертруда і Густаў з той самай лазе дабылі да ночы, і як сцямнела, імі апанаваў адчай. Якое было шчасце, што ў тую страшную раніцу Густаў спацыраваў са скручаным парасонам у руках. Парасон так і астаўся ў яго. Ён зняў сябе пінжак і камізэльку і надзеў усё гэта на Гертруду. Ён быў вінават перад ею, а яна ўзводзіла яго віну ў найвышэйшы стан. Яна вечна сцвярджала, што ён вінават перад усей Германіяй. Ён распусціў парасон і, прытуліўшыся адзін да аднаго, яны всю ноч прастаялі пад парасонам. І гэта была ілюзія, што яны не зусім у чыстым полі. На мокрай прымерзлай зямлі яны сядзець не маглі. Нервовае ўзбуджэнне было ў іх такое вялікае, што ні ў яго і тым больш не ў яе, за ўсю ноч нават не прыжмурыліся вочы.
З першым дзённым святлом, калі яно яшчэ толькі пачало цадзіцца, яны рушылі далей. Куды? Абы далей ад гэтага месца, абы далей, а збавення будзе, бо тут жа заваяваная зямля, тут жа нямецкая войская ўлада і іх сын. Раптам, ці гэта было сапраўды, ці можа толькі галюцынацыя, але адзінокі вінтовачны стрэл прагучаў вельмі выразна. Гертруда крыкнула: «Густаў!» Густаў шпарчэй пацягнуў яе, узбуджанне іх расло больш, ужо яны не заўважалі, ці гэта дзень, ці гэта ноч, далей ад гэтага месца, бліжэй да ратунку, які сам падбае пра іх. Не ногі, а нервы вялі іх нейкаю палявою дарогаю. Не еўшы, не спаўшы, нават не сядзеўшы нідзе, яны сцішылі хаду толькі тады, калі прыйшоў час адчуць ім адзеравянеласць ног. Тады яны пайшлі быццам спацырам. І тут скончылася іх надзея на ратунак. Дзьмуў у полі вецер, поблізу гаманіў лес, Гертруда пакідала крывавы след ад сваіх ног. Шырокі свет з сонцам, з ветрам, з пахам дажджоў і зіхаценнем дзён стаў цесным склепам. Не толькі гадзін, а нават і дзён яны ўжо не маглі лічыць. І невядома, ці гэта змяркалася, ці гэта світала, калі штосьці ў полі зачарнелася перад імі. Всё роўна што гэта, абы толькі што-небудзь, каб было наперадзе. Не сыходзячы з дарогі, яны праз колькі гадзін дацягліся да чагосьці маўклівага і нерухомага. Гэта быў сухі дзюб, вялікі камень, мог здавацца увасабленнем магільнага маўчання. В адным месцы пад ім, дзе адна старана яго навісала як бы столлю, зямля была сухая, чысты белы пясок і не саломіны, ні травіны на ім. Раптоўная радасць цюкнула Густава. Як бы гэты сухі пясок быў знойдзеным сэнсам светабудовы. Ён хацеў зняць сябе якую-небудзь адзежыну, каб разаслаць на пяску і пакласці Гертруду, але ён быў толькі ў адной, упушчанай у нагавіцы кашулі і з чорным гальштукам на шыі. Гертруда лягла на голы пясок і адразу заплюшчыла вочы. Побач яе пад каменнай навіссю лёг і Густаў. Вецер шастаў незазябленым іржышчам і абвакольваў гулам камень. Раптам Гертруда расплюшчыла вочы. Яна штурханула яго локцем, быццам бы правяраючы, ці тут ён. І тады ён пачуў яе голас. Упершыню пасля выгнання з маёнтка. Раз-поразу аблізваючы сухія губы, ледзьве адцягваючы голас, яна гаварыла. І гэты слабы голас гучэў яму як гнеў помслівага лёсу. Ты раскрыў быў сваю душу перад чужаземцамі.
у цябе перад імі нарадзіліся добрыя пачуцці, і ты не астаўся халодны, а пайшоў на сардэчнасць перад тымі, у каго нават далёкія продкі не мелі і заваду германства. Гэта лёс Германіі за цябе расплачваецца з намі. Гэта ты згубіў мяне. Яна ледь не задушылася апошнімі словамі. Помаўчала і зноў пачала, але павальней і цішэй. Я умираю, а з таго, што ты аддаў быў немаведама каму, яны тыя шчасліва пражылі дзясяткі год. Божая рука у нашай гібелі. Апошнія яе словы ён ужо ледзьве разабраў і з жахам усхапіўся. Яна маўчала і адно бесперастанна варушыла губамі і з кожным момантам павальней. Акамянелы, аслупянелы, анямелы, ён стаяў над ею, аж пакуль думка, што яна мёртвая ўжо, не з'явілася ў яго. Гэтая думка не страсянула яго, так многа ён перажыў ужо. Ён нагнуўся і дакрануўся яе твару. Гертруда ўжо сканала. Ён распусціў парасон і паставіў яго над яе тварам. Але тут ён падумаў, што парасон здалёку могуць заўважыць. І згарнуў парасон. І зноў, сапраўды ці галюцынацыя, вінтовачны стрэл здалёку. Ён падняў галаву. Пачыналася новая квадра яго пошукаў ратунку без Гертруды. Ён пачаў азірацца, а пасля цвёрдая думка, што сляза мёртвага не падніме, выразна пачала авалодваць ім. Ён выцягнуў з-пад Гертруды свой пінжак, адзеўся ў яго, паглядзеў на Гертрудзіны ногі і неўзабаве рушыў па той самай дарозе. Праз колькі кіламетраў ён азірнуўся і больш як хвіліну глядзеў, як чарнеецца ўдалечыні сухі дзюб. Пінжак абагрэў яго, і з вечара ён нават падрамаў у полі на пакіненым пярэбірку гнілой грэчкі. Але хутка ён пайшоў далей, ратуючыся ад холаду. Досвіткам ён дайшоў да поля, дзе стаялі мэндлікі нязвезенага жыта, ушыўся ў снапы і пачаў церці счарнелыя пад дажджамі каласы. Ён наеўся гнілога зерня і зноў рушыў дарогу. Ні надзеі, ніякіх бы там планаў у яго яшчэ не было, але ён ужо адчомаўся пасля першага дня выгнання і Гертрудзінай смерці. Так перайшоў ён малое скрыжаванне і вайшоў у лес,
І сам ён не ведаў, колькі дзён ён ужо вандруе. Можа, было ўжо больш за тыдзень, а можа, паўмесяца, ён не мог бы сказаць. І так дайшоў ён да скалечанага ракуцькавай Елізаветай танка. Голад з'ядаў яго. Чырвоныя вочы яго часта міргалі, твар уздрыгваў. Ён так прывык ужо не заўважаць, на чым ён ляжыць, што есть і што нюхае, што адразу не ўзяў на ўвагу трупнага духу, які панаваў у гэтым кутку лесу. І самога танка ён спачатку не заўважыў. Пінжак на ім быў ужо расшастаны на шматкі, абутак злазіў з ног. Калі дзе траплялася, ён выграбаў рукамі з зямлі бульбу і еў яе сырую. Скура каля пазногцяў на яго пальцах паздзіралася, пазакасвалася і крывавілася. Барада і вусы выраслі пукамі, і вочы пачалі западаць. Раптам яго ўвагу ўзяла на сябе чорная птушка. Гэта быў груган. Ён сядзеў на дрэве, на вытырклай сухой галіне і пільна ўглядаўся ўніз. Здавалася, што птушка гэта ёсць увасабленне самай найвялікшай на свеце увагі. Густаў інстынктыўна спусціў свой позірк з птушкі ўніз, куды яна ўглядалася, і чаго, здаецца, пабойвалася. І сапраўды, мусіць, зроду не бачыла яна такога мерцвяка. Это было нейкае страшыдла, нахіленае на бок. Але пахло яно па-сапраўднаму, па-мерцвяцкаму. Густаў падышоў да танка і адчуў на сабе раўнівы позірк агіднай птушкі. Ён падняў твар, і позіркі іх спаткаліся. Густаў махнуў рукамі, але птушка нават і не зварухнулася. Тады Густаў, перамагаючы ў сабе страх, палез у танк і, нічога спачатку там не разабраўшы, пачаў абмацваць па кутках рукамі. Божа! Ай! Галеты! Цэлы нячэпаны пачак і другі! І тут ён адчуў, што можа задыхнуцца ад трупнага духу. Ён прыціснуў галеты пад паху і пачаў вылазіць з танка, шмаргануўся каленам аб жалеза і ўпаў тварам на смярдзючыя грудзі мёртвага танкіста. Ахоплены жахам, ён выскачыў з танка і на ўсе жылы даў ходу. Трупны дух ужо ішоў з яго ўласнай барады, носа і рук і мучыў яго. Ідучы, ён абціраўся то тыльным бокам рукі, то рукавом, а гадзіны праз 2 пачаў жаваць галеты. І ўсё яму здавалася, што на ім ляжыць урачысты позірк гругана. На другі дзень усё яшчэ цягнуўся лес, а ён усё ішоў. Некуды ж прывядзе гэтая дарога, тым больш, што ішла яна, як быў супрацьлеглы бок ад усходу. Ён заўважыў гэта аднойчы раніцаю. Перад самым выхадам шляху з лесу ён пачуў нейкі роўны скрып. Трывожна азірнуўся і ўбачыў. Галіна аднаго дрэва на самай дарозе адцягнулася ўніз, надламалася пры ствале, пагойдваецца і паскрыпвае. На дрэве вісеў чалавек у ботах, у тутэйшай адзежы
і з дошкаю на шыі, на якой было напісана: «Я партызан». Павешаны ён быў крукам пад сківіцу, і шыя і плячо яго былі ў крыві, ужо закарэлай. У гэты момант у Густавай з'явілася думка, якая ажывіла яго і ратавала ў далейшым яго падарожжы. Ён аж затрапятаўся, так натхніў яго ўбачаны ім малюнак. Значыцца, тут жыве германская ўлада, тут ратунак і тут смерць тым, што ператварылі ўздзек над ім яго шмару. Тут, можа, і сын яго, але каб вытрымаць, каб перахавацца, каб не трапіць ім у рукі. Ён пацягнуў, як толькі мог, павешанага чалавека за ногі, галіна адламалася, і труп упаў на зямлю. Добрага паўдня прайшло, пакуль Шрэдэр зняў з трупа боты і ўсю адзежу і пераадзеўся ў яе сам. Цяпер ён быў крыху падобен да якога-небудзь тутэйшага няшчаснага, які вылузаўся з якой-небудзь бяды і цягнецца ў свой бок. Ён паддаў ходу, як толькі маглі вытрымаць яго аслабелыя ногі. Ён ішоў дзень за днём. І дзіўная рэч, нідзе ён не напаткаў ніводнай нямецкай машыны і ніводнага нямецкага салдата. Неспакой ўсё больше выростаў у ім, і ніводнай нідзе жывой душы. Кожны дзень ён сачыў за ўсходам і заходам сонца, ці не кіруецца, хаця ён супрацьлеглы ад захаду бок. Раз на дарозе ён спаткаўся з жанчынай і запытаўся, ці далёка да Баранавіч. «А ты хто?» — адказала яму запытаннем жанчына, чуючы яго ламаную мову. «Ты, можа, чэх?» «А тут ёсць чэхі?» — хітра запытаў ён. «Немцы везлі кудысьці чэхаў, дык яны ўзбунтаваліся, паўцякалі і бадзяюцца па дарогах», — сказала наіўная старая. «Я чэх», — адказаў Шрэдэр. «Дык на Баранавічы ідзі проста шляхам да скрыжавання, а там па шашы». Цяпер ён пачаў ісці начамі, а днём сядзеў дзе-небудзь у зацішку. Ужо зямля ўмерзла, ночы сталі доўгімі вельмі. Бульба на поле была ўжо мерзлая, але непрыбранае збожжа добра высыпалася з каласоў, і многа зерня было нацярушана. Часам высвечвала сонца і яшчэ крыху грэла. Тады зямля пачынала раставаць і чарнець, у ім сфарміраваўся свет вялікай адзіноты. І вось шлях дайшоў да такога месца, дзе Шрэдэр спыніўся, і выразная думка аб блізкай гібелі стала ў яго цвёрдай і выразнай. У гэты дзень сеялася мокрая імгла, але к вечару выяснілася, і заход сонца быў чыстым, ружовасць ляжала на небе, і вочы маглі цешыцца з адзінокай травіны, якая дзе-нідзе праз нейкі цуд захавалася на ржышчы. Так дзень пачынаў згасаць, калі Шрэдэр убачыў проста на дарозе абломкі машын і мноства трупаў нямецкіх салдат.
патрушчаныя галовы, паадрываныя ногі і рукі, і ўсюды высохлая кроў. Шрэдар мінуў гэты жах, яшчэ не змеркла, калі ён убачыў перад сабою велічэзнае дрэва. Божа, ён ужо 2 разы бачыў яго. Ці гэта сон, ці гэта страшная сапраўднасць? Калі ён упаў тут хворы, і канвойны расейскі салдат узяў яго пад руку і павёў далей, дзе пры дарозе стаяла ў полі адзінокая хвоя. Мілы Божа! Тады яго паклалі на воз і павезлі. Ён сеў на край нейкай труны. Яму хацелася заплакаць. Але ж ён тады ад слабасці свае не вытрымаў і адчыніў сваю душу перад тымі, хто ратаваў яго, і нахіляўся над ім з ясным позіркам. І тое, што ён аддаўся патрэбе свайго сэрца, згубіла Гертруду і цяпер губіць яго. Ці здолее ён цяпер быць цвёрдым да канца і не сказаць сустрэчнаму: «Хоць ты не немец, але не буду я цябе ненавідзець. Пашкадуй мяне». У страшным утрапенні ён прайшоў яшчэ крокаў 200 і убачыў. Збоку пры самай дарозе насыпана зямля, на насыпе убіты ў зямлю кол, і на ім дошка з надпісам: «Тут закапана 176 немцаў, якія навалакліся сюды таптаць нашу зямлю і на гэтым самым месцы падохлі ад партызанскіх куль. Гітлераўцам сабачая смерць. Чытайце, немцы, і вучыцеся». Шрэдар прачытаў і зноў рушыў далей. Перад ім была брукаваная паваротка і надпіс на слупе: «Насумлечы 6 кіламетраў». Нічога гэты надпіс не сказаў яму, але ногі яго захісталіся, ён сеў, а пасля лёг на зямлю. Всё цело яго ныла, галава кружылася, кашаль пачаў ірваць яму грудзі. На вялікім скрыжаванні ён ляжаў. Раптам страшная думка цюкнула яму: «А ці не ступіў я ўжо на дарогу за сваёй Гертрудай?» Ён падняў галаву. Надпіс на слупе ўжо ледзьве вырысоўваўся ў змроку ранняга вечара. І ён устаў без жадання і волі. Прыпёрся плячыма да вялікага дрэва і звяў. І толькі кашаль час ад часу вырываў яго з забыцця. Божа, якая доўгая была ноч! Тая чвэрць веку, якую ён пражыў з таго, калі ўпершыню убачыў гэтае дрэва, была карацейшая за гэту ноч. Ён сядзеў з усходняй стараны дрэва
і калі ўзышло сонца і паклала на яго страшны твар праменне, ён паварушыўся, падняўся. Надпіс на дошцы зноў стаяў перад яго вачыма: «Насумлічы». Тут ён раптам устрыгануўся. Божа, які дзіўны лёс! Гэтае слова ён пісаў калісьці свайму малому Густаву, калі думаў, што памрэ сярод чужых людзей. Там была дзяўчынка з яснымі вачыма, тая, што паіла яго малаком. Ён не вытрымаў. Цяпер ужо слова «сумлічы» пранізвала яго вострым болем і смуткам аб нечым навек страчаным і апаганеным. Ахоплены дзікай думкай, ён рушыў брукаваную паваротку. Каля сумліч жанчына везла воз дроў. У першай сумліцкай вуліцы дзяўчынка несла вядро вады. Яна азірнулася на прысутуленую дзіўную постаць, якая ледзьве грабла нагамі. Стаялі дрэвы без лісця, дым ішоў з аднаго коміна. Тут жылі людзі. Шрэдэр падышоў да дзяўчынкі. Ламанай мовай ён сказаў: «Гэта сумлічы. А немцаў не чуваць тут. А ты хто? Чэх. Немцаў няма, тут нашы. Пасля таго, як па шашы пачалі душыць немцаў, дык яны сюды носа не ткуць. Трасцы. Партызаны всюды. Немцы толькі па гарадах асталіся». Зноў адчай і трывога выгналі Шрэдэравай душы нядаўняе жаданне сказаць першаму сустрэчнаму чалавечае слова. Тут падышла другая дзяўчынка, і новае пачуццё ажыло ў Шрэдэра. Гэта быў страх. А страх пачаў зменьвацца слабасцю волі і думкі. Аднак жа думка яго працавала даволі цвёрда, разам з тым зноў пачало варочацца да яго імкнення да чалавечага слова кожнаму, хто натрапіцца на яго дарозе. Настрой яго зменьваўся кожную секунду. То хацелася яму крыкнуць: «Густаў, сын мой, дзе ты? Дзе твае салдаты і слава фюрэра?» То хацелася сказаць: «Пракляцце табе, фюрэр, за тое, што ты павёў мяне туды, куды я прыйшоў, і цалаваць гэтых дзяўчынак». «Гэта чэх», — сказала дзяўчынка з вядром той, другой, якая толькі што падышла. «Дык чого ж ты стаіш?» — сказала Шрэдэру новая дзяўчынка. «Калі ты чэх, дык ідзі попрасіся ў людзей у хату. Ты ж ледзьве стаіш». Вось і чалавечае слова. Яго моцна ўразіла. Ён аж хістануўся на нагах. Раптам ён успомніў, дастаў з кішэні запісную кніжачку і знайшоў запісанае яшчэ ў Германіі, калі збіраўся сюды. Запісана было рукою Гертруды.
перапісана з яго пісем. Яна пісала з нядобрым пачуццём да яго і з пэўнай думкай. Гледзячы ў гэты запіс, ён сказаў: «Дом не вады». «Мы завядём», — сказалі ў адзін голас дзяўчаткі. «А ты, праўда, чэх? Ці, можа, немец?» — сказала адна. «Чэх», — адказаў ён. І яны павялі яго на край мястэчка, дзе радзей стаялі хаты, і відно было поле. У хату яны ўвайшлі разам з ім і ў адзін голас сказалі: «Гэта чэх хоча есці і спаць». І выйшлі з хаты. Ён пераступіў з нагі на нагу і ўбачыў: на лаве ляжаць вінтоўка і патроны. На табурэце сядзіць чалавек, пасярод хаты стаіць жанчына, і ў пасцелі ляжыць дзяўчынка. Падлогі ў хаце няма, а ўбітая зямля. Гэтая зямля і ўразіла яго перш за ўсё. Гэта ж зямля гэтая. Так была тады асветлена сонцам, калі ён тут скінуў сябе хваробу і раскрыў перад людзьмі душу. І вось ён пачаў пазнаваць у гэтай хаце ўсё. А дзяўчынка, яна ляжыць і мусіць хворая, бо такі худы і жоўты яе твар. Можна падумаць, што яна цэлыя годы праседзела ў турме. І зноў яму душу сціснула новае ўражанне. Вочы у гэтай дзяўчынкі. Гэта ж тыя самыя вочы. Можна падумаць, што гэта тая самая, што так даўно калісьці паіла яго малаком. Ён пачаў калаціцца. «Ну, дык садзіся, чэх», — сказаў чалавек. «Зараз цябе накормім». Шрэдэр сеў. Думкі яго зноў аслабелі. Яго хіліла да забыцця. І смутак. Вялікі смутак аб усім свеце і аб сабе. Здушыў яго. «Садзіся бліжэй да стала. Налью табе есці», — сказала жанчына. Ён сеў за стол і сказаў хоць ломанай, але расейскай мовай. Відаць, ён, як мае быць, рыхтаваўся ехаць сюды, каб тут пакінуць быць арандатарам. «Я нехалі падараваў быў вам золата, гадзіннікі, персцёнкі, крыж. У тую вайну я быў хворы і палонны. Яно пайшло гэтаму дому на карысць». Ён не памятаў, што казаў. У вачах яго цямнела, душа ныла. «Божачка!» — прагаварыла жанчына. «Адкуль ты ведаеш?» «Это быў ты? Я тады была яшчэ малая». «Дык ты немец?»
Раптам заварушыўся чалавек. Я тады быў малы, а яна цяпер малая, і чалавек ткнуў рукой туды, дзе ляжала хворая дзяўчынка. Дык ты немец, выйдзі з хаты. Чуеш? Ідзі. Чалавек узяў з лавы вінтоўку і грукнуў прыкладам у зямлю. Шрэдэр саскочыў з лавы і пайшоў у дзверы. У сад ідзі! Закрычаў чалавек. Вон туды! Шрэдэр увайшоў у сад, дзе густа стаялі голыя дрэвы, і зямля была зацярушана мерзлым лісцем. Стой! Крыкнуў чалавек. Шрэдэр стаў і штосьці пачаў гаварыць, перамешваючы нямецкія словы з расейскімі. Чалавек не слухаў, прыцэліўся і стрэліў. Шрэдэр упаў і сканаў лежачы. Праз хвіліны паўтары. Кастусь Лукашевіч убачыў на дрэве падмерзлую бэру сярод чорнага лісця. Падумаў на яе гледзячы, зазірнуў пуньку, узяў з саломы 2 яблыкі, увайшоў у хату. На, Лізачка, еш антонаўкі, сказаў ён, падыходзячы да хворай дзяўчынкі.